Янка Маур. Полесские Робинзоны. Глава 1. Адважныя падарожнікі. У моры. Крушэнне карабля. Падарожжа ў вадзе. Невядомы бераг. Падлік маёмасці. Кіруй туды, вунь, у той лясок. Цікава паездзіць у чоўне па лесе. Доўгі Мірон сядзеў на кукішках на дне выдзюбанага чоўна, душагубкі. Калені яго датыркаліся да самага носа. Рукамі ён трымаўся за бакі чоўна. Раптам ён падняў рукі, паказаў на лес і нават крыху прыўстаў. Човен захістаўся. «Ды не хістай, бачыш што!» Віктар, які стаяў і кіраваў чоўнам, не паспеў скочыць і паваліўся на дно. Душагубка яшчэ больш захісталася, зачарпнула вады. Абодва хлопцы прыціснуліся да дна і не толькі рухацца, але і дыхаць перасталі. Нарэшце човен супакоіўся. На дне яго плюхалася вада. «Ну вось, бачыш, што ты зрабіў?» — з дакорам сказаў Віктар. «Навошта было ўставаць ды вырушыцца? Вычэрпай цяпер ваду». «Ды ты ж сам вінаваты», — агрызнуўся Мірон. «Перад кім было фанабэрыцца, што спрытна спраўляешся з гэтай праклятай душагубкай? Ну і справіўся б, каб ты сядзеў ціха». «Я ж і сядзеў, а вось ты забыўся, у якім чэрапе едзеш. Навошта стаяў ва ўвесь рост?» Пры гэтым Мірон прыпадняўся. Зноў захістаўся човен. «Зноў устаеш!» — грозна крыкнуў Віктар. «Калі хочаш тапіцца, дык лезь у ваду сам адзін, а я яшчэ пачакаю». Мірон крыху засаромеўся. «Ну-ну», — адказаў ён лагодна, — «давай лепш вычэрпаем ваду». «А чым будзеш вычэрпваць? Чарпак узяў? А ты узяў?» «Ды хто ж ведаў, што гэтая калода будзе цячы? Цячы не пацякла, а зверху, бачыш, налілося». Хлопцы нерухома сядзелі адзін супраць аднаго, нібы буслы ў гняздзе, і пазіралі то на дно лодкі, дзе было пальцы на 4 вады, то адзін аднаму ў вочы. Човен, які і без таго мала высоўваўся з вады, цяпер яшчэ больш апусціўся. І яшчэ больш небяспечным быў кожны рух. А навакол разляглося неабсяжнае каламутнае мора. Далёка ззаду ледзь віднеўся бераг, ад якога яны ехалі, а наперадзе, яшчэ далей, паўставаў той лес, на які хацеў паглядзець Мірон. Да лесу гэтага было яшчэ далёка, але затое ехаць туды было цікавей. Улетку тут канчалася возера і пачыналася непраходнае балота, якое цяпер было заліта вадой. Гэтай вадзе не відаць было канца краю, апрача той палоскі лесу на даляглядзе. І на ўсёй гэтай прасторы то там вытыркваліся з вады верхавіны дрэў і кустоў, то паасобку, то групамі. Надвор'е было ціхае, цёплае. Веснавое сонца грэла ўжо як след. Дрэвы зелянеліся. То была ўжо другая паводка на Палесе ў гэтым годзе. Першы раз адбылася яна з месяц назад, з крыгамі, замаразкамі. Пасля таго тыдні са 2 трымалася сапраўдная цёплая вясна. Вада амаль сышла, але потым зноў пачаліся дажджы і снег. Ужо тыдзень, як скончылася і гэтая непагадзь. У іншых месцах прыступілі ўжо да ворыва, сяўбы, а ў гэтай нізіне ўсё яшчэ збіралася вада з далёкіх аколіц, асабліва з поўначы. У такі час і трапілі сюды гэтыя 2 хлопцы. Яны былі аднагодкі і мелі абодва разам гадоў 35. Але выгляд, а таксама і характары іх, былі зусім адметныя. Мірон быў худы, цыбаты дзяцюк, з блакітнымі вачыма, доўгім птушыным носам і доўгімі светлымі валасамі. Віктар, наадварот, прысадзісты, карчасты, чарнявы, з круглым пляскатым тварам. Мірон быў больш разважлівы, спакойны хлопец, а Віктар жвавы, імклівы. Яны заўжды спрачаліся паміж сабою, але былі найлепшымі сябрамі і жыць не маглі адзін без аднаго.
Абодва вучыліся ў тэхнікуме у адным з акруговых гарадоў Беларусі і былі самымі стараннымі удзельнікамі краязнаўчага гуртка. Можа, таму яны так і цікавіліся краязнаўствам, што нарадзіліся ў горадзе і ўвесь свой век пражылі ў ім. З маленства яны былі суседзямі і таварышамі, таксама як і іхнія бацькі. Бацька Мірона працаваў у млыне, а Віктара на шкляной гуце. Прыроду, лес, вёску хлопцы ведалі толькі з тых экскурсій, якія рабілі, калі вучыліся ў сямігодцы. Далей, як за 10 кіламетраў ад горада, ім ніколі не даводзілася быць. Вучыліся абодва добра, чыталі шмат кніжак, асабліва прыгодніцкіх, Жюля Верна, Майн Рыда, Купера і гэтак далей. Цікавілі іх розныя далёкія краіны, дзікуны, індзейцы, якіх цяпер, бадай, ужо зусім няма. Захапляліся рознымі прыгодамі з іх жыцця, што адбываліся гадоў 60-80 назад. Марылі пра пальмы, джунглі, а не бачылі добрай пушчы, якая была за некалькі дзесяткаў кіламетраў ад іх. Уяўлялі сабе розныя паляванні на тыграў, сланоў і львоў, а вавёркі на волі не бачылі. Марылі пра мора, караблі, а не бачылі вялікага возера, якое ляжала за кіламетраў 20 ад іх. У краязнаўчым гуртку яны даведаліся, што на Беларусі наогул, а ў іх раёне асабліва, ёсць шмат куткоў не горшых ад заморскіх. Ёсць пушчы не менш цікавыя, чымся далёкія трапічныя лясы. Ёсць азёры і балоты, якія ўвесну робяцца морамі. Ёсць звяры, якія радзей сустракаюцца на свеце, чым сланы і тыгры. Паступова выявілася, што Мірон цікавіўся больш батанікай, а Віктар – заалогіяй. Чытаючы кнігі, кожны з іх галоўную ўвагу звяртаў на сваю галіну навукі. У жывым кутку Віктар важдаўся з трусамі, мышамі, жабамі, а Мірон – з рознымі раслінамі. Паступова кожны з іх досыць сур'ёзна азнаёміўся са сваім любімым прадметам. Калі прыйшла вясна і 10-дзённыя канікулы, хлопцам вельмі захацелася зрабіць вылазку за горад, куды-небудзь падалей, на некалькі дзён пабачыць славутае палескае разводдзе. Такая вылазка ім здавалася цікавейшай, чым арганізаваная экскурсія ўлетку. «Там усё ідзе па раскладзе, як заняткі ў класе», – казалі яны. «Загадзя ведаеш, дзе калі будзеш і што цябе там чакае. Не можаш пайсці, куды захочаш, спыніцца, дзе сам хочаш, рабіць, што табе падабаецца. Такія падарожнікі ў дарозе адчуваюць сябе як дома, не ведаюць незвычайных прыгодаў і небяспек. Якое ж гэта падарожжа?» Калі яны сказалі аб сваім плане некаторым з таварышаў, дык тыя паднялі іх насмех. «Ну і выдумалі, якая карысць ад такога падарожжа? Які сэнс?» «Нічога вы не разумееце», – пакрыўдзіліся сябры і больш ужо ні з кім не распачыналі гаворкі на гэтую тэму. Але цвёрда пастанавілі выканаць свой намер, чаго б гэта не каштавала, каб даказаць усім, што незвычайнае падарожжа цікавей, чым звычайнае. І вось нашы падарожнікі апынуліся ў чоўне сярод бязмежнага мора. І пакуль што былі задаволены. «Давай вычарпаем ваду шапкамі», – прапанаваў Мірон. «Ты нічога іншага не застаецца», – згадзіўся Віктар. «Толькі баюся, што ты пачнеш варочацца, як мядзведзь, і перакуліш лодку». «А я баюся, каб яна не перакулілася ад руху твайго языка», – спакойна сказаў Мірон і, зняўшы шапку, пачаў вычэрпваць ваду. Зараз жа далучыўся Віктар, і вада хутка была вычарпана. Можна было ехаць далей. «А да таго лесу, мусіць, далёка», – прамовіў Мірон. «А што, можа, спалохаўся? Можа, назад хочаш ехаць?» – упікнуў Віктар. «Каб толькі ты не спалохаўся», – насмешліва адказаў Мірон. «Ну, гэта, брат, не дачакаешся», – свіснуў Віктар. «Першы раз па моры еду». «Толькі карабель наш псуе падарожжа», – уздыхнуў Мірон. «А ты сядзі спакойна
і ўсё будзе добра, сказаў Віктар і ўзяўся за вясло. Ды навошта ты зноў становішся, крыкнуў Мірон. Дай лепш буду я, а ты адпачні. Паглядзім, усміхнуўся Віктар і аддаў вясло. Мірон асцярожна, але цвёрда прыладзіўся на каленях і пачаў веславаць. Ну і якая ж розніца, засмяяўся Віктар. Ты на каленях стаіш нават вышэй, як я на нагах. Розніца ёсць, сур'ёзна адказаў Мірон. Цэнтр цяжару ніжэй, калі памятаеш фізіку. Наўрад ці сам ты ведаеш, дзе ў цябе цэнтр цяжару, нездаволена буркнуў Віктар. Асцярожна, мерна і моцна гроб Мірон, і човен пасоўваўся досыць шпарка. Вось наблізіліся першыя кусты, часам сухі чаротнік вытыркваўся з-пад вады. Значыцца, скончылася возера і пачаўся бераг. Але праз некаторы час зноў выехалі ў другое, меншае возера. Бач, як яно тут, па некалькі азёраў ідзе, заўважыў Віктар. Гэта яшчэ невядома, а можа гэта толькі балота. Хто яго цяпер разбярэ, сказаў Мірон. Нейкі белаваты струмень, нібы рака, перасек ім дарогу і пачаў адносіць човен у бок. Мірон упарта стаў з ім змагацца. «Сцеражыся!» – раптам крыкнуў Віктар. На іх нёсся вялізны рагаты корч. Сутычка была немінучая. Праскочыць з такім нязграбным чоўнам было ўжо нельга. «Кладзіся!» – крыкнуў Мірон і сам прыціснуўся да дна. Потым працягнуў наперад вясло, упёрся ў корч і паступова пачаў паслабляць руку, каб зменшыць штуршок. Корч не стукнуўся аб човен, але затое яны сашчапіліся і далей паплылі ўжо абодва разам. «Вось прынесла яго ліха на нашу галаву», – злаваў Віктар. «Як жа цяпер ад яго адчапіцца? Пачакай, не харачыся толькі, адчэпімся», – спакойна сказаў Мірон і паступова, павольна вызваліў човен. Мінулі азярцо, зноў пайшлі кусты. Часам яны здаваліся астравамі, а калі човен пад'язджаў бліжэй, то мог праехаць праз іх проста па вадзе. Трапляліся і больш вялікія дрэвы – бярэзінкі, алешыны, нават елкі. Наперадзе ўжо недалёка вызначаўся густы сіні бор. А ён, здаецца, стаіць высока, на сухім месцы, сказаў Віктар і ціхенька ўстаў, каб паглядзець. Хочацца ногі выпрастаць, здранцвелі зусім. Ты пачакай, ты не ўставай, зараз прыедзем, сказаў Мірон, але і сам не ўтрымаўся, прыпыніўся і пачаў прыглядацца. Здаецца, там нібы пясчаны ўзгорак відаць, прамовіў ён, гледзячы з-пад рукі. А човен тым часам наехаў на вір. Не паспелі хлопцы звярнуць на яго ўвагі, як ён панёс іх у бок і стукнуўся аб альховае дрэва. Штуршок быў невялікі, і нічога б не здарылася, каб абодва хлопцы сядзелі на дне. А цяпер Віктар адразу паляцеў у ваду, пад алешыну. «Ух!» – крыкнуў ён не то ад жаху, не то ад неспадзеўкі, не то ад холаду. Мусіць, ад усяго разам. А човен ад яго руху так захістаўся ды закруціўся, што Мірон ледзь уседзеў, ухапіўшыся рукамі за бакі яго. Але пры гэтым ён выпусціў з рук вясло. Струмень падхапіў бездапаможны човен і панёс яго далей, да другой алешыны. Падплываючы да яе, Мірон перахапіўся цераз борт і ўчапіўся рукамі за галіну. Тут ён адчуў, што човен нібы выслізгвае з-пад яго. Трымаючыся за галіну бадай, што над вадой Мірон стараўся падцягнуць да сябе човен нагамі. Але скончылася гэтая справа тым, што галіна абламалася, хлопец паляцеў у ваду дагары нагамі. А човен, атрымаўшы апошні штуршок і паварочваюся ў грозныя бакі, жвава панёсся наперад. Пакуль Мірон зноў учапіўся за дрэва ды агледзеўся, човен быў ужо так далёка, што дагнаць яго не было ніякай магчымасці. Тым больш чалавеку адзетаму і абутаму.
Всё гэта адбылося так хутка, што Віктар, які таксама выбіраўся з вады і ўзлазіў на дрэва, нават не заўважыў, што робіцца за яго спіной. Тым больш, што Мірон за ўвесь гэты час не падаў аніводнага гуку. Азірнуўся Віктар, ні чоўна, ні Мірона няма. Што за дзіва такое? «Мірон!» – гукнуў ён. «Ну!» – адгукнулася зусім блізка. «Дзе ты?» «Тут!» Глянуў Віктар і вачам сваім не верыць. «А дзе ж човен?» «Не ведаю». «Як жа так?» «Ды так, паплыў». «Што ж гэта такое?» – у роспачы крыкнуў Віктар. «Прыгода», – спакойна назваўся Мірон свайго дрэва. «Што ж ты нарабіў? А можа, гэта ты нарабіў? Ты ж у чоўне застаўся. Хацеў бы я паглядзець, як ты застаўся б, каб цябе так штурханулі», – адказаў Мірон. Так спрачаліся яны, пакуль не прайшло першае ўражанне ад няшчасця. Ніхто нікога сур'ёзна не вінаваціў, ды і карысці ніякай ад гэтага не было б, але ж трэба было па прывычцы аднаму аднаго папікнуць. І толькі пасля таго сталі яны абмяркоўваць, як выйсці з становішча. А становішча было такое, што ім нікуды нельга было падацца, апрача таго лесу, што віднеўся наперадзе за кіламетр ці трохі болей. Невядома, ці здолелі б хлопцы праплысці такую адлегласць у адзежы ў студзёнай вадзе, каб гэта была рака ці возера. А на залітым вадою балоце яны мелі шмат станцый для адпачынку, дрэвы, кусты і проста неглыбокія мясціны. Было каля поўдня. Няглядная водная прастора іскрылася на сонцы. З захаду ледзь дыхаў цёплы ветрык. Вада ціхенька плюхалася каля дрэў. Уверсе са свістам праляцелі дзве качкі. Сонца прыемна сагравала мокрае адзенне хлопцаў. Настрой у іх палепшыўся, асабліва ў Віктара. Ён нават пачаў жартаваць. «Калі-небудзь, можа, будзем дзякаваць, што так здарылася. Тут табе і мора, і аварыя карабля, і таемны востраў, а там сустрэнуцца дзікуны, бегемоты, кракадзілы, тыгры». «Невялікае шчасце сустрэць тыгра з голымі рукамі», – сказаў Мірон. «А ты хочаш, каб табе ўсё гатовае было? Тады лепш было сядзець дома». «Я і згадзіўся б цяпер лепш сядзець дома. Можа, каб апісаць усё гэта ў кніжцы, дык які-небудзь дурны хлопец і захацеў бы быць на нашым месцы. А я наперадзе не чакаю нічога добрага». «Эх ты», – з пагардай сказаў Віктар, – «што будзе з цябе далей, калі ты ўжо цяпер раскіс?» Мірон усміхнуўся. «Прадбачыць гэта не значыць раскіснуць. Паглядзім яшчэ, хто будзе больш трывалы. Але час ужо ў дарогу. Эх, не хочацца зноў лезці ў сцюдзённую ваду. Пачакай, можа, варта яшчэ пашукаць нашага чоўна? Можа, ён зачапіўся дзе?» – сказаў Віктар. «Маё дрэва вышэйшае, я з яго пагляджу». «Дзе там?» – безнадзейна махнуў рукой Мірон. «Гэтая гладкая калода нават не мае чым зачапіцца, ды і вір круціць тут ва ўсе бакі». «Так яно і ёсць», – сказаў Віктар, калі зірнуў зверху. «Вунь ён ужо выходзіць у возера. Нічога не зробіш. Прыйдзецца плысці». І хлопцы пусціліся ў далейшую дарогу. Вельмі хутка яны пераканаліся, што плысці ў адзенне – гэта вялікая пакута. Мокрае адзенне і рухацца перашкаджала, і ўніз цягнула. Спачатку хлопцы маглі праплысці без адпачынку якую 100 метраў, а потым усё менш і менш. Справа ускладнялася яшчэ тым, што станцыі размяшчаліся зусім не так, як хацелася б. Дрэвы трапляліся вельмі рэдка, і не заўсёды былі яны па дарозе. Часта прыходзілася адпачываць проста ў вадзе, трымаючыся за верхавіны кустоў. А тады цела яшчэ больш дубянела ад холаду. Таму, калі сустракалася дрэва, на якое можна было ўзлезці, то хлопцы больш радаваліся магчымасці пагрэцца на сонцы, чым адпачынку. А кракадзілы і тыгры больш ужо не прыходзілі ў галаву. Не да таго было.
Метраў за 300 ад берага хлопцы адчулі пад нагамі зямлю. Калі сталі, то вада даходзіла ім да грудзей. Радасць была надзвычайная. Але зноў бяда. Дно аказалася такое дрыгвяное, што ісці па ім не было ніякай магчымасці. «Ведаеш што?» – сказаў тады Віктар. «Давай скарыстаем закон Архімеда». «Якім чынам?» – здзівіўся Мірон ад нечаканасці. «Калі мы апусцімся ў ваду па шыю, то зробімся лягчэйшымі настолькі, колькі важыць выціснутая намі вада». «Так, значыцца, мы не будзем загразаць у балоце і пойдзем сабе у прысядку, як па шасэ. Вось паспрабуй». Апусціліся ў ваду, сапраўды ногі не загразаюць. Але як толькі пасунуліся наперад, пачалі загразаць нават горш, чым раней. «Вось табе і Архімед», – з прыкрасцю сказаў Віктар. «Не Архімед вінаваты, а мы самі», – разважліва прамовіў Мірон. «Мы не ўлічылі, што, рухаючыся, павінны пераадольваць супраціўленне вады, а для гэтага вымушаны моцна упірацца ў дно». Такім чынам, хлопцам прыйшлося плысці нават па неглыбокім месцы. Толькі што можна было часцей адпачываць, стоячы на купінках, ды грэцца на сонцы. Нарэшце яны наблізіліся да берага на такую адлегласць, што рукі пачалі даставаць зямлю. Але стаць усё роўна было немагчыма. Зараз жа ногі правальваліся ў багну. «Што ж цяпер рабіць?» – разважаў Віктар, калі прыпыніўся апошні раз на кусце. «Не плысці, не ісці нельга». «Значыцца, трэба паўзці на руках», – сказаў Мірон, выпрастаўся нерухома на вадзе і лёгка паплыў, перабіраючы рукамі па зямлі. За ім пусціўся Віктар. «Ну як? Цяпер Архімед дапамагае?» – спытаў Мірон. Каб выправіць сваю папярэднюю памылку і паказаць, што ён не горш за Мірона разумее гэтае пытанне, Віктар паспяшаўся даць тлумачэнне. «Цяпер у нас супраціўленне вады зусім невялікае, і нам не трэба моцна упірацца рукамі». Усё ішло добра, пакуль цела трымалася ў вадзе. А калі яны падплылі да берага метраў на 50 ды селі на мель, тады ўжо ніякім спосабам нельга было рухацца далей. Немагчыма было не абаперціся рукамі, не стаць на ногі. Ад кожнага руху хлопцы яшчэ больш загразалі ў балоце. Хоць ты назад вяртайся. Яны чапляліся за кожную ламачыну, за леташні чаротнік, каб толькі знайсці сабе апору. Паступова яны набралі ў рукі па цэлай вязанцы сухога чаротніку і галля, а затым Віктар выступіў з канкрэтнай прапановай. «Калі мы не можам паўзці, абапіраючыся на рукі, то паспрабуем паўзці, абапіраючыся на вязанкі, вось так». Моцна трымаючы 2 рукамі вязанку, ён закінуў яе наперад, а потым падцягнуўся да яе усім целам. Першы крок быў зроблены. А за ім пайшлі далейшыя крокі, цяжкія, марудныя, але кожны з іх крыху набліжаў жаданую сушу. Выбраліся на бераг ледзь жывыя, аблепленыя тванню, дрыжачыя ад холаду. На шчасце, бераг выдаўся вельмі утульны. Досыць высокі, сухі, ён глядзеў на поўдзень і добра награваўся праменнямі сонца. Пад аховай векавых хвой тут не адчувалася ні малейшага ветрыку. Ад нагрэтай зямлі патыхала цеплынёй, як у добры летні дзень. Асабліва вабілі да сябе пляміны чыстага белага пяску. На яго і паваліліся нашы падарожнікі. «А тут было б зусім нядрэнна, калі б…» – пачаў Віктар млявым голасам. «Калі б не гэтае, калі б, было б сапраўды добра», – згадзіўся Мірон. «Але калі мы засохнем у такім стане, то будзе яшчэ горш. Мы зробімся муміямі». «Для цябе гэта асабліва небяспечна, бо ты тады зломішся», – засмяяўся Віктар. «Ды і табе не лепш будзе», – адказаў Мірон. «Трэба змыць гэтую гразь». Але так не хацелася ўставаць, распранацца. Цішыня, стома, цеплыня хілілі да сну. Праз некалькі хвілін
Мірон зноў сказаў: «Трэба памыць і высушыць адзенне, пакуль сонца грэе». «Трэба», – пацвердзіў Віктар. І абодва засталіся ляжаць нерухома. Праз некаторы час Віктар сказаў: «Нічога не зробіш, трэба ўставаць». «Трэба», – пацвердзіў Мірон. І зноў абодва засталіся ляжаць. Зноў прайшло некалькі часу. Тады Мірон рашуча сказаў: «Так нічога не выйдзе. Давай па камандзе. Раз, два», – падхапіў Віктар. А тры не сказаў ні той, ні другі. Так хацелася яшчэ хвіліначку паляжаць. Многа яшчэ прайшло тых хвіліначак, пакуль нарэшце бадай абодва разам крыкнулі «Тры!», усхапіліся на ногі і пачалі распранацца. Адзежы ўсё і разам было: 2 пары бялізны, 2 штаноў, 2 верхнія кашулі, пара ботаў, Міронавы, пара чаравік, Віктаравы, скураная куртка, Віктарава, суконная світка, Міронава, пара рваных шкарпэтак, Віктаравы, пара нуч, Міронавы і 2 шапкі. Ператрэслі кішэні і падлічылі ўсю сваю маёмасць наогул. Віктар перш за ўсё ухапіўся за свой табак. Зверху махорка зрабілася на кашу, а ад паперы нічога не засталося. «Эх, шкада дабра», – уздыхнуў ён і асцярожна пачаў выцягваць сваё багацце і раскладаць яго на зямлі. «Дзе яго цяпер возьмеш?» «І добра», – сказаў Мірон, – «прынамсі, курыць адвыкнеш». «Ну не, брат, я лепш есці адвыкну». «Цяпер для мяне гэта было б вельмі дарэчы», – спакойна прамовіў Мірон і выцягнуў з кішэні мокрую скарынку хлеба. «Хлеб?» – падскочыў Віктар. «Ціха, ціха, ты ж толькі што казаў, што можаш не есці, абы махорка была. Выбірай, або хлеб, або махорка». «Тады ліха з табой, не трэба», – пакрыўдзіўся Віктар. Мірон таксама старанна палажыў сушыцца свой хлеб і нават сабраў усе крошкі. Калі вытраслі ўсе свае кішэні, то ў абодвух насы апусціліся яшчэ ніжэй. Агульная маёмасць была: махорка, скарынка хлеба, аловак, 1 насавая хустачка, 8 рублёў 74 капейкі грошай, 4 мокрыя запалкі ў расплясканым мокрым карабку. «Нават запалак не маеш», – упікнуў Мірон. «Адзін выпадак трапіўся ў гісторыі чалавецтва, калі курэц мог быць карысным для грамадства. Ты і то». «Запалак я меў досыць, але яны з усімі іншымі рэчамі былі ў торбе, якую ты пусціў па вадзе», – агрызнуўся Віктар. «А вось у цябе нават ножыка няма». «Ды ён жа застаўся ў маёй торбе», – панура адказаў Мірон. Але спрачацца не было часу. Яны знайшлі клін чыстай вады, выпаласкалі ўсё сваё адзенне і ў 4 рукі выкруцілі так, што ў ім, здаецца, не толькі вады, але жывой мясціны не павінна было застацца. Развесілі на сонцы, а самі селі ў пяску пад карэннямі вялікай хвоі. Скардзіцца на холад яшчэ нельга было, але сонца няўхільна апускалася, а адзежа сохла марудна. Беражна расклалі на сонцы і ўсю іншую маёмасць, асабліва запалкі. «А табе не даводзілася ўжываць высушаныя запалкі?» – пытаўся Мірон. «Ці гараць яны?» «Не даводзілася». «Вось бачыш, такая простая рэч, а ты не ведаеш». «А ты?» «Дык я ж не куру». «Гэта ж не толькі для курэння патрэбна. Эх ты!» – паківаў галавой Віктар. «Разважаць толькі любіш». Віктар увесь час скоса пазіраў на хлеб. Не цярпелася і Мірону. Узяў ён вільготны кавалак, разламаў напалам, працягнуў Віктару. З'елі гэты кавалак і яшчэ больш захацелі есці. «Каб ведаў, лепш бы зусім не еў», – бурчаў Віктар. «Прывыкай, браток, не тое яшчэ будзе», – суцешыў Мірон. «Хоць бы закурыць», – прамовіў Віктар, гледзячы на сваю махорку. «Добра і так», – сказаў Мірон. Дагэтуль яны неяк не мелі часу падумаць пра свой далейшы лёс.
Кожную хвіліну перад імі стаяла бліжэйшая, непасрэдная справа. Цяпер жа, калі сядзелі галышом пад дрэвам і чакалі, пакуль высахне адзежа, яны маглі больш падумаць пра заўтрашні дзень. А што, калі нам некалькі дзён давядзецца валэндацца тут, пакуль выберамся? Разважаў Віктар. О, гэта было б вялікім шчасцем, прамовіў Мірон. Дзякую за гэткае шчасце, чмыхнуў Віктар. А есці што будзеш? Можа, яшчэ з голаду зойдзешся? Вось таму я і лічу за шчасце пабадзяцца некалькі дзён, а не тыдняў ці месяцаў, панура сказаў Мірон. Можа, скажаш яшчэ стагоддзяў, усміхнуўся Віктар. І гэта можа быць, сур'ёзна адказаў Мірон. Нашы косці могуць знайсці і праз некалькі стагоддзяў. Эх ты, нуда хадзячая, скрывіўся Віктар. Табе на печы б сядзець, а не пускацца ў падарожжа. Чуў я шмат разоў, як людзі блудзілі па лясах, але не чуў ніводнага разу, каб у нашых лясах гэтак хто-небудзь загінуў. Гэта табе не бразільскія лясы, не афрыканскія пушчы. Чаго ты пнешся? Магу цябе запэўніць, што я таксама не вельмі прагну тут загінуць, адпраўдваўся Мірон. Ну, дык няма чаго рыхтавацца да смерці, адрэзаў Віктар. Хоць сонца яшчэ свяціла, але ўжо не грэла. Доўгія цені паступова накрывалі светлыя мясціны. Хлопцы адчулі холад. Нічога не зробіш, прыйдзецца надзяваць сырую адзежу, уздыхнуў Мірон. Дармо, дасохне на целе, бадзёрыўся Віктар. Калі яны адзеліся, Віктар нейк нерашуча сказаў. Можа, пойдзем далей? Куды ж ты цяпер пойдзеш, адказаў Мірон. Нават па знаёмай дарозе рызыкоўна пускацца ў такі час. А гэтак мы, напэўна, праблытаем усю ноч дарэмна. Наўрад ці блізка ў гэтых месцах ёсць паселішча. Якім бы ні было чынам, а прыйдзецца тут пераначаваць. За ўвесь сённяшні дзень гэта было адзінае пытанне, па якім не адбылося спрэчак паміж таварышамі. Пачалі рыхтавацца да начлегу. Зрабілі сабе логава ў сухім пяску між карэнняў, падгарнулі сухога лісця і шыльніку. Нарэшце надышоў самы вялікі, урачысты і адказны момант – здабыванне агню. Сэрцы ў хлопцаў застукаліся мацней, рукі дрыжалі. Мусіць, з такім самым пачуццём тысячагоддзі назад у якім-небудзь першабытным храме людзі прыступалі да здабывання свяшчэннага агню. Ці высахлі яны? Памацалі з усіх бакоў, здаецца, высахлі. Чыркнуў Віктар раз, другі. Нічога, толькі белы след застаўся на карабку. Муціць, не досыць высахлі, сумна сказаў Мірон. Болей псаваць не варта. Мая кашуля ўжо высахла, я палажу іх пад паху, сказаў Віктар. А пакуль што прытуліліся ў сваім логаве без агню. Глава 2. Першая ноч. Начная дужанка. Заяц, які дзюбаецца. Апошнія запалкі. Дадому. Сонца ўжо зайшло, але яшчэ цэлую гадзіну трымаўся шэры змрок. Над возерам са свістам праляталі качкі, спяшаліся на начлег. Уверсе пачуўся жураўліны крык. Вось ён мацнее, робіцца больш выразным, відаць, жураўлі спускаюцца на адпачынак. Вось добра было б, каб які-небудзь журавель ці гусь сеў нам на галаву, прамовіў Віктар. Што б ты з ім рабіў без агню, уздыхнуў Мірон. З'еў бы сырога. Мірон перавярнуўся на спіну, зірнуў на зоркі. Яны так прыгожа зіхацелі. Ласкава шапталіся верхавіны дрэў. Мусіць, дома цешацца цяпер добрым веснавым надвор'ем. А яны... Вось да чаго даводзіць свавольства, нібы сам да сябе прамовіў Мірон. Каб мы папрасілі човен у гаспадара, дык цяпер людзі ведалі б, дзе мы,
і прыехалі б па нас. А так, нават калі і знойдуць, дзе човен, то не будуць ведаць, якім чынам ён там апынуўся. Паслухаўся цябе. Ну-ну, няма чаго наракаць, нездаволена забурчаў Віктар. Ніхто цябе не прымушаў. Калі ты такая цаца, дык не трэ было згаджацца. А ісці за паўкіламетра шукаць гаспадара і ў цябе самога не было ахвоты. З'есці збіраліся мы гэтую душагубку, ці што? Калі не такі выпадак, вярнулі б на месца, і ўсё. Мірон змоўк. Усё роўна справы не паправіш. А спадзявацца на дапамогу няма чаго. Ніхто іх тут не ведае. Калі бачыў хто, што паплылі недзе нейкія два хлопцы, то нікому не прыйдзе ў галаву пацікавіцца, дзе яны дзеліся. Прыйдзецца самім шукаць дарогі. Паветра рабілася ўсё больш сырым і халодным. Добра яшчэ, што ветру не было. Крыху дапамагала таксама тое, што, шчыльна прытуліўшыся, яны маглі грэць адзін аднаго. Час цягнуўся марудна. Голад і холад не давалі заснуць. Хлопцы вымушаны былі варочацца з боку на бок. Задрамалі, але хутка так змерзлі, што пачалі ляскаць зубамі. Было, мусіць, пасля поўначы. Віктар не вытрымаў і ўскочыў. «Гэй, уставай!» – штурхануў ён Мірона. «А, чаго? Выклікаю цябе на спаборніцтва». «А, што?» «Уставай, дужацца». «Што, чаго?» – мармытаў Мірон. «Не лезь!» Але Віктар ухапіў Мірона за ногі і павалок па зямлі. Мірон не толькі ачухаўся, але раззлаваўся. «Ты чаго лезеш?» – закрычаў ён. «Чаго спаць не даеш? Я цябе зараз!» «Ціха-ціха», – сказаў Віктар. «Я цябе не біцца выклікаю, а дужацца. Дужацца, каб сагрэцца. Разумееш?» «А-а-а!» І сярод начной цішы пачалася дужанка. Віктару хутка ўдалося паваліць Мірона. Той пакрыўдзіўся. «Пачакай. Ты ж не даў мне добра ўзяцца. Адразу накінуўся. Давай яшчэ раз, вось так. Паглядзім, як цяпер». І дужанка зноў пачалася, ды яшчэ як заўзята. Змарыліся, паляглі. Паспалі крыху і зноў пачалі варушыцца. Раптам, недзе побач, пачуўся дзікі прарэзлівы крык. Крык жудасны і разам з тым нейкі жаласны, нібы хто душыць малое дзіцяня. Жах ахапіў хлопцаў. Мімаволі яны шчыльней зашыліся між каранёў. Крык не спыняўся, і нават непадалёк у кустах чулася нейкая тузаніна. Тут ускочыў Віктар і кінуўся ў кусты. «Мірон! Сюды хутчэй!» – зараз жа пачуўся яго крык. Спачатку Мірон зазлаваў на Віктара. Чаму гэта ён кінуўся ў бяду? Але ў той жа момант сам апынуўся каля Віктара. Той нешта трымаў, і гэтае нешта білася і вырывалася. «Трымай! Хутчэй!» – зноў крыкнуў Віктар. Мірон учапіўся рукою за поўсць нейкага звера. «Што гэта за звер такі?» – здзівіўся ён. «Трымай мацней!» «Заяц!» – засопшыся, казаў Віктар. Мірон учапіўся абедзвюмі рукамі за зайца, але зараз жа адну руку адхапіў, бо нехта моцна ў яе дзюбануў. «Ай-ай! Заяц! Дзюбаецца!» – крыкнуў ён з жахам. «Трымай мацней, а то ўцячэ!» – тузаўся тым часам Віктар. Мірон зноў ухапіўся дзвюма рукамі. «Што ж гэта робіцца?» – крыкнуў ён. «Ніколі не чуў, каб заяц дзюбаўся». «Я ж пугача трымаю, гэта ён! Трымай зайца, а я гэтаму лопатаму зараз галаву раструшчу». І ён стукнуў птушку галавой аб дрэва. Потым гэтак жа забілі і зайца. «Адкуль ты ведаў, што там дзеецца?» – запытаўся Мірон, калі яны са здабычай вярнуліся на сваё месца. Жаласны піск паказваў, што гэта нейкі невялікі звярок трапіў у бяду. Тузаніна ў кустах сведчыла, што і вораг яго не надта моцны, калі яны так доўга тузаюцца. Потым пачулася нібы
плясканне крылаў. І тады мне прыйшла ў галаву думка, што гэта мусіць якая сава напала на зайца, як гэта часта пішацца ў кнігах. Але ж і запусціла кіпцюры ў спіну. Сама хацела вырвацца, ды не магла, таму і ўдалося схапіць. А цяпер паспрабуем запалкі. Можа, ужо будуць гарэць? Тыснуўся Віктар туды-сюды, а запалак няма. Згубіў час тузаніны, прамовіў ён у роспачы. Хацеў быў накінуцца на яго Мірон, але раздумаў. «Знойдзеш заўтра», – сказаў ён лагодна. «Ды мусіць і страта невялікая, бо, відаць, усё роўна з іх толку не было б». «А есці хочацца», – неяк жаласна сказаў Віктар. «Ты ж казаў, што мог бы есці сырое. Вось і еш». «Ну-ну, лёгка казаць. Але ўсё ж такі, што мы будзем рабіць заўтра?» «Заўтра і будзем меркаваць», – сказаў Мірон і лёг у сваё логава. «А цяпер будзем спаць. Вось, палажы сабе з другога боку зайца, хай грэе, а я палажу пугача». Нарэшце, дзённыя і начныя турботы змарылі хлопцаў. Яны заснулі так моцна, што, мусіць, цяпер іх не разбудзіў бы ні гром, ні мароз. А калі яшчэ паднялося сонца ды прыгрэла іх, то яны праспалі аж да паўдня. Прачнуліся, селі, азіраюцца. «Учора гэтай парой, як пад'еў», – пачаў быў Віктар. «Давай лепш пашукаем запалкі», – перапыніў яго Мірон. «Тады і пад'ясі». Расплюснуты карабок з 2 запалкамі знайшлі хутка. З хваляваннем чыркнулі, запалка засіпела і больш нічога. А другая нават і не засіпела. «Ну і ліха з імі», – раззлаваўся Віктар і ўскінуў на спіну зайца. «Хадзем лепш да хаты». «А што рабіць з гэтай дурной савой?» «Вядома, браць, гэта ж добры улоў. Зробім чучала і паставім у нашым прыродазнаўчым музеі з надпісам: злоўлены у Палескай пушчы героямі-падарожнікамі і даследчыкамі Міронам Башком і Віктарам Калягай уласнымі рукамі, без аніякай зброі. Нават і зайца я згодзін ахвяраваць для навукі і славы». І яны пайшлі ўздоўж возера ў той бок, дзе павінен быў знаходзіцца іх дом. Глава 3. Па-марам, усё направа ды направа, зайцаў абед. Зноў на тым самым месцы. Шпарка ішлі яны наперад па сухім бары. Злева час ад часу выблісквала возера. Бярозы, алешыны, вербалоз з маленькімі светла-жоўценькімі лісточкамі атачылі яго, нібы мярэшкі. Елкі і сосны на гэтым фоне здаваліся зусім чорнымі. Вясёлае веснавое сонейка шнырыла паміж дрэў і цешыла і расліну, і птушку, і ваду, і нашых хлопцаў. Прырода, вясна і маладосць напоўнілі іх жыццярадаснасцю. Нават на голад забыліся. «Па-марам, марам, марам, марам», – зацягнуў Віктар. «Сёння тут, а заўтра там», – падхапіў Мірон. А ў адказ ім загуло ў лесе: «Ам!» «Ведаеш што?» – звярнуўся Віктар да Мірона. «Я ўжо шкадую, што мы накіраваліся дадому. Я б ахвотна згадзіўся пажыць тут некалькі дзён. Тут табе і мора, і першабытны лес, і звяроў можна рукамі лавіць». «Ды я нічога супраць не меў бы», – усміхнуўся Мірон. «Але есці няма чаго». «А гэта што?» – пакруціў Віктар зайца над галавой. «А якім чынам яго засмажаш?» «Здабудзем агонь, як гэта робяць дзікуны, і ўся твая музыка». «А хлеба, солі дзе ўзяць, булкі, чаю, каўбасы», – перадражніў Віктар. «Эх ты! А як жа эскімосы ды папуасы жывуць?
увесь век без гэтага. А ты і некалькі дзён баішся пражыць. Пачакай яшчэ. Можа, давядзецца і супраць нашай волі пажыць тут, прамовіў Мірон, калі глянуў наперад. Там мясцовасць паніжалася, пераходзіла ў балота, а за ім далёка зноў блішчала вада. Бачыш? І там вада. Значыцца, трэба зварочваць. Павярнулі направа. Цяпер пайшла ўжо нізіна. Пад нагамі чвякала і прыскала вада. Густы ельнік яшчэ больш перашкаджаў ісці. Яны стараліся скарыстаць кожную магчымасць, каб пасунуцца ў свой бок, налева, але кожны раз павінны былі адступацца назад. Знайшлі былі больш-менш сухую невысокую граду, якая цягнулася на поўдзень, але хутка выявілася, што гэта быў толькі клін, які ўпіраўся ў возера ці балота. Хто яго цяпер разбярэ? Прыйшлося вяртацца назад. Гэтак ішлі яны гадзіны са 3. Настрой у абодвых даўно ўжо сапсаваўся. Не толькі ў Віктара ў чаравіках, але і ў Мірона ў ботах хлюпала вада. Змарыліся хлопцы страшэнна, а голад пачаў так дапякаць, што і вясна, і ўвесь свет зрабіліся нямілымі. Гэтак чаго добрага, і другую ноч давядзецца начаваць тут, у роспачы сказаў Віктар. Ты ж толькі што казаў, што хацеў бы пажыць некалькі дзён, упікнуў Мірон. А ну цябе, махнуў рукой Віктар. Потым ён схіліўся і пачаў скупці ды есці нейкую траву. Прыгледзеўся Мірон і ўбачыў светленькія далікатныя круглыя лісточкі так званай заячай капусты. Значыцца, будзем абедаць, сказаў ён. Палажылі сваю здабычу і пачалі пасвіцца. Доўга яны жывіліся, змарыліся яшчэ болей. Нарэшце Мірон спыніўся і сказаў: годзе ўжо, а то яшчэ захварэць можна. Пасля абеду захацелася піць. Вада ў возеры была мутная. Трэба было шукаць лужыны, дзе яна адстаялася. Гэтая вада і была іх адзінай ежай за апошнія суткі. Было гадзіны 3-4 пасля паўдня. Ідём цяпер на захад. Можа, там выберамся, сказаў Мірон. Пайшлі на захад. Мясцовасць была некаторы час даволі высокая. Пайшоў прыгожы, сухі бор, але хутка зноў утыкнуліся ў балота. Прыйшлося паварочваць направа. Віктар разлаваўся. Гэтак мы абыдзем навокал і зноў прыйдзем на старое месца. Скідай штаны. Трэба чаго б не каштавала вырвацца адсюль. Тым болей, што з гэтага боку возера няма, а толькі балота. Яны адважна рынуліся ў багавінне. Трэба аддаць справядлівасць нашым хлопцам. Паказалі яны сябе тут сапраўднымі героямі. Прыціскаліся, караскаліся, скакалі з купіны на купіну, загразалі, выцягвалі адзін аднаго, пакуль зноў не ўбачылі возера. Значыцца, мы на востраве? Амаль шэптам сказаў Віктар. Невядома яшчэ, запярэчыў Мірон. Па-першае, мы не ведаем 4-го боку, а па-другое, бачыш, з вады вытыркваюцца кусты і нават дрэвы. Значыцца, гэта толькі паводка. Пойдзем хутчэй назад, каб паспець да вечара агледзець апошні бок. Непрыемная была справа наогул, але цяпер больш за ўсё было крыўдна, што дарэмнымі аказаліся ўсе іх гераічныя намаганні. Хлопцы прасунуліся досыць далёка, і цяпер столькі ж трэба было ісці назад. Выбраўшыся на сухое месца, яны зараз жа, нават не памыўшыся, накіраваліся на поўнач. Тут менш было клопату. Адразу пераканаліся, што выйсці нельга. З гэтага боку яшчэ загіналася і возера, а між імі і берагам залягала на 2-3 кіламетры балота. Калі надышоў вечар, хлопцы стаялі каля таго самага дрэва, якое дало ім першы прытулак. Ну, што скажаш на ўсё гэта? Звярнуўся Віктар да Мірона. Скажу, што наша становішча у 1000 разоў лепшае, чым у тых, хто трапіў на пустынны і бязлюдны востраў сярод акіяна. А мы не раз зайздросцілі ім, калі чыталі пра гэта ў кнігах.
Дзякую табе за тваю дабрату. Хіба не праўда? Нам прыйдзецца толькі пасядзець тут тыдзень ці два, пакуль спадзе вада. А ў тых людзей такой надзеі не было. Добра казаць, тыдзень ці два. А як пражыць іх? А гэта ўжо будзе залежыць ад нас саміх. Хіба хто выпадкова заедзе сюды? Лепш на гэта не спадзявацца, бо з кожным днём возера будзе адсоўвацца ад нас і застанецца балота, праз якое ніхто не пралезе. Але ж з голаду дайсці можна за гэты час, я ўжо не магу больш цярпець. Ну, калі прыйдзецца паміраць з голаду, то можна не толькі сырога зайца, але і пугача з'есці. Ад мяса, хоць і сырога, людзі не паміраюць. Спакойныя разважанні Мірона трохі супакоілі і Віктара. Прынамсі, цяпер яны ведаюць, што іх чакае і што ім трэба рабіць. Вось тваё жаданне і збылося, усміхнуўся Мірон. Можаш цяпер і агонь здабываць, і жыць тут як дзікун. Яно так, паскроб патыліцу Віктар, але на справе гэта зусім не так добра, як здавалася раней. Сонца спускалася за лес. Апошнія праменні яго слізганулі па воднай прасторы, а затым накіраваліся ў гору. Загарэліся верхавіны дрэў, нібы сонца цяпер асвятляла іх больш, як удзень. Зайгралі на небе рознакаляровыя воблачкі, якіх, здаецца, да гэтага часу і не было. Ад вады дыхнуў халадок. Цішыня была поўная. Пачуццё адзіноты ахапіла хлопцаў. Чаго яны сюды забраліся? Далёка ад людзей, ад сваіх блізкіх. Што ім тут рабіць? А калі і як выберуцца, яшчэ невядома. Нездарма з іх смяяліся таварышы, калі пачулі аб іх намеры. Такія думкі упарта лезлі ў галаву і Віктару, і Мірону. Але гонар не дазваляў прызнацца ў гэтым не толькі перад таварышам, але і перад самім сабою. У голад, які яны сцішылі толькі вадой, з кожнай хвілінай мучыў іх усё больш і больш. Па меры таго, як садзілася сонца, узмацняўся і холад. «Давай рабіць бярлогу!» – крыкнуў Віктар, страсянуўшы плячыма, нібы адганяючы ад сябе і холад, і голад, і сумныя думкі. У пясчаную ямку, дзе начавалі мінулую ноч, яны звалаклі ўсё сухое, што маглі знайсці вакол сябе, і ў дадатак яшчэ наламалі кучу яловых лапак. Атрымалася бярлога, ад якой не адмовіўся б і сам мядзведзь. Хлопцы залезлі ў яе, некаторы час прыладжваліся і круціліся, як квахтуха ў гняздзе, затым сцішыліся. Але, нягледзячы на стомленасць, адразу заснуць не маглі. Становішча, у якім яны так нечакана апынуліся, было вельмі непрыемнае. Ці паспеюць яны вярнуцца да пачатку заняткаў у тэхнікуме? Колькі дзён трэба на тое, каб вада сышла? Як пражыць гэтыя дні? Колькі трывогі будзе дома, калі яны спозняцца? Адным словам, было над чым задумацца. Глава 4. Вось табе і няхітрая навука. Прыйшлося пакаштаваць сырога зайца. Дынама-машына. Агонь. Крыўда Віктара. Навуковая дыскусія. Толькі пачатак цяжкі, казаў раніцу Мірон, устаючы. А вось другая ноч была зусім нядрэнная. Можа, і да голаду прывыкнуць можна будзе. Прынамсі, цяпер я не адчуваю яго. Не адчуваў голаду пакуль што і Віктар, толькі ў роце было неяк нядобра. Паўстала пытанне, што спачатку рабіць, ці хату будаваць, ці агонь здабываць. Спрачацца не прыйшлося. Аднагалосна прызналі, што агонь важней. Але як прыступіць да гэтай справы? Нейк церці ды круціць трэба сухія трэскі, прамовіў Віктар. А як яно робіцца, ты ведаеш? Ну, гэта навука няхітрая, адказаў Мірон. Узялі два сухія кавалкі і пачалі церці адзін аб адзін. Церлі доўга, цярпліва, некалькі разоў мяняліся.
але агню не было. Праўда, кавалкі так нагрэліся, што дакрануцца да іх нельга было. Але да агню было яшчэ далёка. «Пачакай!» – крыкнуў Віктар. «Трэба ж падрыхтаваць сухой губы і іншай трухі. Само дрэва полымем не загарыцца». «Ведаю я гэта», – адказаў Мірон. «Але пакуль што няма ад чаго губу запальваць. Гэтыя трэскі толькі награюцца і ўсё. Як жа яны запальваюцца? Няўжо не памятаеш? Ты, мусіць, не раз чытаў. А ты не чытаў? Чаму ж ты не ведаеш?» «Ты неяк не звяртаў увагі на падрабязнасці. Пішуць, што труць і круцяць, а як? Не цікавіўся». «Каб ведаць, што яно спатрэбіцца», – уздыхнуў Віктар. «Не ўмеем мы уважліва чытаць кнігі», – з роздумам сказаў Мірон. «Сколькі разоў чытаў, а як не заўважыў». «Лепш тады выбіць агонь крэменем», – прапанаваў Віктар. «Вядома, лепш, каб яго знайсці», – згадзіўся Мірон. Але дзе там было знайсці крэмень сярод балота? Думка аб тым, што агню здабыць не ўдасца, зусім збянтэжыла хлопцаў. На момант яны адчулі, што ім нічога не хочацца рабіць, што іх нішто не цікавіць і што сонца ўжо не грэе. Але праз хвіліну Віктар крыкнуў: «Падрыхтуй ты чаго-небудзь сухога на распал, а я буду церці хоць цэлы дзень. Галоўнае не спыняцца». Сцяўшы зубы, ён пачаў церці моцна, упарта, доўга. Кроплі поту падалі на дрэва і бадай што сіпелі ад гарачыні, а дыму не было. Нарэшце абодва кавалкі пакрышыліся ў руках. Віктар злосна кінуў іх і пачаў выціраць лоб. «А можа, і загарэлася б, каб дрэва было цвярдзейшае», – нерашуча прамовіў Мірон. Віктар толькі рукой махнуў. «Дзе там? Каб туды ішло, то была б хоць якая-небудзь іскра ці дымок, а тут толькі гарачыня і больш нічога. Але ў кнігах пішуць, хай бы той сам паспрабаваў, хто піша», – сказаў Віктар, цяжка дыхаючы. Ён стаяў, апусціўшы рукі, нібы толькі што вылез з вады. Мірон ніколі не бачыў свайго прыяцеля такога выразу твару, як цяпер. Гэта быў не жыццярадасны юнак, а сталы мужчына з суровым тварам і складкамі на лбе. Віктар нешта абдумваў. Затым цвёрдымі крокамі падышоў да зайца, падняў яго і пачаў разглядаць, адхіляючы пальцамі ў некаторых месцах поўсць. «Што ты хочаш рабіць?» – з жахам спытаў Мірон, здагадваючыся, у чым справа. «Тое, што зрабіў бы на нашым месцы кожны разумны чалавек», – спакойна адказаў Віктар і, набраўшыся духу, нібы збіраўся кінуцца галавой у палонку, запусціў зубы ў спіну зайца. Трэба адзначыць, што ў адным выпадку геройства Віктара было не ў тым, што ён з голаду адважыўся пакаштаваць сырога мяса, а ў тым, што ён аднымі толькі зубамі праз поўсці скуру дабраўся да гэтага мяса. Гэта была вельмі цяжкая, складаная і непрыемная аперацыя. «Ну, як?» – затаіўшы дыханне, запытаў Мірон, калі Віктар нарэшце адкусіў і прыхлынуў кавалак. «Пакаштуй», – адказаў Віктар і працягнуў яму зайца. Мірон нерашуча ўзяў, пакруціў яго, нацэліўся быў укусіць, але адклаў. «Не», – прашаптаў ён, – «не магу. Пакуль яшчэ не паміраю, пачакаю». Віктар усміхнуўся. «Не скажу і я, каб смачна было. І кусаць другі раз таксама пачакаю. Думаю, пакуль што і гэты кавалак што-небудзь дасць для арганізма. Але ўсё ж такі лічу за лепшае з'есці сырога мяса чымсьці паміраць. Ну, смялей». «Пачакай крыху, паспею», – прамовіў Мірон і зноў палажыў зайца на зямлю. «Не надта паспееш», – сур'ёзна сказаў Віктар. «Калі доўга будзеш чакаць, то мяса і сапсавацца можа». «Хоць трошкі пачакаем», – адмаўляўся Мірон, «а пакуль паспрабуем яшчэ іншым спосабам. Я там бачыў добрую палку». Ён прынёс сухую гладкую альховую палку і падаў Віктару. «Пастарайся завастрыць яе, а я пайду пашукаю яшчэ што-небудзь». Віктар, нядоўга думаючы, пусціў у ход свае зубы.
Што ты робіш? Крыкнуў Мірон і выхапіў палку. Ты ж замучыш яе. Ты як-небудзь інакш. Тады Віктар пачаў вастрыць яе аб дрэва, потым уціснуў канец у шчыліну ў дрэве і пачаў круціць. А Мірон пайшоў у лес. Праз некаторы час ён закрычаў: «Віктар, сюды, хутчэй!» Віктар пабег. Мірон стаяў каля зрэзанага пня і трымаў у руках некалькі шырокіх трэсак. «Хіба ты не мог без мяне прынесці гэтыя трэскі?» – сказаў Віктар. «Не тое. Зірні, вунь некалькі зрэзаных пнёў». «Ну дык што?» «Значыцца, тут людзі бываюць. Значыцца, мы не на бязлюдным востраве. Значыцца, і выхад павінен быць». Гэта, браце, невялікая радасць. Напэўна, гэта магло быць толькі ўзімку, праз возера. А сядзець тут да зімы... І то праўда. Я забыўся, збянтэжана адказаў Мірон. Пачалі наладжваць новую прыладу. У дошчыцы трэба выклупаць ямку, тлумачыў Мірон. Уставім туды востры канец палкі вось так. Я каменем буду паступова прыціскаць зверху, а ты круці палку то ў адзін, то ў другі бок. Лёгка было сказаць, выклупаць ямку. А калі дайшло да справы, то гэтае калупанне без прылады аказалася вельмі нялёгкай і маруднай справай. Колькі трэсачак пераламалі. Да яшчэ трэба было сачыць, каб яны былі зусім сухія, бо іначай ямка зрабілася б вільготнай. Нарэшце падрыхтоўчыя работы былі скончаны. Віктар узяў палку між далонямі і пачаў круціць. Але машына спынялася кожную хвіліну. То рукі саслізнуць, то камень, то Мірон занадта прыцісне. Нарэшце Віктару далоні пачалі балець. «Ды яно нават і не награецца», – з прыкрасцю сказаў ён. «Якім гэта чынам дзікуны робяць? Мы прызвычаіліся з пагардай зваць іх дзікунамі, а самі дурнейшыя ад іх. Тут патрэбна спецыяльная машына, каб круціць». Мірон стаяў, апусціўшы галаву, і напружана думаў. Нарэшце ён крыкнуў: «Успомніў! Трэба зрабіць лук, абкруціць адзін раз палку на 5-й струной і піліць, як на скрыпцы. Яна тады і будзе круціцца як след. Калісьці я нават малюнак такі бачыў у адной кніжцы». «Пачакай яшчэ скакаць», – недаверліва сказаў Віктар. «Мы ўжо рабілі па кніжцы». «Тое, ды не тое», – упэўнена адказаў Мірон. Знайсці і зламаць патрэбную галіну было няцяжка. Але што на яе на 5? Азірнуліся навокал, зірнулі на сябе. «Давай шнурок ад сваіх чаравікаў», – крыкнуў Мірон. Прыладзіліся. Падрыхтавалі губу, драбнюсенькія трэсачкі, пачалі шморгаць лукам. Справа пайшла іначай. Нават Віктар пачаў спадзявацца. «Дынама-машына, ды і годзе!» – засмяяўся ён. Сучок круціўся, ямка паглыблялася. «Поўны ход! Без перапынку!» – камандаваў Мірон. І Віктар і без гэтага стараўся ваўсю. Але праз некалькі мінут лук як тарханецца, ды як скокне ў бок. Ледзь Віктару вока не выбіў. Гэты шнурок перапіліўся і парваўся. «Вось няшчасце!» – усклікнуў Віктар. «Чаму ж ты 2 шнуркі разам не скруціў? А чаму ж ты сам не сцяміў?» «Всё сам ды сам, а твая галава навошта? Няўжо ты забыўся, што гэты спосаб і шнуркі я прыдумаў, а не ты?» Тут Віктар убачыў, што даў маху. Але ж не ўступаць жа з-за гэтага. І ён, рыхтуючы шнуркі, усё ж такі бурчаў, абы толькі не маўчаць, абы толькі мець апошняе слова. Рана хваліцца новым спосабам, невядома яшчэ, што з яго выйдзе. А шнуркі знайсці на чужых нагах кожны здолее. Я і сам здагадаўся б, каб падумаў. Месяцы са 2, у тон яму прадоўжыў Мірон. Віктар паглядзеў на яго і шчыра зарагатаў. Разарваны шнурок звязалі і скруцілі з цэлым. Але зноў бяда. Вузялок перашкаджаў прыладзе рухацца. Тады хлопцы накруцілі вакол шнуркоў тонкіх карэньчыкаў. Пасля таго ўся вяроўка зрабілася таўсцейшай.
Вузялок схаваўся, і ў дадатак яшчэ наогул магутнасць машыны павялічылася ў шмат разоў. Зноў пачалі шморгаць лукам. Цяпер ужо цягаў Мірон, а Віктар прыціскаў палку каменем. І калі ўжо здавалася, што вось-вось пакажацца дымок, камень саслізнуўся, і машына павалілася на бок. На гэты раз ужо Мірон не вытрымаў. Выходзіць, на які участак цябе не паставіць, заўсёды там будзе аварыя. Ды хіба ж я хацеў? Пакорна апраўдаваўся Віктар. Мірон і сам ведаў, што Віктар не вінаваты, таму нічога болей не сказаў. Зноў пусцілі машыну. І вось нарэшце паказаўся дымок. «Ура! Давай, давай яшчэ!» – закрычалі хлопцы, як вар'яты. Дымок павялічваўся, апілкі зачарнеліся, і бліснула іскра. «Падгарні падпал! Дзьмухай! Дзьмухай!» Праз хвіліну хлопцы сядзелі ля агню. На тварах іх свяцілася такое шчасце, якога яны ніколі не адчувалі яшчэ ў сваім жыцці. Надыходзіў вячэрні змрок, і ад гэтага яшчэ ўтульні было каля агню. «Нездарма першабытныя людзі пакланяліся агню», – разважаў Мірон. «Нездарма і рэлігіі вядуць пачатак адсюль. Мне самому хочацца маліцца на яго. Усе мы так прызвычаіліся да агню, нам так лёгка здабываць яго, што нам здаецца, нібы гэтак заўсёды было і іначай быць не можа. Толькі ў такім становішчы, як мы, можна добра адчуць, што такое агонь. Можна ўявіць, як жылі тыя людзі, што не ведалі яго». Ён пяшчотна падкладваў трэскі і сачыў, як языкі полымя лізалі іх. Змрок згушчаўся, а разам з гэтым ярчэла святло ад агню. І Віктар сядзеў нерухома, не зводзячы вачэй з агню. Яны нават на некаторы час забыліся на ежу. Нарэшце Віктар ускочыў і крыкнуў: «Навошта ж я тады сырое мяса еў? Ты выкрыціўся ад гэтага, а я дарэмна пакутаваў. Не, брат, так нядобра. Ты таксама павінен пакаштаваць». Ён ухапіў зайца і пачаў соваць яго Мірону ў рот. Пачалася вясёлая тузаніна. «Пачакай!» – крыкнуў Мірон, засопшыся. «Ты ж цяпер маеш перавагу. Табе гэта нічога не пашкодзіла. А між тым ты можаш цяпер хваліцца, што ўсё перажыў на сваім вяку, нават сырое мяса еў». «А што ты думаеш? Яно і сапраўды так», – згадзіўся Віктар. «Ну, давай гатаваць вячэру». Але зараз жа выявілася, што справа зусім не такая простая. Не было нажа, а без яго аніяк нельга было даступіцца да зайца. «Вось дык задача», – засмуціўся Віктар. «Хоць ты яго цалкам кідай у агонь». Ён круціў зайца і так, і гэтак, пераламаў яму ногі, але больш нічога, вядома, зрабіць не мог. «Выходзіць, што зноў трэба зубы ў ход пускаць», – сказаў ён. «Але на гэты раз прыйдзецца ўжо табе». «Пачакай», – адмахнуўся Мірон. «Трэба што-небудзь прыдумаць. Можа, які востры камень знойдзецца, я пашукаю». Але было цёмна, і можна было шукаць толькі каля сябе. «Цяпер і я табе магу лекцыю прачытаць», – важна сказаў Віктар. «Вострага каменя ты тут не знойдзеш, бо ўсе каменні нанесены сюды ледавікамі і талай вадой з далёкай поўначы. Па дарозе яны або перацерліся ў пясок, або адшліфаваліся ў круглыя галачкі. Нават больш-менш вялікіх каменняў тут не знойдзеш. Яны засталіся далей на поўнач, напрыклад, у Полаччыне». «Ведаю я гэта», – адказаў Мірон, але ўсё ж поўзаў на каленях і капаўся ў пяску. Не можа быць, каб аніводнага, нават невялікага каменьчыка не было. А калі ён будзе круглы, дык яго можна разбіць на кавалкі. Віктар аж засаромеўся. Яму ў гэты момант зусім не прыйшла на думку такая простая рэч, што камень можна пабіць. Віктар тады і сам узяўся шукаць. Доўга прыйшлося ім папоўзаць, пакуль знайшлі невялікі гладкі, крыху сплюшчаны камень. А калі захацелі пакрышыць, дык не было чым і аб што. «Вось табе і на»,
сказаў збянтэжаны Мірон. Трэба, значыцца, шукаць другі. Але знайсці другі камень цяпер не было надзеі. Віктор усміхнуўся. Не выкруцішся, брат, грызі зайца. А вось і паглядзім, упарта сказаў Мірон, адшпіліў рэмень і ўзяўся за жалезную спражку. Гэта штука выратуе, асабліва, калі яе яшчэ павастрыць аб камень. Вось хітры чорт, прамовіў Віктор. Мірон пачаў вастрыць сваю прыладу аб камень, але ён быў зусім гладкі, і жалеза коўзалася без жаданых вынікаў. Тады Віктор падбег да балота, зачарпнуў у жменю вады, змяшаў з пяском і прынёс Мірону. «Вось табе рацыяналізацыя», – сказаў ён. Рацыяналізацыя трошкі дапамагла. Хоць навастрыць спражку як нож і нельга было, але канты зняць удалося. Тады выявілася новая бяда. Гладкі, закруглены край спражкі так ёмка слізгаў па скуры, што не пакідаў знаку. «Зноў не тое», – з прыкрасцю вымавіў Віктор. «Тады зробім, каб было тое», – спакойна адказаў Мірон. «Якім чынам?» «Пастукаем аб камень, зробім насечкі, каб не слізгала. Так сказаць, па прынцыпу пілы». «Па прынцыпу пілы», – з жартаўлівай павагай паўтарыў Віктор. «Гэта я разумею». Спражка пачала драпаць скуру і пакідаць сякі-такі след. Але тут выявіўся новы недахоп. Лязо было надта кароткім, і больш прыходзілася пароць рогам, чым рэзаць ці піліць рабром. А рог акурат быў зусім тупы. Прыйшлося цяпер завастраць яго. Адным словам, кожны раз выяўлялася, што трэба і можна яшчэ і яшчэ палепшыць прыладу. Нарэшце Віктор сказаў: «Чаму было нам адразу так не зрабіць? А то цэлую гадзіну усё патрошкі выдумваем». «Відаць, адразу з галавы без практыкі не надта выдумаеш», – адказаў Мірон. «Я думаю, мы за гэтую гадзіну прайшлі шлях, які першабытны чалавек праходзіў гады, стагоддзі». «Тысячагоддзі», – жартаўліва падказаў Віктор. «І тысячагоддзі», – сур'ёзна сказаў Мірон. «Першабытны чалавек еў сырога зайца гэтак жа, як і ты. А колькі часу прайшло, пакуль ён здабыў агонь? Першабытны чалавек не меў ніякай прылады, як і мы. А колькі часу прайшло, пакуль ён надумаўся скарыстаць камень? А колькі часу прайшло ад каменя да жалеза?» «Пачакай, пачакай», – перапыніў Віктор. «Тут ужо ты няправільна разважаеш. Жалеза ты не выдумаў, а гатовае ўзяў». «Ну добра», – згадзіўся Мірон. «Але апрацоўку і прыстасаванне яго першабытны чалавек прыдумаў, напэўна, не за гадзіну. Вось разам і набяруцца не толькі тысячы год, а нават мільёны. А ў нас з табою і дня не прайшло». «Няма чаго задавацца», – зняважліва адказаў Віктор. «Твае вынаходніцтвы не твая заслуга, а ўсіх папярэдніх пакаленняў, у тым ліку і першабытных людзей. Твайго тут і макавінкі не знойдзецца. А каб не было нікога да нас, то мы з табою таксама выдумлялі б мільёны гадоў». Гэтыя размовы мелі тую карысць, што на некаторы час адцягнулі думкі хлопцаў ад голаду. Затым прылада была пушчана ў ход. Які гэта быў ход, лепш ужо не гаварыць. У кожным разе роля прылады зусім не адпавядала той навуковай дыскусіі, якая вялася вакол яе. Аднак з дапамогай трэсак, сучкоў, пальцаў абодвух хлопцаў яна выканала сваю задачу. Атрымалася некалькі бясформенных кавалкаў мяса, якія Мірон і закапаў у жар. «А можа лепш над агнём», – сказаў Віктор. «Я чытаў, што гэтак робяць». «А я чытаў, што ў попел кладуць», – адказаў Мірон. «Другі раз паспрабуем над агнём. Паспеем яшчэ вывучыць розныя спосабы». Калі мяса пачало скварыцца і сіпець, пакуты хлопцаў яшчэ больш павялічыліся. «Цягні, досыць будзе!» – крычаў Віктор кожную хвіліну. Нарэшце выцягнулі. Што за смажаніна выйшла, які смак мела, невядома, бо з'едзена яна была ў адзін міг.
і толькі пасля гэтага пайшлі розныя заўвагі. Здаецца, мы яго не датрымалі. Шкада, што солі няма, была б зусім іншая рэч. Эх, каб хоць малюсенькую лустачку хлеба. Затое тыя кавалкі мяса, што засталіся на заўтра, былі дасмажаны добра. Палажылі іх на трэсках пад дрэвам і пачалі рыхтавацца да сну. Настрой хлопцаў быў ужо зусім іншы. «Закурыць бы цяпер», – сказаў Віктар і пайшоў шукаць сваю махорку. Але ў цемры не знайшоў. Узяў тады галіну з агнём і ўбачыў, што ўся махорка параскіданая і патаптаная. «Гэта ты зрабіў?» – крыкнуў ён на Мірона. «Навошта яна мне здалася?» – паціснуў плячыма Мірон. «Мусіць, і твая праца тут ёсць. Памятаеш, як мы тады дужыліся?» Пачаў быў Віктар збіраць драбінкі, потым раззлаваўся і плюнуў. «Вось і добра», – заўважыў Мірон. «Калі-небудзь падзякуеш, што так здарылася». Назапасілі на ноч галля. «Каб нам не звесці агню», – трывожыўся Мірон, – «можа, па чарзе пільнаваць?» «Ну не, ад добрага вогнішча заўсёды застаецца пад попелам жар да раніцы». Спаць класціся не спяшаліся. Абодва адчувалі сябе так спакойна і утульна, нібы яны былі ў самым звычайным становішчы. «Толькі 2 дні мінула», – разважаў Мірон, «а мне здаецца, нібы некалькі тыдняў мы тут жывём. Але што мы будзем есці, калі прыйдзецца тут чакаць тыдзень ці 2? «Звяроў будзем лавіць, рыбу, птушак», – весела адказаў Віктар. «Цяпер, калі ёсць агонь, я ўжо нічога не баюся». «Яно так, але як будзеш лавіць?» – задуменна пытаўся Мірон. «А як жа розныя дзікуны жывуць?» – храбрыўся Віктар. Праз гадзіну хлопцы смачна спалі, адчуваючы пяшчотную цеплыню ад свайго у поце здабытага агню. Глава 5. Таемны звер. Навальніца. Змаганне за агонь. Ноч выдалася цёплая, ціхая, але лес, відаць, не спаў. То пісне нейкая птушка, то прарэзліва крыкне сава, то храсне сухая галіна, то пачуецца недзе значны шолах. Агонь дагараў. Куча галля ўсё змяншалася, канцы ламачча тлелі навакол. Усярэдзіне было досыць вуголляў і жару, але святло ўсё слабела. Вуголле шарэла ўсё больш і больш, разам з гэтым з лесу пачала насоўвацца цемра. Вось ужо агеньчык ледзь-ледзь блішчыць. Тады ў лесе мільгануў цень нейкага невялікага звера. Рухаўся ён так ціха, што яго нельга было пачуць, нават калі б хлопцы не спалі. Звер круціўся навакол то з аднаго, то з другога боку, всё бліжэй, бліжэй. Ужо можна пазнаць, што гэта ліс. Але, на шчасце, ад гэтага звера хлопцам ніякай небяспекі не пагражала. Пакруціўся ліс крыху і знік. Было ўжо за поўнач, але паветра не толькі не халаднела, а здавалася, нават цяплела. Яно было нейкае густое, парнае. З захаду даносіўся прыдушаны грукат, мільгалі маланкі. Набліжалася навальніца. Хлопцы спалі сабе, нічога не чулі. Мусіць таму, што грукат быў глухі, безупынны і ўзмацняўся паступова. Ён змешваўся з шолахам дрэў, а да такога шуму вушы хлопца ўжо прызвычаіліся. Не прачнуліся яны і тады, калі ўпалі першыя кроплі цёплага дажджу. Толькі зусім блізка страшэнны удар грому прымусіў Мірона ускочыць на ногі. Ён адразу ж разбудзіў Віктара. Прайшло некалькі хвілін, пакуль хлопцы разабраліся, у чым справа. «Агонь! Агонь!» – крыкнуў Віктар, ачухаўшыся, і кінуўся да вогнішча. Абодва разам пачалі дзьмухаць, падкладаць галлё. А дождж пайшоў ужо як мае быць. Галлё сіпела, не хацела гарэць. Хлопцы ўткнуліся галовамі ў вуголле,
распласталіся па зямлі і дзьмухалі з усёй сілы, а на спіны іх ліўся ўжо дождж, як з лубы. Высокая хвоя, пад якой яны размясціліся, мела галіны надта высока, а дождж ішоў навскасяк і без перашкод заліваў іх стаянку. Вось ужо гром грухоча над самай галавой, маланка зіхаціць безупынна, вецер хістае дрэвы. Побач нават нешта ўжо храснула. Але небаракі нічога гэтага не чулі і не бачылі. Яны бачылі толькі сваё няшчаснае вогнішча, якое гінула на іх вачах. Тое галлё, якога яны панакідалі, не толькі не згаралася, але наадварот, здаецца, канчаткова прыдушывала агонь. Спачатку яшчэ ішоў густы дым, а потым і ён пачаў змяншацца. Гэта было вернай адзнакай таго, што агонь памірае. «К чорту гэта мокрая ламачча!» – крыкнуў Віктар і пачаў раскідваць яго нагой. «Што ты робіш?» – з жахам крыкнуў Мірон. Але Віктар ужо зняў сваю скураную куртку і працягваў яму яе крысо. «На, трымай, а ўсё лішняе вон!» Яны развесілі над агнём куртку, а Віктар падлез пад яе, сабраў вугольчыкі, якія не пагаслі яшчэ, падклаў маленькіх сухіх трэсачак і раздзьмухаў маленькі агеньчык. Гэты агеньчык яны і пачалі абараняць. Таму што ён быў маленечкі, куртку можна было трымаць зусім нізка над ім, стоячы на каленях. Цяпер ужо і касы дождж быў не страшны. Можа, з гадзіну цягнулася навальніца і ішоў такі прыліўны дождж, што, здавалася, мог заліць які хочаш пажар. Хлопцы даўно ўжо прамоклі да апошняй ніткі, здубянелі ад холаду, але нічога гэтага не адчувалі. Толькі напружана сачылі за ветрам і дажджом і па ветру нахілялі сваю заслону. Маленькі агеньчык бесклапотна гуляў пад вопраткай, нібы малое дзіцяня, і зусім не думаў пра небяспеку, ад якой яго бароняць. «Ура! Перамога!» – закрычаў Віктар, калі дождж скончыўся. Малое дзіцяня хутка вырасла ў вялікае вогнішча, і абаронцы поўнасцю былі ўзнагароджаны за свае турботы. «Паддавай! Яшчэ!» Насіліся яны па лесе, сцягвалі галлё, якое цяпер нават мокрае гарэла, бо вогнішча распалілі страшэннае. Дым ад яго, здавалася, запоўніў увесь лес, а калі галлё згарэла, дык жару ад яго хапіла, каб высушыць адзежу. Хлопцы ледзь паспявалі падстаўляць то адзін, то другі бок. Спаць у гэтую ноч болей не давялося. Так і дачакаліся сонца. Глава 6. Мяса знікла. На паляванне з голымі рукамі. Здзекі ад зайцоў. Вавёрка выратавала. Дарэмны перапут. Абед з 3 страў без другой. Будаўніцтва з дапамогай 20 пальцаў. На гэты раз з бяды выкруціліся. Трэба было брацца за будаўніцтва, каб забяспечыць сябе не толькі хатай, але і агнём. «Прыйдзецца пабудаваць вялікую юрту», – казаў Віктар, «каб усярэдзіне і спаць можна было, і каб для агню хапала месца. Не забывайся, што апрача 20 пальцаў у нас ніякага інструмента няма», – заўважыў Мірон. «А пра нож забыўся?» «Які там нож?» – махнуў рукой Мірон. «Спачатку зробім павець, пад якой можна было б хаваць агонь у час дажджу, нават не для вогнішча наогул, а для маленькага запаснога агеньчыка. Вунь там, напрыклад, між каранямі можна. А калі так, то маленькі агонь можна і ў будане трымаць. Дым будзе, ды і месца для яго лішняе трэба». Пачалі спрачацца. «Калі так, то будзем галасаваць», – крыкнуў Віктар па прывычцы. «Давай!» – засмяяўся Мірон. Віктар схамянуўся і таксама пакаціўся ад смеху. Гэты смех спыніў спрэчкі. Яны ўбачылі, што і спрачацца не было чаго. Ніхто не перашкаджае падтрымліваць агонь і там, і тут, абы толькі сачыць і пільнаваць. Нарэшце згадзіліся печ будаваць хату. «Толькі трэба спачатку падмацавацца»,
сказаў Віктар і павярнуўся да ўчарашняга мяса. Шасць сюды, шасць туды, няма мяса. Што ж гэта такое? Развёў рукамі Віктар. Можа, ты з'еў? Ну-ну, абурыўся Мірон і таксама пачаў шукаць. За некалькі крокаў знайшлі невялікі абгрызены кавалак. Значыцца, нейкі звер сцягнуў. Ах, каб яго разарвала! Вылаяўся Віктар. Відаць, тут шмат звяр'я шнырыць, а мы пра гэта і не падумалі. Яшчэ на нас хто-небудзь нападзе. Такіх драпежнікаў у нас няма, каб самі нападалі на людзей. Хіба ваўкі ўзімку, ды і то з граяй. А што нашу апошнюю спажыву ўкралі, справа зусім дрэнная, сумна прамовіў Мірон. Становішча адразу павярнулася да іх другім бокам. Не толькі шкада было гэтага мяса, але паўстала пытанне: як быць далей? Не кожны раз будзеш лавіць рукамі зайцоў, а што яшчэ можна зрабіць без зброі? Віктар зусім апусціў рукі. Наколькі хутка і моцна выбухала ў ім энергія, настолькі хутка яна і знікала. Гэтак зусім прыйдзецца тут загінуць, пахмура прамовіў ён. Пойдзем лепш зноў шукаць броду. Калі яшчэ вада спадзе, невядома. Не, браток, гэтак нельга, разважліва сказаў Мірон. З роспачы кідацца ва ўсе бакі апошняя справа. Трэба што-небудзь прыдумаць, каб спажывы дастаць, а тады ўжо шукаць броду. Што тут зробіш з голымі рукамі? Безнадзейна махнуў Віктар. Пойдзем покуль на паляванне, а там пабачым. Відаць, і ў будаўніцтва прыйдзецца адкласці. Бадай прыйдзецца і за пугача ўзяцца, уздыхнуў Віктар. Усё ж такі смажаны пугач павінен быць не горшым за сырога зайца. Мірон узяў і па-гаспадарску агледзеў пугача. Пукатыя вочы, крывая дзюба нават цяпер пужаюць. Панюхаў яго Мірон і скрывіўся. Можа, яшчэ нічога, але неяк верне ад яго. Паглядзімо, што будзе далей, сказаў Мірон і палажыў пугача пад дрэвам. Падклалі ў вогнішча таўсцейшых дроў і пайшлі на паляванне. Накіраваліся ў сярэдзіну лесу, дзе яны яшчэ дагэтуль не былі. Па іх меркаваннях, яны тады прайшлі навакол кіламетраў 20. Значыцца, можна было лічыць, што невядома ім мясцовасць мае кіламетраў 6 упоперак. Прастора немалая. Ліха яго ведае, што там хаваецца, казаў Віктар. Можа, нават і небяспечнае што-небудзь для нас, бяззбройных. Разводдзе зрабіла гэты лес востравам, на якім павінны ратавацца ўсе жывёлы, што жывуць у гэтых месцах. І сапраўды, праз некаторы час спудзілі зайца, потым другога. Яны шмыганулі пад самым носам, але нашы паляўнічыя нічога не маглі ім зрабіць. Якая прыкрасць, гарачыўся Віктар. Гэтак яны хутка пачнуць здзекавацца з нас. Хоць бы лук які зрабіць. Мусіць, яно так і прыйдзецца, адказаў Мірон. А пакуль што хоць бы якую спажыву знайсці, каб можна было ўзяцца за будаўніцтва. Зірні, вунь каля таго дупла круціцца вавёрка. Кажуць, што часам у іх можна пажывіцца. Пэўна, можна, павесялеў Віктар і мігам пачаў караскацца на дрэва. Вавёрка спалохана крыкнула, пераскочыла на верхавіну і пачала там трывожна мітусіцца. Дупло было не надта высока, каля яго ад ствала адыходзіла вялікая сухая галіна. Віктар хутка ўзлез, ёмка прыладзіўся на галіне і запусціў у дупло руку. Мірон выцягнуў сваю доўгую шыю і затаіў дыханне. Ну, што? Нецярпліва запытаўся ён. Нічога нельга дастаць, рукі не хапае, азваўся Віктар. Давай тады я палезу, мае рукі даўжэйшыя. Нічога не будзе, ніякіх адзнак. Можа, і зусім нічога няма, адказаў Віктар і збянтэжана усеўся на галіне. Памаўчалі крыху. Вось што! Крыкнуў раптам Віктар. Гэты бок дрэва тонкі і спарахнелы. Падай мне які-небудзь кол, а я ім здолею развярнуць дзірку так, што нават і сам улезу. Мірон зламаў тонкае дрэўце
і падаў Віктару. Засунуў Віктар палку, націснуў, і зараз жа пасыпаліся трэскі і труха. Праз некалькі хвілін замест дзіры была доўгая шчыліна, і нарэшце Віктар мог дастаць гняздо. «Ёсць нешта!» – крыкнуў ён. «Што?» – захваляваўся Мірон. Віктар яшчэ папоркаўся, а потым як гаркне на ўсё горла. «Арэхі! Шмат арэхаў!» Напхаў поўныя кішэні, потым пачаў сыпаць за пазуху, а там усё яшчэ было. «Сып на зямлю! Я ўсё падбяру!» – крычаў Мірон. Пасыпаліся арэхі, буйныя, поўныя, усе як на падбор. Нарэшце запасы скончыліся, і Віктар нават выцягнуў і пусціў па ветру гняздо. «Навошта ты гняздо разбурыў?» – закрычаў Мірон. «Хай бы ў падзяку хоць гнязда не чапаў». «Всё роўна яна больш не будзе тут жыць», – сказаў Віктар і злез з дрэва. Калі сабралі ўсе арэхі, то іх набралася кілаграмы са 3. «За здароўе гэтага мілага стварэння», – сказаў Віктар, лузгаючы арэхі. Панапхалі сабе арэхаў, дзе толькі можна было, і весела накіраваліся дадому. Праз некалькі крокаў Віктар спыніўся. «Глянь!» – крыкнуў ён. «Нібы грыбы нейкія. Можа, іх можна скарыстаць? Але, здаецца, яны воўчыя». Мірон нахіліўся. Ён убачыў бурыя грыбы, нібы сушаныя грушы, панатыканыя вострымі канцамі ў зямлю. Безліч тонкіх, далікатных зморшчак надавала ім нейкі асаблівы выгляд. «Гэта смаржы», – сказаў Мірон, калі уважліва разгледзеў іх. «А іх можна есці?» «Можна, і нават яны вельмі смачныя, але гэтыя занадта старыя. Смаржы – першыя нашы грыбы, яны з'яўляюцца зараз жа пасля таго, як растане снег». «Калі можна есці, дык няма чаго перабіраць, старыя ці маладыя». «Ну не, старыя, небяспечныя, атрутныя. Ды ў гэтых дробных зморшках столькі пяску і рознага бруду, што іх і вымыць нельга. Пашукаем тады маладзейшых». «Пашукаем». Пачалі шукаць, але справа была вельмі марудная, бо амаль для кожнага грыба даводзілася складаць камісію, каб вызначыць, стары ён ці малады. Пад пагрозай атруты выкінулі нямала і добрых грыбоў, але ўсё ж такі знаходзілі і надзейныя. Вось ужо зараз будзе поўная шапка. Але тут на шыю Мірона капнула некалькі кропляў дажджу. «Дождж!» – закрычаў ён не сваім голасам, нібы гэта капнула гарачая смала, кінуў шапку і паляцеў на сваіх цыбатых нагах так, што Віктар адразу згубіў яго з вачэй. Ачуў некалькі кропляў і Віктар, але зірнуўшы ўгору, убачыў, што вялікай небяспекі няма. Лёгкія хмаркі хоць і пакрапалі крыху, але вялікім дажджом, здаецца, не пагражалі. Ён ухапіў Міронаву шапку і пабег за ім. Праз некалькі крокаў ён забачыў на зямлі арэхі, спачатку невялікую палоску, а потым і спорную кучу. А кроплі болей не капалі. «Стой, назад! Арэхі рассыпаў!» – закрычаў Віктар і пачаў збіраць арэхі. Праз некалькі хвілін вярнуўся і Мірон. «Што ты паляцеў, нібы звар'яцелы?» – накінуўся на яго Віктар. «Бачыш, дабро парастрасаў. Дажджу ж няма». «А ты забыўся, як мы баранілі агонь?» – адказаў той. «Хочаш яшчэ раз рызыкнуць? Добра, што так абышлося. А бегчы тады, калі вялікі дождж пайшоў бы, было б позна». Шукаць да апошняга арэха было марудна. Знаходзіліся ж яны блізка ад сваёй стаянкі, таму вырашылі рэшту арэхаў падабраць другі раз. Да стаянкі было не болей як паўкіламетра. Агонь захаваўся добра. Памылі смаржы, кінулі ў агонь. Грыбы зморшыліся так, што нават не было чаго есці. Ды яшчэ попелу набралася ў зморшкі столькі, колькі было дабра ў самім грыбе. Але ўсё ж такі страва выйшла досыць смачная. «А ведаеш што?» – сказаў Мірон. «Я лічу, што гэты попел з поспехам заменіць нам соль. Я недзе чытаў, што ёсць на зямлі куткі, дзе людзі наогул ужываюць попел замест солі». «Ну і еш на здароўе, гэтага дабра хопіць», – адказаў Віктар.
Вось толькі шкада, што другой стравы няма, а прыходзіцца адразу прымацца за трэцюю, за арэхі. Затое наогул сёння наш абед панскі, далікатны і смачны. Пасля абеду зараз жа ўзяліся будаваць сабе хату. Доўга меркавалі, як гэта без сякеры і нажа узяцца за працу, і нарэшце знайшлі добры выхад. У тых кустах, дзе злавілі зайца, яны выбралі мясцінку, а над ёй звязалі дрэўцы, што раслі побач. Зруб выйшаў дасканалы, моцны, а пераплесці яго, зрабіць страху было зусім няцяжка. Хата выйшла на славу. Каб чысцей было, падлогу засыпалі пяском, а ложкі зрабілі з леташняга чаротніку. Радасць хлопцаў была бязмерная. З якім замілаваннем яны аглядалі сваю пабудову, затыкалі кожную шчыліну, абламвалі кожную лішнюю галінку, цешыліся і знадворку, і з сярэдзіны. Гэты зроблены іх уласнымі рукамі будан здаваўся ім найлепшым памяшканнем у свеце. «Цяпер я згодзін жыць тут хоць усё лета», – цешыўся Віктар. «Вось, тут арэхі паложым, а ў гэтым куту сухія дровы, каб падтрымліваць агонь у час дажджу», – гаспадарыў Мірон. Калі будан або юрта, як казаў Віктар, быў гатовы, прыступілі да ўпарадкавання агню. Галоўную базу для яго выбралі ў той ямцы пад коранем дрэва, дзе было іх логава. Трэба выкапаць ямку глыбей, каб жар у ёй доўга захоўваўся, меркаваў Віктар. Ды пусціць яе пад корань, каб вада не дабралася. «Гэта было б добра», – сказаў Мірон. «Але ж мы гэткім чынам сапсуем вялікае каштоўнае дрэва». Зірнуў Віктар на дрэва. Высокае, магутнае, вельмі прыгожае. Лепш было б пад пнём сечнага дрэва, але такога не відаць. «Шкада дрэва», – уздыхнуў ён, «але справа ідзе аб жыцці двух савецкіх грамадзян. Мы адпрацуем дзяржаве за гэтае дрэва і пасадзім замест яго некалькі новых. Каб былі каменні, дык можна было б сякую такую печку скласці», – сказаў Мірон. «У далейшым будзем гэта мець на ўвазе і не мінаць аніводнага каменя, які дзе ўбачым». Узялі пад увагу і тую акалічнасць, што дажджы ў нас часцей за ўсё ідуць з захаду, таму пячорку зрабілі з усходняга боку дрэва. Для хатніх патрэб расклалі другое вогнішча каля свайго памяшкання. Нарэшце ўсё было ўпарадкавана, і куток адразу набыў культурны выгляд. А будаўнікі на гэты час зусім забыліся, у якім становішчы яны знаходзяцца, і адчувалі сябе так добра, як ніколі. Пад вечар шэрыя хмаркі ўсё ж такі сабраліся ў адну і затулілі ўсё неба. Пачаў пырскаць дробны дожджык, але цяпер ён быў няшкодным, нават адкрытае вогнішча ад гэтага не цярпела. Такое надвор'е не толькі не псавала настрою, але рабіла больш утульным памяшканне. Уначы ў некаторых месцах зверху капала на хлопцаў. «Бач ты», – бурчалі яны, – «здаецца, так шчыльна рабілі, а ўсё яшчэ працякае. Трэба будзе заўтра падправіць». Глава 7. Няўдалая спроба. Да дзікуноў яшчэ не дараслі. Рыбацтва кашуляй. Уласнай гадоўлі рыба. На другі дзень надвор'е выдалася зусім добрае. Вясна шпарка ішла наперад. Раніцою пайшлі падбіраць згубленыя учора арэхі і шукаць смаржоў. Арэхі падабралі, але добрых смаржоў не знайшлі. Відаць, іх час зусім прайшоў. «Давай зробім лук», – прапанаваў Віктар. «Можа, якога-небудзь дурнога зайца удасца аглушыць». «А можа, мядзведзя хочаш?» – засмяяўся Мірон. Але на кожны выпадак узяліся за майстраванне. Выламалі па добраму арэхаваму дубцу, канцы іх абсмалілі на агні. Зарубкі зрабілі міронавай спражкай. Віктар напяў свае шнуркі, а Мірону не было чаго напінаць. «Можна было падрэзаць тваім нажом тонкі пасак у рэменя», – сказаў ён.
Але на гэта трэба патраціць некалькі дзён. Ды і не спадзяюся я на гэтую зброю. А як жа дзікуны? Мы цяпер у горшым становішчы за дзікуноў. У іх лук быў вынікам шматвяковай культуры, сродкам здабывання спажывы. А для нас гэта цацка. Давай давядзём да ладу спачатку твой. Найцяжэйшай справай аказалася зрабіць стралу. Выразаць сапраўдную стралу з сухога моцнага дрэва не было магчымасці. Прыйшлося ўзяць просты дубец ды абсмаліць яго. Падрыхтаваўся Віктар і стрэліў. Пырснула страла ў паветра і звалілася за некалькі крокаў ад іх. Абодва пакаціліся ад смеху. «Вось дык зброя!» – крыкнуў Мірон. «Ты не думай!» – нібы сур'ёзна адказаў Віктар. «Каб там сядзеў заяц, ды каб канцом стралы трапіла яму ў вока, каб ад перапуду і неспадзёўкі ён кінуўся ў наш бок, вось і была б здабыча. А такія выпадкі здараюцца. Мой бацька казаў, што яму аднаго разу без ніякай стралы заяц кінуўся пад ногі. Калі такім чынам, дык я згодзін», – смяяўся Мірон. Яшчэ раз напяў Віктар лук, але на гэты раз выйшла яшчэ лепш. Шнуркі разарваліся. «Жарты ў бок», – сказаў Віктар сур'ёзна. «Я сам ведаю, што гэта глупства. Але няўжо ж мы не можам зрабіць лук сапраўдны, як у дзікуноў? У нас жа можа быць і скураная цеціва». «Яно так», – адказаў Мірон. «Але для гэтага і дрэва патрэбнае больш адпаведнае, і трэба ведаць, як яго апрацаваць, умець рабіць стрэлы, ведаць усе іхнія капрызы і нарэшце практыкавацца шмат часу. А самае галоўнае – мець нож. Можа, у далейшым нам і давядзецца ўзяцца за гэта, а цяпер лепш пойдзем паглядзім, ці нельга будзе дзе якую рыбіну злавіць». «А чым будзеш лавіць?» «Паглядзім спачатку, што і як, а там убачым. Можа, і кашулей, ці штанамі можна будзе». Пайшлі ўздоўж балота. «Глянь, здаецца, вада пачынае спадаць», – заўважыў Віктар. Яно і сапраўды так было. Вада крыху адсунулася. У розных месцах з-пад вады павытыркаліся новыя купінкі травы. «Гэта добра», – сказаў Мірон. «Але для рыбнай лоўлі застаецца менш магчымасці, бо замест вады мы будзем мець балота». Так ішлі яны цэлую гадзіну, шукалі даступнай вадзяной прасторы. Нарэшце падышлі да адной маленькай затокі. Вада клінам уразалася ў лагчынку між двума ўзгоркамі. Лагчынка была не балотная, пясчаная. Пасярэдзіне ўтварылася нібы возера, якое злучалася з сапраўдным возерам вузкай пратокай. «А ў гэтым кутку павінна быць рыба», – сказаў Віктар. «Вада спакойная. Бачыш, як светла і утульна тут пад сонцам. А вонь і рыбкі мільгаюць». І ён пачаў здымаць споднюю кашулю. «Завяжам каўнер і рукавы, уставім абруч, вось і будзе сак, не горшы ад рыбацкага», – казаў ён, але праз некалькі хвілін крыкнуў: «Ах, каб на цябе кадук! Парваная! Здымі сваю!» Мірон зняў сваю кашулю. Завязаць яе ды ўставіць лазовы абруч было лёгкай і хуткай справай. Праз некалькі хвілін нашы рыбакі ўжо ўлазілі ў ваду. Але хутка яны ўбачылі, што нічога ў іх не будзе, бо вада не выходзіла з кашулі, і рыба нават пры добрым жаданні не магла трапіць у яе. Вада не пускала. «А ведаеш, твая падраная кашуля больш падышла б», – сказаў Мірон. «Не, дзірка вялікая, ды яна адразу падралася б яшчэ болей. Як жа быць? Хіба вось што зробім. Развяжам рукавы і возьмем за канцы адной рукой, а другой будзем трымацца за абруч. А калі рыба палезе праз рукаў, дык яе цап», – засмяяўся Мірон. «Давай гэтак». Пачалі лавіць новым спосабам. Пайшло лягчэй, але нязручна было тое, што трэба было нахіляцца ў ваду па шыю, каб трымаць рукавы на належнай глыбіні. Праз некаторы час Мірон закрычаў: «Ёсць! Стой! Ах, вырвалася!» «О, не зграбайла!» – разлаваўся Віктар. «Ты маленькая была», – апраўдваўся Мірон.
Праз хвіліну закрычаў Віктар. Ёсць! Трымай свой канец, каб не ўцякла. Да берага цягні. Да берага! Падымай угору. Вялікая! Ой, кусаецца! Цяжка было цягнуць на бераг кашулю, нібы бочку поўную вады. Але ж калі выцягнулі, дык знайшлі ў ёй дзесятак дробных рыбак, а ў Віктара ў руцэ быў 2-фунтовы шчупак. Вось гэта дык здабыча, цешыліся хлопцы. Болей на гэты раз не хацелі лезці ў ваду, бо змерзлі. «Куды яна дзенецца?» – казаў Віктар. «Мы можам увесь час тут лавіць, нібы ва ўласнай сажалцы». Але Мірон сумна паківаў галавой. «Можа, ужо заўтра гэтай сажалкі не будзе. Не забывайся, што яна зрабілася толькі ў час паводкі». «Вельмі шкада», – збянтэжана прамармытаў Віктар і ўтаропіў вочы ў ваду. А праз момант ён радасна крыкнуў: «Дармо! Мы ж можам зрабіць перагародку вунь у тым вузкім месцы. Хай сабе вада сыходзіць, а рыба застанецца». Зараз жа прыступілі да працы. Торкалі ў зямлю ўсё, што можна было ўторкнуць. Вельмі слабая была заградка, але ж затое яны ўзялі колькасцю. Праз гадзіну грэбля каля метра шырыні аддзяляла затоку ад возера ці балота. Каб тут была бягучая вада, яна ў адзін міг разбурыла б іхняе збудаванне. Але, на шчасце, гэтага можна было не баяцца. «Вось рыба і ў палоне», – захапляўся Віктар. «Хай сабе гадуецца, а мы будзем браць, колькі захочам і калі захочам». Такая магчымасць значна ўзняла дух хлопцаў, бо з'явілася некаторая упэўненасць і ў заўтрашнім дні. Вечарам ля вогнішча Мірон разважаў. 5 дзён яшчэ не прайшло, а якія змены адбыліся ў нашым становішчы. І агонь маем, і хату, і спажыву, нават сваю рыбную гаспадарку. Я больш быў бы задаволены, каб мы мелі сваю хлебапякарню, сказаў Віктар, абгрызаючы выкачаную ў попеле касцістую рыбку. Як кожны вечар, пасля дзённых турбот гутарка іх перайшла да хатніх спраў. Якімі далёкімі здаваліся цяпер гэтыя справы. Не верылася, што пры нармальных умовах за адзін дзень можна было б вярнуцца дадому. Пакуль не прайшлі 10 канікулярных дзён, вялікай трывогі там яшчэ не будзе. А калі яны пройдуць? Глава 8. Прасцейшая, але лепшая зброя. Знаёмства з дзікам. Журавіны. Хоць змяю за здабычу. Лясныя жыхары. Царская жывёла. Вожыкава булава. Уперад на чарапаху. Пешаход з Афрыкі. «А што будзем сёння рабіць?» – запытаўся на другі дзень Віктар. «Я прапаную пайсці далей у лес на разведку», – адказаў Мірон. «Мы ж зусім не былі яшчэ ў глыбіні. Трэ было б якую-небудзь зброю мець», – заўважыў Віктар. «Толькі не твой лук», – усміхнуўся Мірон. «Лепш зробім сабе добрыя дубіны». Знайшлі адпаведныя дрэўцы, зламалі іх, абпалілі на агні, нават булдавешкі пакінулі на канцы. Зброя выйшла хоць куды. «З гэтай зброяй я і на ваўкоў згодзін ісці», – казаў Віктар, размахваючы сваёй дубінай. «І сапраўды, з 2 такімі штукамі нябоязна», – згадзіўся Мірон і трэснуў па кусту так, што ад яго паляцелі шматкі. Узялі з сабой арэхаў, падклалі агню і пайшлі. Чым глыбей уваходзілі ў лес, тым часцей сустракаліся сухія ўзгоркі. На вышэйшых пясчаных месцах рос хваёвы бор, на ніжэйшых – гушчар з ельніку, алешніку, бярозы, рознага хмызняку. Часам трапляліся прыгожыя лугавінкі з ліставымі дрэвамі – дуб, граб, ліпа. «Ідём да тых дубоў», – сказаў Мірон. «Можа, знойдзем леташніх жалудоў? Калі прыйдзе бяда, яны спатрэбяцца». «Ды і без бяды кавы добра будзе папіць», – адказаў Віктар. «Трэба толькі мець начынне і цукар». Калі падышлі да дубоў,
то ўбачылі, што там нехта перад імі ўжо гаспадарыў. Зямля была перакапаная, віднелася шмат слядоў, а жолуда аніводнага. Але дзіўней за ўсё было тое, што сляды здаваліся свежымі. «Хто б гэта мог быць?» – задуменна сказаў Мірон. «Дзікі!» – упэўнена сказаў Віктар, разглядаючы сляды. «Невядома, ці радавацца, ці шкадаваць, што знайшліся такія суседзі», – прамовіў Мірон. Віктар чамусьці памахаў сваёй дубінай. «Добра было б здабыць дзіка, але, кажуць, звер вельмі небяспечны. Калі разлуецца, дык нават добрая зброя не паможа». У гэты момант збоку нешта затрашчала. Хлопцы ўздрыгануліся і мацней сціснулі свае дубіны. З-за ламачча паказаўся дзік. Здавалася, увесь ён складаўся толькі з адной страшэннай галавы. Ні зада, ні кароткіх ног не было відаць. Але ж бурая галава з чаціністым хібам, натапыранымі вушамі, бялізнымі ікламі і маленькімі злоснымі вочкамі была жудаснай. «Не рухайся!» – прашаптаў Віктар. Дзік спыніўся, задраў свой лыч, панюхаў паветра, глуха рохнуў і завярнуўся назад. «Ну і страшыдла!» – прамовіў Мірон. «Яго не толькі дубіна, але і гармата не возьме. Ліха з імі, з гэтымі суседзямі». «Крыўдна ўсё ж», – пашкадаваў Віктар. «Гэткі выпадак, а ты стой ды глядзі, як дурань». Пайшлі далей. У густым ельніку пачулі зусім блізка моцны лопат крылаў. Здавалася, нейкая вялізная птушка заблыталася ў галінах і не можа адтуль выбіцца. Зірнулі ў той бок і сапраўды заўважылі вялікага чорнага птаха. Ляцеў ён так нізка і так нязграбна махаў крыламі, што здавалася, яго было зусім лёгка злавіць рукамі. «Хапай яго!» – кінуўся наперад Мірон. Але Віктар не зварухнуўся. «Дарэмна. Гэта табе так здаецца. Глушэц заўсёды так лятае ў ельніку, але ніхто яшчэ не лавіў яго рукамі». «У такім разе хадзі сюды!» – крыкнуў Мірон. «Я табе пакажу нешта другое». Калі Віктар выбраўся на купчастую балоцістую палянку, дык убачыў, што Мірон схіліўся над журавінамі. «Пакаштуй, якія яны смачныя, салодкія пасля зімы», – сказаў Мірон. «Шкада толькі, што гэтыя лясныя жыхары ўжо ласаваліся тут, і нам мала пакінулі». З вялікай ахвоты падмацаваліся хлопцы ягадамі, ды назбіралі яшчэ ў шапку. «Нічога, жыць можна», – з задавальненнем сказаў Віктар. «Але ўсё ж такі мушу сказаць, што ўвесь час адчуваю сябе галодным, і ў роце, ў жываце неяк нядобра. Хоць бы кавалак хлеба ці якога-небудзь варыва. Зусім іншая была б справа». «Спачатку сырому зайцу быў рады, а цяпер ужо сапраўднага абеду захацеў», – засмяяўся Мірон. «У нашым становішчы трэба разважаць інакш, абы чым толькі падтрымліваць сябе. І галоўнае, каб разнастайная была страва. Вось чаму і журавіны вельмі карысныя. Гэта, брат, пладавіна, а ў ёй ёсць жалеза, вугляводы, вітаміны». З поўнай шапкай журавін яны не хацелі ісці далей у лес. Далі круг і накіраваліся назад. У адным месцы ўбачылі вялікую змяю. Яна ляжала, скруціўшыся на пяньку, і грэлася на сонейку. Галаву яна вытыркала ўверх і млява варушылася. Віктар мігам падскочыў і забіў яе дубінаю. «Ну і гадзіна», – сказаў ён і пакратыў змяю нагой. «Мусіць, з метр будзе». Яны пасунуліся былі далей, але хутка Мірон прыпыніўся. «Слухай», – сказаў ён, – «у нашым становішчы шкада пакідаць здабычу, якая б яна не была. Ці нельга будзе як-небудзь скарыстаць і гэтую?» «Ды што ж ты з яе зробіш?» – засмяяўся Віктар. «Не ведаю яшчэ, але ў нашай бядняцкай гаспадарцы ўсё можа спатрэбіцца. Здымем з яе скуру». «Хіба зрабіць з яе чучала для нашага тэхнікума? Экземпляр добры», – згадзіўся Віктар. Агідная была справа, але праз некалькі мінут скура была здзёртая.
На зямлі застаўся голы брыдкі скрутак, а Віктар закінуў сабе на плечы скуру кішку. Ціха ішлі яны па лесе, пільна прыглядаючыся навокал. За гэты невялікі час, як яны апынуліся на востраве, прырода значна змянілася. Лісце на дрэвах загусцелася, трава паднялася. Здавалася, і птушак больш стала. Мацней разлягаліся па лесе іх галасы. Вось пінькае лілавагрудная зябка, вось заліваецца чорны дрозд, свішча жоўтая івалга, стукаюць дзятлы. Заварушыліся розныя казюлькі, а ў цяньку ўжо пачуўся непрыемны звон камароў. Сям-там пераскакваюць з дрэва на дрэва вавёркі. «Вось каб яшчэ арэхаў знайсці», – прамовіў Мірон. «Разласаваўся», – усміхнуўся Віктар. «Не на кожным кроку гэта здараецца, брат ты мой. Нават каб і знайшлі такое самае дупло, дык гэта зусім не значыць, што там абавязкова будуць арэхі. Маглі вавёркі з'есці за зіму». Тут па дрэве шмыгнула нейкая новая жывёліна, крыху падобная да вавёркі, толькі танчэйшая і даўжэйшая за яе. Колер скуры руды з белымі плямамі. Мірон няўважліва зірнуў на яе і прамовіў: «Гэта не вавёрка?» «Тсс!» – шапнуў Віктар і прытрымаў рукою Мірона. «Гэта гарнастай». «Няўжо ж ён такі нікчэмны?» – здзівіўся Мірон. «Зімою ён белы, а цяпер якраз змяняе зімовае адзенне на летняе. Самая галоўная яго адзнака – канец хваста, які заўсёды бывае чорным». Гарнастай тым часам знік з вачэй. Мірон зняважліва паціснуў плячыма. «А я думаў, гарнастай немаведама што такое. Раней жа ніхто не меў права насіць гарнастаевыя футры, апрача цароў ды князёў. Я думаю, каб цары прысвоілі сабе таксама выключнае права на лапці, тады і лапці лічыліся б найбагацейшай і самай моднай рэччу», – усміхнуўся Віктар. Праз некаторы час натрапілі на вожыка. Убачыўшы небяспеку, небарака зараз жа скруціўся ў клубок. Хлопцы падышлі да яго і пачалі меркаваць, што з ім рабіць. Каб былі дома, то ўзялі б яго жывым, на пацеху. А тут што з ім будзеш рабіць? Есці мусіць яго нельга, разважаў Віктар. А трэ было б і яго як-небудзь скарыстаць, напружана думаў Мірон. Могуць, напрыклад, спатрэбіцца ягоныя іглы ў якой-небудзь справе. А ведаеш што? Схапіўся Віктар. Калі ўзяць яго скуру да абкруціць ёю канец нашай дубіны, дык будзе такая булава, што з ёю хоць на мядзведзя ідзі. Вось бачыш? Але ж як шкада забіваць гэтае мілае стварэнне, уздыхнуў Віктар. Аднак прыйшлося забіць. Да журавін і змяінай скуры далучыўся вожык. З гэтай здабычы яны вярнуліся дадому. Было яшчэ рана, не пазней за поўдзень. Часу заставалася досыць для гаспадарскай працы. Паведалі рыбай, арэхамі і журавінамі. Скуру змяі павесілі сушыцца, а з вожыка пачалі рабіць булаву. Але ж і папакутвалі, пакуль знялі з яго скуру сваім нажом. Скрывавілі ўсе 4 рукі, затое булава выйшла на славу. Толькі Мірон усумніўся ў ёй. «Супраць чалавека, – сказаў ён, – лепшай і не трэба. А што ты зробіш са зверам? Для яго гэтай іглы нішто». «А ўсё ж такі лепш, як голая дубіна», – цешыўся Віктар. Цяпер, калі непасрэдная пагроза голаду адсунулася, яны мацней адчулі недахоп адной дробязі – пасудзіны ці якога чарапка для вады. Увесь час ім прыходзілася піць жменямі, а калі вада спала, то зусім дрэнна зрабілася. Часам да чыстай вады нельга было даступіцца так, каб дастаць яе абедзвюма рукамі, і даводзілася піць брудную. «Гэткае глупства ды так перашкаджае», – злаваў Віктар. «Пойдзем шукаць гліны, можа, злепім які чарапок». «Хадзем на рыбу і па дарозе пашукаем», – згадзіўся Мірон.
Да захаду сонца застаецца яшчэ гадзін з 5. Але не так лёгка было знайсці гліну, як гэта здавалася. То пяскі, то балота, а гліны ні знаку. Всё далей і далей зварочвалі яны ў бок. Падыходзячы да аднаго балотца, здалёк заўважылі, што на беразе яго нехта капошыцца. Хлопцы прыпыніліся і пачалі ціхенька красціся. Але чым больш набліжаліся, тым болей дзівіліся. Гэты нехта не быў падобны ні на звера, ні на птушку. Проста штосьці круглае круцілася на месцы, станавілася рубам. «Чарапаха!» – прашаптаў Віктар. Хлопцы спыніліся і пачалі наглядаць за ёй. Чарапаха была велічынёй з шапку. Яна неяк смешна і нязграбна прыстасоўвалася, каб хвастом выкапаць у зямлі ямку. І была так занята сваёю справай, што нічога не заўважала навакол. Хлопцы падпаўзлі зусім блізка. «Што яна робіць?» – прашаптаў Мірон. «Ямку капае, каб пакласці туды яечкі», – шэптам адказаў Віктар. «Ці не пачакаць, пакуль яна паложыць? Кажуць, яе яечкі вельмі смачныя». «Можа, яны і сапраўды смачныя», – сказаў Віктар. «Але і яна не дурная. Яна ўмее зрабіць так, каб такія ласуны, як ты, іх не елі». «Якім чынам?» «Вельмі проста. Палажыўшы яйкі, яна мочыць іх нечым вельмі непрыемным». «Не можа быць. Хто табе казаў?» «У кніжцы чытаў». «Тады ўперад, на чарапаху!» – крыкнуў Мірон. Хлопцы выскачылі і схапілі бездапаможную жывёліну. Бедная чарапаха схавалася ў свой панцыр. «Як жа да яе даступіцца?» – казаў Віктар, варочаючы яе ў руках. «Прыйдзецца праз дзірку закалоць». З жалем выканалі яны гэты непрыемны абавязак. «Я думаю, не трэба нам цяпер далей ісці», – сказаў Мірон. «Адразу маем і вячэру, і пасудзіну». Вярнуліся дадому. Нялёгка было выцягнуць чарапаху з яе панцыра, але вячэру на гэты раз хлопцы мелі выключную. Пасудзіну таксама атрымалі добрую, толькі крыху перашкаджаў ніжні з чэрава панцыр. Аднак Мірон лічыў, што гэта нават і лепш. Набіраць ваду і піць не перашкаджае, а разам з гэтым маем міску з накрыўкай. «А ці нельга будзе ў ёй гатаваць ваду?» – запытаўся Віктар. «Вельмі хочацца якога-небудзь чаю ці юшкі». «Мусіць, нельга, бо яна рагавая і павінна смаліцца». «Пачакай», – схамянуўся Мірон. «Мы ж можам мець чай, нават салодкі». «Адкуль? Ды сок бярозавы». «І як гэта нам раней у галаву не прыйшло?» – пляскнуў сябе па лбе Віктар. «Нават з бяросты можна было зрабіць пасудзіну для вады. Ах, мы дурныя!» «Гэта ўжо такі закон чалавечага развіцця», – важна сказаў Мірон. «Спачатку ўся ўвага аддаецца на самыя галоўныя, першачарговыя патрэбы, а потым ужо чалавек можа падумаць і пра іншае». Сонца схілялася на захад. «Пойдзем, паставім на ноч нашу чарапаху, каб заўтра мець чай», – сказаў Мірон. Пайшлі, выкалупалі ў бярозе дзірку. Але як падставіць сваю пасудзіну, калі яна з накрыўкай? Мірон уціснуў у дзірку галінку, а другі канец прысунуў у чарапаху. «Хоць і марудна пойдзе, і прападзе частка соку, але да раніцы набярэцца», – сказаў ён. Над галавой іх нехта ціхенька праляцеў і ўчапіўся за суседнюю бярозу. «Што гэта такое?» – здзівіўся Мірон. «Ні птушка, ні кажан, ні вавёрка. Здаецца, поўсць нейкага шызага колеру. Ну, спец, растлумач». Жывёла нязграбна поркалася ў вілаваціні бярозы. Віктар прыгледзеўся. «Гэта ляцяга, або лятучая вавёрка», – сказаў ён нарэшце, хоць яна значна адрозніваецца ад вавёркі. Удзень яна звычайна сядзіць у сваім гняздзе. «Колькі тут рознага звяр'я, якога нават і не ведаеш», – паціснуў плячыма Мірон. «Каб гэты дзікі кут не быў добрым прытулкам для звяроў, – сказаў Віктар,
Тады і нам не прыйшлося б тут сядзець. Чаму так? Вельмі проста. Калі тут многа звяроў, значыць, рэдка бываюць людзі. Значыць, дабрацца сюды цяжка. А таксама і выбрацца, дадаў Віктар. Крэк-крэк! Пачуўся недзе голас драча. І ён тут, здзівіўся Мірон. Да гэтага часу я чуў яго толькі ў жыце. Гэта мусіць падарожны, аўтарытэтна сказаў Віктар. Відаць, толькі што прыйшоў з Афрыкі. Як гэта прыйшоў? Здзівіўся Мірон. Ды прыпёр пехатою і ўсё. З Афрыкі? Але? Мірон зарагатаў. Ты не рахачы, я кажу сур'ёзна. Сам у кнізе чытаў. Яны дрэнна лятаюць і не любяць ляцець. Таму лічаць за лепшае ісці, і тады толькі падымаюцца, калі на дарозе вада ці іншая перашкода. Мірон павінен быў паверыць, але доўга яшчэ смяяўся з гэтага дзіўнага пешахода. Усё было б нішто, казаў Віктар, калі яны паляглі ў сваёй будцы. Але накрыцца няма чым. Уначы халаднавата бывае. Затое гэта прымушае вылазіць і падтрымліваць агонь, адказаў Мірон. А іначай ён калі-небудзь можа і загаснуць. Глава 9. Салодкі чай. Лекцыі Мірона. Важныя пані. Драпежнік на рыбалцы. Арэна для бойкі. І змяя спатрэбілася. Байцы у палоне. Раніцою пайшлі па чай. Чарапашына была поўная, нават праз верх палілося. З якой прыемнасцю выпілі свежага салодкага соку. Адразу, здаецца, адчуў сябе мацней, заўважыў Віктар. Яно так і павінна быць, сказаў Мірон. Тут ёсць цукар, які карыснейшы за мяса. Яго якраз і не хапала для нашых арганізмаў. Цукар падтрымлівае нервовую сістэму і асабліва карысны пры разумовай працы. Во, гэта дарэчы, перакруціўся на адной назе Віктар. Я ўжо адчуваю сябе больш разумным і гатоў зараз жа распачыць культ-работу сярод тутэйшых жыхароў, зайцоў, божыкаў, чарапах. Па тваёй балбатні не відаць, каб ты зрабіўся больш разумным, упікнуў Мірон, але Віктар не пакрыўдзіўся. Паставілі чарапашыну на месца і накіраваліся да сваёй рыбнай гаспадаркі. Дарога была знаёмая, ішла галоўным чынам уздоўж берага, звяроў тут хлопцы не чакалі, таму маглі больш увагі звярнуць на некаторыя цікавыя расліны, якіх да гэтага часу не заўважалі. Прыйшоў чарод Мірону паказаць свае веды. Ужо праз 100 крокаў Віктар зацікавіўся высокай хвояй, шаратаватую гладкай карою і шызымі ігламі. «Што гэта такое?» – запытаўся ён. «Здаецца, ні сасна, ні елка». «Ельніца», – адказаў Мірон. «Бачыш, іглы больш сціснутыя, а знізу во якія 2 сінявата-белыя палоскі. Шышкі падобныя да яловых, але больш тупыя». «Дык яны ж растуць у Сібіры», – здзівіўся Віктар. «А вось бачыш, ёсць і ў нас. А сібірская ельніца і росту меншага, і іглы, і шышкі на палову меншыя». Мірон быў задаволены, што выявіў столькі ведаў, але праз некаторы час ён апынуўся ў досыць непрыемным становішчы. Яны натрапілі на невялікае дрэва з нейкім дзіўным лісцем. Не то хваёвыя іглы, не то звычайныя вузкія лісцікі. 2 паловы ліста складалі нібы жалабок, а каля ліставой пазухі былі прычэплены шурпатыя галачкі. «А гэта якое дрэва? Хваёвае ці ліставое?» – запытаўся Віктар, упэўнены, што Мірон ведае. Мірон пачаў яго разглядаць, але не мог прыпомніць. Гэта, мармытаў ён і напружваў памяць. «Эх ты, спец!» – насмешліва сказаў Віктар. «Ціс!» – выпаліў Мірон. «Ведаю. Паўднёвая расліна, але належыць да хваёвых. Лісце атрутнае. Само дрэва вельмі моцнае, вось з чаго нам трэба было б зрабіць лук. Не ведаю, як тут, а ў іншых месцах ціс можа жыць 2000 гадоў.
Ого, крыкнуў Віктар, і заўсёды такі маленькі? У іншых месцах вырастае нішто сабе, але наогул дрэва невялікае. Тут яно вельмі рэдка сустракаецца. Бывае яшчэ ў Белавежскай пушчы, а далей на ўсход няма. Малайчына, вытрымаў экзамен, пляснуў яго Віктар па плячы. Праз некаторы час звярнулі ўвагу яшчэ на адно невялікае хваёвае дрэва з маленькімі зялёненькімі ігламі, якія раслі паасобнымі мяцёлкамі. Віктар зацікавіўся ім. Глянь, здаецца, нібы іглы ўсе маладыя, толькі што пачынаюць расці. Так яно і ёсць. Гэта лістоўніца. Яна на зіму скідвае свае іглы. Якая яна нікчэмная. Яна любіць горную камяністую глебу, але ў некаторых месцах і ў нас добра расце. Яе часта ў нас штучна разводзяць. Потым Мірон спыніўся каля травы з зубчастым складаным лісцем. На верхавіне сцябла парасонам сабраліся пучкі, гатовыя распусціцца ў кветкі. Раю заўважыць гэту расліну, са смехам сказаў Мірон. Табе яна можа спатрэбіцца. Чаму ж так мне? А вось, калі пачнеш гарачыцца занадта, дык зробім адвар з кораня, каб супакоіць нервы. Гэта валяр'ян. Глядзі, брат, каб табе не спатрэбілася. А я абыдуся, адказаў Віктар. Каб назбіраць болей, то можна было б і скарыстаць. У аптэках ахвотна бяруць. Ды і наогул цяпер у нас усюды купляюць лекавыя расліны. У такім разе пачнём збіраць. Вось прыгледзімся спачатку, што яшчэ можна тут знайсці. І ён больш пільна пачаў прыглядацца навакол. Але не на кожным кроку растуць лекавыя расліны. Да таго ж, было яшчэ рана, не ўсе расліны распусціліся як след, яшчэ менш цвілі. Таму асабліва кінулася ў вочы, калі праз некаторы час яны заўважылі на спадзе пад аховай дрэў купку не то травы, не то кустоў з вялікімі прыгожымі залаціста-жоўтымі кветкамі. Падышоўшы бліжэй, хлопцы ўбачылі, што некаторыя сцяблы дасягаюць 2 метраў вышыні. Лісце было прадаўгаватае, тоўстае, нібы тлустае. Ад кветак ішоў моцны пах. Всё гэта рабіла ўражанне, нібы расліна гэтая з'яўляецца тут нейкім госцем. А гэтая штука досыць цікавая, прамовіў Віктар і пачаў кратаць кветкі і лісце. Нібы нейкія там фікусы ці рададэнддраны, ліха іх ведае, што часам трымаюць у пакоях, у гаршках. Ды і пах такі, што можна адурэць. Мірон жа, здавалася, глядзеў на расліну з нейкім хваляваннем. Так, сказаў ён нарэшце, гэта азалія, або, як кажуць у народзе, божае дрэўца. Чытаў пра яе і нават дзівіўся, чаму гэта яе так паважаюць. Наш прафесар Адамаў нават спецыяльна ездзіў у нейкі кут Беларусі, каб паглядзець на яе і даследаваць. Апісаў падрабязна, і якія суседзі каля яе растуць, і якое дрэва, і якім клінам яна размясцілася, і які каменьчык знаходзіцца пад ёй. А ўрэшце узняў хадайніцтва, каб агарадзіць і абараніць яе. Ай-яй-яй, жартаўліва здзівіўся Віктар. Не палохай ты мяне, а то я і не ведаю, як трымаць сабе перад гэткай асобай. Хоць і досыць добрыя кветкі, але ж увагі ўжо занадта. Тлумачыцца гэта тым, што яна рэдкі госць з цёплых краін і расце ў нас, як бачыш, сама ў грунце. Хай сабе сама і расце. Чаго ж з ёю так цацкацца? Ці можа якая асаблівая карысць ёсць ад яе? Кажуць, што надзвычайна памагае ад каросты. Вада і мыла яшчэ лепш дапамагаюць. Акрамя таго, у ёй ёсць нейкі наркатычны матэрыял. Калі пад'есці мёду, сабранага пчоламі з гэтых кветак, дык можна аглухнуць і ашалець. Дык вось чаму гэта божае дрэўца? Завошта ж тады яго шанаваць? Абурыўся Віктар. Трэба за гэта нішчыць, а не шанаваць. Не бойся, яна ў нас вельмі рэдкая. Звычайна расце ў Крыме, вакол Чорнага мора ды ў паўднёвай Еўропе, і нікому там не перашкаджае.
Яе нават спецыяльна садзіць у садзе, бо яна раней за ўсіх цвіце. Яна цвіце нават раней, як распусціць сваё лісце. Кажуць, што яе 150 год назад завезлі ў Европу з Китая. Вось якая цаца, засмяяўся Віктор. Ну, хай сабе расце на здароўе. Хадзем, а то яшчэ ашалееш. Нарэшце яны падышлі да сваёй сажалкі. Вада ў ёй значна спала, у некаторых месцах выступіла зямля. Пратока каля грэблі зрабілася зусім вузкай. Але ў розных месцах заставаліся яшчэ ямы з больш глыбокай вадой. Падышоўшы да адной з такіх ямін, хлопцы заўважылі, як у вадзе шмыгнула нешта цёмнае. Не паспелі прыгледзецца, як каля берага паказалася бліскучая цёмна-бурая круглая галава з белай плямай на носе. У роце незнаёмы злодзей трымаў рыбіну. «Выдра!» – крыкнуў Віктор, але галава схавалася раней, як ён скончыў гэтае слова. «Ах, паганая! Яна ўсю нашу рыбу зжарэ!» Тым болей, што яна часта адгрызае толькі спіну, а рэшту кідае. «Будзем тады лавіць яе разам з рыбай», – прапанаваў Мірон. «Ну не, брат, яна не такая дурная. Яе толькі ў пастку можна злавіць, да і тут трэба паставіць каля нары. А нара мае 2 выхады. Адзін наверх, а другі пад ваду. Аднаго разу 4 чалавекі па чарзе пільнавалі выдру 6 тыдняў і не маглі злавіць. У кожным разе трэба хоць прагнаць яе». Хлопцы раздзеліся і падрыхтавалі сваю сетку. «А можа, укусіць яшчэ гэты драпежнік?» – прамовіў Мірон. «Калі загнаць яе ў кут, то яна можа і кінуцца, а так не адважыцца». Калі хлопцы падышлі да сярэдзіны лужыны, дык убачылі, што на беразе сярод травы слізганула доўгае на каротенькіх ножках цела выдры. Спіна была цёмна-бурая, а спод святлейшы. «Эх, дабро ўцякае!» – з жалем сказаў Віктор. «Адна скура чаго варта. Рублёў 300 можна атрымаць». «Ого, а есці яе можна?» – запытаўся Мірон. «Можна, і нават мяса добрым лічыцца». «Пашукаем тады яе нару». «Нары, мусіць, тут і няма. Яна робіць яе каля вады, а гэтая вада выпадковая, часовая». «Шкада», – уздыхнуў Мірон. «Давай тады лавіць сваю ўласную рыбу». Уласнай рыбы налавілі лёгка. У дадатак яшчэ выцягнулі некалькі камякоў нейкага кісялю з чорнымі крупкамі. «Гэта жабіная ікра, толькі кашулю запаскудзіць», – сказаў Мірон з едлівасцю, адграбаючы гэты кісель. Ідучы назад, яны зайшлі ў лес пашукаць яшчэ журавін і ў адным кутку сярод густога ельніку знайшлі прытульную пляцоўку, пасярод якой было нацярушана шмат свежага пер'я. «Загінула ад драпежніка нейкая птушка», – прамовіў Мірон. Віктор агледзеў мясціну, перагледзеў пер'я то чорнае з белым, то стракатае і нарэшце сказаў: «Не, тут ніхто не загінуў. На гэтым месцы цецерукі збіраюцца такаваць, гуляюць, б'юцца. Гэтае пер'е і ёсць вынікі іхняй бойкі. Каб паляўнічыя знайшлі такое месца, яны зараз жа зрабілі б тут засаду. А можа, і нам зрабіць? А што ты зробіш з голымі рукамі? Цецярук асцярожны. Паляўнічыя з вечара робяць буданы і цярпліва чакаюць усю ноч. У іх стрэльбы. А мы што будзем рабіць? Рукамі іх не зловіш. А калі, напэўна, вядома, што яны на гэтым месцы будуць скакаць ды біцца, то можна ім петлі параскідваць. Гэта іншая справа. Варта падумаць». Усю дарогу яны меркавалі, з чаго зрабіць петлі. І нічога не маглі прыдумаць, апрача таго, што прыйдзецца ахвяраваць Віктараву споднюю кашулю. Але і тут была небяспека, што ахвяра можа быць бескарыснай. Для такіх петляў трэба калі не конскі волас, то прынамсі тонкі і моцны шпагат. Тонкія вяровачкі з старых трухлявых нітак будуць занадта слабыя, а з пасма ў кашулі зусім нягодныя. Так падышлі дадому і нічога не вырашылі.
Тут Мірон зірнуў на змяіную скуру, якая сушылася на галіне, раптам спыніўся і крыкнуў: «Вось хто нам дапаможа! Парэжам гэтую скуру на тоненькія паскі, і яны будуць не горшыя за валасінкі». «Праўда!» – падхапіў Віктар. «Цяпер я бачу, што ўсё на свеце можна абярнуць на карысць чалавека». Хутка згатавалі сабе абед і, не марудзячы, узяліся за змяіную скуру. Але зараз жа і апусцілі рукі. Ну як было парэзаць яе, ды яшчэ на тонкія пасачкі без нажа? Віктар ледзь не заплакаў. «Гэта ж вечная пакута!» – скардзіўся ён. «Усё ідзе добра. З кожнага становішча можна знайсці выхад, і ўсё можна абярнуць на сваю карысць. І на кожным кроку адна перашкода – нож. Які дурань трымае нож у торбе? Каб я ведаў гэта, дык сам палажыў бы сабе ў кішэню. Праз цябе уся пакута». «Чаго заскуголіў?» – грызнуўся Мірон. «Я сам заўсёды трымаю нож у кішэні. Але ж ці незвычайная справа, адрэзаўшы хлеб, палажыць разам з ім і нож? І я, каб ведаў, што праз цябе перакулімся, дык таксама ўзяў бы нож у кішэню. Ды і позна ўжо пра гэта казаць. Нічога не паможа. Лепш набяромся цярплівасці, ды пачнём калупаць, чым можна. Часу хапае». І пачалі калупаць. І з прашкай, і трэскай, і касцямі рыб, і вострым гузікам. А Віктар дадумаўся яшчэ распаліць сваю спрашку на агні, ды ёю смаліць. Усё разам, а больш за ўсё цярплівасць, пачало даваць вынікі. А першыя вынікі надалі бадзёрасці, упэўненасці і яшчэ раз цярплівасці. Спачатку яны разрэзалі змяіную скуру ўздоўж напалам, а тады ўжо кожны працаваў над сваёй паловай. 6 гадзін карпелі яны над гэтай працай і нарэшце зрабілі тое, што было ім патрэбна. «Гэта ж самыя дасканалыя сілы ў свеце», – цешыўся Віктар сваёй працы. Зараз жа і панеслі іх на месца. Цікава было папільнаваць, як пойдзе справа, але раздумаліся, што не варта пакутаваць усю ноч. «Дапамагчы справе мы нічым не можам», – казаў Віктар. «А спудзіць можам. Толькі каб устаць заўтра, як мага раней». Параскладвалі сілы сярод палянкі, замацавалі канцы, вярнуліся назад і паляглі спаць. Віктар прачнуўся апоўначы і чакаў раніцы каля вогнішча. Ледзь зашарэлася на ўсходзе, ён разбудзіў Мірона, яны ціхенька накіраваліся ў лес. Яшчэ здалёк пачуліся ў тым баку гоман, плясканне, балбатанне, нібы там сабраўся нейкі натоўп. Потым выразней пачуліся гукі: «Чуфы! Чуш! Чуфы! Чуш!» Хлопцы паўзлі наперад не дыхаючы, сэрцы іх калаціліся. Падпаўзлі, зірнулі. На палянцы білася некалькі пар цецерукоў, ды так, што толькі пер'е ляцела ва ўсе бакі. Асабліва вызначаўся стары такавік, чорны з белымі палосамі на крылах. Навакол, па галінах, сядзелі рабы і цяцёркі і глядзелі на гэтае спаборніцтва, якое адбывалася выключна дзеля іх. Яны крыкамі падбадзёрвалі байцоў, а тыя стараліся з усіх сіл, каб паказаць сябе перад красунямі. Всё гэта хлопцы заўважылі адным зіркам, а калі прыгледзеліся пільней, то ўбачылі, што ў двух цецерукоў ужо заблыталіся ногі, і яны бездапаможна бараніліся ад сваіх ворагаў. Вось зачапіўся і стары такавік, трывожна закрычаў, забіў крыламі і вырваўся. «Бяжым, каб і тыя не вырваліся», – шапнуў Віктар. Лопат крылаў аглушыў хлопцаў. Спалоханыя птушкі мігам зніклі, а ў руках таварышаў засталіся 2 добрыя цецерукі. Кіло па 2 вагою. Глава 10. Гаспадарка. Гліняная паэма. Старыя знаёмыя. Воўк. Палявалі на ліса, а забілі. Павелічэнне статка. Цяпер ужо спажывы было дні на 4.
Але зноў бяда. Як яе захаваць, каб не папсавалася? Давай склеп рабіць. Не то жартам, не то сур'ёзна сказаў Віктар. Галоўнае не ў склепе, а ў солі, адказаў Мірон. Тады давай сушыць на сонцы ды вэндзіць мяса, як гэта робяць іншыя ў такіх выпадках. Гэта было б добра, але як разрэзаць яго на тонкія лустачкі? Ну, тады давай будаваць клетку, сыпаў прапановы Віктар. Сцяміў Мірон. Гэта ўжо іншая рэч. І сапраўды, цецерукі былі жывыя, значыцца, лепш за ўсё было захоўваць іх жывымі. У такім разе, пакуль ёсць рыба, мы абодвух будзем гадаваць, сказаў Мірон. А дзеля гэтага зробім маленькі хлеўчык. Нават і не надта маленькі, бо можа і яшчэ завядзецца якая жывёліна, напрыклад, дзікае парася, заяц, медведзяня, карова, авечка, перадражніў Мірон. Як бы там ні было, а катушок будаваць трэба. Так парашылі хлопцы. І лепш за ўсё было прыбудаваць яго да шалаша. Тут яшчэ раслі кусты, з якіх можна было зрабіць зруб. Форма будынка залежала не ад будаўнікоў, ад таго парадку, у якім раслі кусты. Але гэта нічога не абыходзіла. У параўнанні з хатай пабудова катуха была ўжо лёгкай справай, і не болей як праз гадзіну ён быў гатовы. Найбольш сур'ёзным аказалася пытанне з дзвярыма. Рабіць і прыстасоўваць так, каб яны зачыняліся і адчыняліся, без нажа было цяжка і марудна. Дык і не трэба турбавацца, сказаў нарэшце Мірон. Пасадзім і запляцём іх зверху. Калі трэба будзе, распляцём і выцягнем. А што ты будзеш рабіць з большымі жывёламі, сур'ёзна сказаў Віктар. Мірон зірнуў на яго, не разумеючы, жартуе той ці не, і сказаў: ну, калі трапіцца цяля ці авечка, тады пабудуем хлеб з бярвенняў на завесах з замком. А чым карміць гэтых цецерукоў? Ды почкамі, маладым лісцем. Такім чынам у іх гаспадарцы завялася першая жывёла. Цяпер самым балючым пытаннем пасля нажа застаўся харшчок. Гэтулькі дзён яны не елі нічога гарачага, калі не лічыць рыбы і мяса. Не, трэба ісці шукаць гліны, рашуча сказаў Віктар. Гэта ж сорам не знайсці такога добра. Ты не кажы пра яе з такой знявагай, сказаў Мірон. Мы прывыклі так на яе глядзець толькі таму, што яе ў нас шмат, ды мы яе не выкарыстоўваем як належыць. На ёй можна развіць вытворчасць цэглы, чарапіцы, падземных труб. Хай замест драўляных дамоў усюды будуюць камяніцы. Хай замест саламяных і нават іржавых жалезных дахаў усюды будуць чарапічныя. Хай усюды будуць пракладзены трубы для вады, каналізацыі, асушкі зямлі, і тады ўбачыш, што такое гліна. Узялі на плечы свае дубіны і пайшлі. У Віктара аж рукі свярбелі, калі ён браў сваю вожыкаву булаву. Эх, каб трапіць на якога добрага ворага, казаў ён. Не надта рызыкуй, стрымліваў Мірон. Не думай, што твае калючкі небяспечныя для ўсіх. Бліжэйшыя месцы былі ім ужо знаёмы, таму яны накіраваліся глыбей у лес. Пасля змрочнага бору, бадай што аднолькавага ва ўсе поры года, яны выйшлі ў шырокую сонечную зялёную лагчыну. Трава тут ужо вырасла настолькі, што хоць касі яе. Бяроза, альха, арэшнік, крушына шамацілі сваімі лісцямі, як улетку. То тут, то там над імі ўзвышаліся дубы, ліпы або адзінокія сосны з шырокімі верхавінамі. Здавалася, і сонца тут грэе мацней, чым там, на беразе. Хоць нашы хлопцы і не думалі любавацца прыродай, але мімаволі спыніліся перад такім хараством і моўчкі пачалі азірацца. А праз некалькі хвілін пачулі, што ў кустах нехта папярхнуўся і закашляў. Сэрцы таварышаў моцна закалаціліся. Чалавек? Яны кінуліся ў той бок і выгналі лёгкую прыгожую казулю. Няўжо гэта яна кашляла? З крыўды спытаў Мірон. А то хто ж? Панура адказаў Віктар, нібы ён быў вінаваты ў гэтай памылцы. На некаторы час
Настрой хлопцаў быў сапсаваны. Доўга яны блыталіся па лесе, заглядалі ў кожны куток, спуджвалі сваіх знаёмых суседзяў. Зноў бачылі дзіка, і зноў пастараліся схавацца ад яго, хоць Віктар і гатоў быў уступіць з ім у бойку. Наогул я лічу, разважаў ён, што дарма кажуць і пішуць пра усялякія лясныя жахі. Вазьмі ты хоць гэтага дзіка, свіня і толькі, і нічога жудаснага няма, нават сам баіцца нас. Ты ж ведаеш, што і леў, і цігр ухіляюцца людзей, але ж ніхто не скажа, што яны не небяспечныя, даводзіў Мірон. Аднаго разу з кустоў выбегла і спынілася, задраўшы галаву, новая жывёла. Ці не сабака? Усцешыўся Мірон. Не, воўк, адказаў Віктар і мацней сціснуў сваю булаву. Воўк ляснуў зубамі і знік. Вось з гэтым дык мы маглі б справіцца са сваімі дубінамі, сказаў Віктар. Шкада, што ён не напаў на нас. Яны нападаюць толькі тады, калі іх шмат. Нарэшце хлопцы натрапілі на адзін абрыў, дзе з-пад пяску відаць была гліна. Накапалі яе і пайшлі назад. Па дарозе зацікавіліся адной нарой. Мусіць, лісіная, заўважыў Мірон. Мабыць, так, сказаў Віктар, прыглядаючыся да нары і слядоў, але штосьці яна крыху завялікая. Пашукаем навокал другіх выхадаў. І сапраўды, у розных месцах знайшлі яшчэ 3 выхады. Вернемся сюды і паспрабуем выкурыць яе дымам, прапанаваў Віктар. Адзін стане каля аднаго выхаду і будзе пільнаваць. Другі будзе выкурваць праз другі выхад, а рэшту завалім. Добра, згадзіўся Мірон. Аднеслі гліну і зараз жа вярнуліся да гэтага самага месца з агнём. Каля ніжэйшай, шырокай дзеры падрыхтавалі вогнішча. Для ліса пакінулі самы далёкі выхад, а рэшту засыпалі і запхалі ламаччам. Пачакай, сказаў Віктар. Трэба добра пашукаць, бо могуць яшчэ быць выхады. Тады ўся наша праца будзе дарэмнай. Пасля доўгага стараннага шукання сапраўды знайшоўся яшчэ адзін выхад. Ну, цяпер можна пачынаць, сказаў Віктар. Ты раскладай агонь, а я там буду пільнаваць. Мірон разгроб нару шырэй, глыбей, так, каб агонь быў пад верхнім пластом зямлі, і падпаліў. Калі разгарэлася, Мірон пачаў кідаць вільготнае старое лісце, трухлявае галлё. Густы дым распоўся каля нары, але, здавалася, зусім не ішоў у сярэдзіну. Што рабіць? Крыкнуў ён Віктару. Дым не ідзе ў нару. Нічога, адгукнуўся той. Частка яго трапляе. Дзьмухай. Мірон пачаў дзьмухаць. Справа пайшла лепш, і лепш гарэла, і дым уганяўся ў сярэдзіну. Віктар жа стаяў ля другога выхаду і напружана чакаў. На ліса ён пашкадаваў сваёй булавы і ўзяў Міронаву дубіну. Доўга цягнуўся час. Усё здавалася, што вось ужо нешта там варушыцца, але нікога не было. Не так ужо шмат часу прайшло, а хлопцам пачало здавацца, што яны стаяць тут немаведама колькі. Мірон нецярпліва пазіраў у Віктара ў бок. Тот усё стаяў з паднятай дубінай, нібы скамянелы. Рукі яго здранцвелі. Нарэшце, сапраўды заварушылася. Але Віктар ледзь не выпусціў дубіну з рук, калі ўбачыў замест лісінай галавы доўгую белую морду з 2 чорнымі палоскамі ўздоўж яе. Тырканулася морда раз, другі і зараз жа назад. Але вось каля яе з'явіўся маленькі дымок. Бедная жывёліна вымушана была вылазіць. Праўда, яна не бачыла ворага, бо Віктар стаяў ззаду, але ўсё ж роўна адчувала бяду. Віктар ужо здагадаўся, што гэта за звер, і супакоіўся. Гэтая нязграбная жывёліна не паспеў уцячы, як ліс. Жывёліна зрабіла пару крокаў наперад, паказалася спіна з шараватаю грубай поўсцю. Віктар апусціў дубіну раз, другі. Жаласна кугікнула жывёліна свіным голасам. «Гатова!» – крыкнуў Віктар. Мірон мігам падбег да яго. «Што гэта такое?» – вылупіў ён вочы. «Барсук!» – урачыста адказаў Віктар. «Але ж стой!
яшчэ нешта варушыцца. З нары вылазіла двое барсучанят, якія здурнелі ад дыму. Яны былі такія мілыя, пацешныя, што хлопцам і ў думку не прыйшло іх забіваць. Іх забралі жывымі. «Вось табе і яшчэ жывёла для гаспадаркі», – сказаў Віктар. «Я ж казаў, што трэба будаваць добры хлеў». «А есці іх можна?» – зараз жа запытаўся Мірон. «Ніхто не забараняе, але звычайна іх не ядуць. А скура каштоўная?» «Не вельмі, а за дарослага рублёў 5 атрымаць можна». «Тады і важдацца з ім не варта», – скрывіўся Мірон. «Але ж яны цікавыя і хутка асвойваюцца. Апрача таго, тлушч барсука вельмі дапамагае ад прастуды і ідзе для шмаравання ботаў, асабліва паляўнічых». Стары барсук меў каля паўметра даўжыні і важыў кілаграмаў з 30. Цяжка было цягнуць яго, а яшчэ цяжэй зняць скуру тымі прыладамі, якія былі ў хлопцаў. Але Мірон вельмі квапіўся на скуру, якая была б, дарэчы, у іхняй хаце. Ён настояў, каб зараз жа паспрабаваць зняць скуру. Праца была складаная. Доўга мучыліся яны і знялі не скуру, а нейкія лахманы. Забралі сваю здабычу і змораныя пацягнуліся да хаты. Барсучаняты вырываліся, нават кусаліся. «Ці можна будзе іх садзіць разам з цесюрукамі?» – казаў Віктар. «Для цесюрукоў зробім жэрдкі, а барсукі будуць па зямлі», – размеркаваў Мірон. «А гэтыя барсукі досыць цікавы народ», – расказваў дарогай Віктар. «Яны вельмі падобны да мядзведзяў, толькі меншыя і належаць да пароды куніц. Ён зусім не шкодны, жывіцца карэннямі, ягадамі, чарвякамі. На ўловы выходзіць уначы. Узімку спіць у сваёй нары, як мядзведзь. Вельмі любіць чыстату. Гэта часам выкарыстоўвае ліс. Забярэцца, калі няма гаспадара ў хату, і напаскудзіць там. Вернецца барсук, пачуе гэтую брыдоту, ды і выселіцца з сваёй хаты. Тады яе займае ліс». Дома размясцілі сваю жывёлу, павячэралі і паляглі спаць з пачуццём гаспадарскага задавальнення. У параўнанні з першым днём справы іх значна палепшыліся. «Для поўнага шчасця не хапае толькі нажа, гаршка, хлеба і солі», – казаў Мірон. «І махоркі», – дадаў Віктар. «А ты яшчэ не забыўся на гэтую брыдоту?» «Часам забываюся, але часам і цягне. Але нішто ўжо, цярпець можна. Напэўна, потым буду рады, што так здарылася». Глава 11. Барсукі падвялі. Не святыя гаршкі лепяць, а спрактыкаваныя. Новыя сродкі жыцця. На другі дзень, як толькі прачнуліся, зараз жа сунуліся ў хлеў паглядзець сваю жывёлу. Глянуў Віктар праз шчыліну і нічога не ўбачыў. «Нешта не відаць», – прамармытаў ён. Рассунуў галлё болей, зірнуў ва ўсе куты, няма нікога. Глянуў Мірон, таксама нічога не ўбачыў. Паглядзелі адзін на аднаго і рукамі развялі. Куды ж яны падзеліся? Хлеўчык жа цэлы. Агледзелі навокал усю будову і заўважылі каля зямлі досыць вялікую дзіру. «Гэта ж барсукі зрабілі!» – крыкнуў Мірон. «А за імі і цесюрукі паўсякалі. Як мы маглі гэтага не прадугледзець? Нават і ты, спец па заалогіі, не прадбачыў». Віктар стаяў, апусціўшы галаву, і сапраўды адчуваў сябе вінаватым. «І то праўда», – прамовіў ён. «Калі яны рыюць сабе норы, значыцца, маглі і нават павінны былі і тут прарыць. Але ў такой справе ніякіх спецыяльных ведаў не трэба. Ты сам мог гэта добра ведаць, але вось не падумаў». «Я ж казаў, што не трэба было важдацца з імі», – злосна адказаў Мірон. «Ніякай карысці ад іх няма. Трымаць іх для пацехі ў нашым становішчы зусім лішняе. А цяперака праз іх і цесюрукі ўцяклі. Вось табе і жывёлагадоўля». «А ўсё ж пра гэта ты і сам не думаў», – апраўдваўся Віктар. «Каб сказаў, зусім іншая была б справа.
Няма чаго вінаваціць другога, сам дапамагаў. Другі раз будзем разумнейшымі. Чакай цяпер другога разу. Паахкалі, павохкалі, ды дапамагчы справе нічым не маглі. А паколькі ў сажалцы хапала рыбы, то вялікай бяды пакуль што не было. Праз некалькі хвілін нават пачалі жартаваць. А другі раз для кожнай пароды жывёлы будзем рабіць асобныя, спецыяльныя прыстасавальныя памяшканні, суцяшаў Віктар. А пакуль што давай ляпіць гаршчок. А ты ведаеш, як ляпіць? Запытаўся Мірон з трывогай. Хто з нас калісьці не ляпіў? Бесклапотна адказаў Віктар. Нездарма кажуць, не святыя гаршкі лепяць. Тут не ляпіць, а круціць трэба, пахмура адказаў Мірон. Давай круціць усё роўна, ты, мусіць, добра ведаеш гэтую справу. Чаму ж так я? Здзівіўся Мірон. Ды ты ж сам, надоечы апяваў гліну, паэму дэкламаваў. Мірон паскроб патыліцу. Паэма паэмай, прамовіў ён. А як робяцца гаршкі, я не бачыў. Нейк не траплялася. Справа лічыцца такой простай, што я думаў, не варта спецыяльна наглядаць, вывучаць яе. Можа, ты часам бачыў? І я не бачыў, з камічнай мінай адказаў Віктар. Таксама не цікавіўся гэтай прымітыўнай прамысловасцю. Усе дзікуны ўмеюць гэта рабіць. Я нават недзе чытаў, што егіпцяне 4000 гадоў назад выдумалі нейкую прыладу для гэтай вытворчасці. Але я думаю, зляпіць абы-які гаршок можна і без усякай прылады. Паспрабуем, панура адказаў Мірон. Як ён цяпер шкадаваў, што не пацікавіўся гэтай справай. Яму таксама даводзілася чытаць, ён меў нават некаторыя тэарэтычныя веды. Але як узяцца за справу, не ведаў. Намачылі, размясілі гліну, пусцілі ў ход і сваю чарапаху для вады. І пачалі ляпіць, як гэта робяць маленькія дзеці. Маленькія, нязграбныя місачкі сяк-так яшчэ выходзілі. Але ім не гэта трэба было, а гаршчок, прынамсі, хоць на літр. Такую пасудзіну трэба было злепліваць з кавалкаў, а тады ўжо адразу было відаць, што ў злепленых месцах будзе шчарбіна. Стараліся хлопцы так, што аж пот капаў. Шмат разоў нанава камячылі свае гаршкі. Вось табе і не святыя гаршкі лепяць, злаваў Віктар. Выходзіць наадварот, якраз святым трэба быць у гэтай справе. Або дзікуном, дадаў Мірон. Нарэшце кожны з іх зляпіў па невялічкаму гаршку, але, глянуўшы на сваю працу, хлопцы толькі насамі паківалі. Яны адразу распаўзуцца, калі пачнуць сохнуць. А іх яшчэ трэба абпальваць, каб ужываць. Вось табе і прымітыўная вытворчасць, прамовіў Віктар. Не, відаць, не абысціся без ганчарнага кола, рашуча сказаў Мірон. Вось чаго захацеў. Колы, машыны. Якую-небудзь круцёлку абавязкова трэба прыдумаць, тады шчыльней зліпнуцца часткі гліны. Зараз я пашукаю што-небудзь. Праз некалькі хвілін Мірон прынёс досыць тоўсты круглы кавалак дрэва, абсмаліў, абскроб яго. Цяпер, сказаў ён, паставім гэтую штуку з тарчма. Ты будзеш круціць яе, а я зверху палажу камяк гліны. У кожным разе павінна выйсці нешта не горшае за гэтае чарап'ё. Падышлі бліжэй да вады, прыладзіліся. Было б нішто сабе, але канец хістаўся ад рук Віктара. Тады зрабілі вілкі, каб машына не хісталася. Нарэшце, пасля доўгай пакуты, нешта зрабілі. Але гэтае нешта вельмі мала нагадвала гаршчок. Што ён нязграбны, гэта не бяда, казаў майстар Мірон. Але сценкі надта тоўстыя, а гэта нядобра, патрэскаюцца. Давай яшчэ паспрабуем. У выніку ўсёй працы з'явіліся 2 сякія-такія гаршкі. З задавальненнем глядзелі хлопцы на свае вырабы, і яны пачалі ім здавацца нават нядрэннымі. Хоць на наш погляд гэтыя рэчы былі б зусім недарэчныя. Але задавальненне значна зменшылася, калі яны падумалі, што да канца яшчэ вельмі далёка. Сушыць іх трэба некалькі дзён, сказаў Мірон, бо трэба пачынаць з цёмнага,
вільготнага месца, а потым абпальваць некалькі дзён, таксама пачынаючы з лёгкага агню, нават дыму. Ды і то невядома, ці патрэскаюцца, бо гліны непадрыхтаваныя і не апрацаваныя як трэба. Працягнуў Віктар. У такім разе і не дачакаемся. Мусіць, мы тады ўжо дома будзем. Вада, бадай, ужо спала. Я не буду шкадаваць, калі не дачакаемся. А калі спатрэбіцца, мы самі будзем рады, што зрабілі. Рыбы на сёння хопіць, пойдзем пашукаем да яе яшчэ што-небудзь. Як звычайна, накіраваліся ў лес. Праз некаторы час знайшлі некалькі маладзенькіх грыбоў. Бач, якія прыгожыя сыраежкі, усцешыўся Віктар, сарваў і адразу з'еў корань. Смачныя, салодкія, цмокнуў ён. Нездарма іх завуць сыраежкамі. А яшчэ праз некалькі крокаў натрапілі хлопцы на лісічкі. Цёплае надвор'е, пачынаюць грыбы лезці, задаволена сказаў Мірон. Будзем мець падмацаванне замест цецерукоў. Перасеклі лес наўскасяк і выйшлі да таго месца, дзе яны ў першы дзень бачылі клін, што вытыркаўся ў возера. Цяпер з гэтага боку ўжо возера не было. «Суха ўжо!» – крыкнуў Віктар і пабег наперад. Пабег за ім і Мірон, але хутка пераканаліся, што да сухога месца яшчэ далёка. Тут была дрыгва, у якую і думаць нельга было совацца. А ўсё ж такі цяпер можна ўжо спадзявацца знайсці выхад, суцяшалі сябе хлопцы. Заўтра пойдзем шукаць. Тут Мірон звярнуў увагу на малады аер у балоце. «А вось і яшчэ страва», – сказаў ён, вырваў расліну, вылушчыў белы канец каля кораня і пачаў есці. «Праўда, ведаю, не раз еў», – крыкнуў Віктар і далучыўся да Мірона. «Здаецца, і сёе, і тое з'ясі», – разважалі хлопцы, калі ішлі назад. «А ўвесь час адчуваеш голад. Усё чагосьці не хапае». Пад вечар пачаўся дождж, вялікі, доўгі. Увесь час прыйшлося сядзець у будцы. Хоць і старанна была яна пабудавана і дагледжана, але ўсё роўна працякала. «Абавязкова спалю яе, калі будзем адыходзіць дадому», – злаваў Віктар. Зноў зрабілася нудна і сумна. Зноў нямілым стала ўсё навакол. Адна толькі ўцеха была. Заўтра яны канчаткова выберуцца з гэтага дзікага кута, бо вада ўжо спала. Глава 12. Зноў няўдалая спроба. Неспадзяваная сустрэча. Вожык дапамог. Апошняя рыба. Новая спроба. Нядоўгая радасць. У пастцы. Апошнія патугі. Побач са смерцю. Спалі дрэнна. Увесь час пільнавалі агонь, грэліся, сушыліся. Дождж перастаў на світанні, і хлопцы зараз жа пачалі рыхтавацца ў дарогу. Вялікую надзею яны мелі, што цяпер ужо выберуцца. Не можа быць, каб нідзе ніякай магчымасці не было. Калі спатрэбіцца, яны нават папаўзуць, як тады паўзлі ад возера. Так, або іначай, трэба нарэшце вырвацца. Перад адыходам Мірон кінуў у вогнішча усе назапашаныя дровы. Хай гараць, можа, яшчэ прыйдзецца назад вярнуцца. Ісці было вельмі непрыемна. Зямля мокрая, з дрэў капае вада. Закране першы, якую галіну, другі крычыць, што яго абліло. Абутак прамок адразу, а далей паступова прамакала і адзенне. Пайшлі тым самым шляхам, што і першы раз, навакол. Але самаадчуванне было нават горшым, як тады. Тады, прынамсі, адразу было відаць, што далей вада, значыць, і совацца няма чаго. А цяпер кожны раз прыходзілася лезці ў балота, спрабаваць ці нельга прайсці, і кожны раз вяртацца назад. Нават возера не было відаць. Перад ім распрасцёрлася вялікае балота, пакрытае рэдкім хмызняком і паасобнымі дрэвамі. Толькі часам блісне між зелянінай вада і зноў схаваецца. Яны прайшлі толькі палову свайго вострава, а змарыліся куды болей, як тады за ўвесь шлях. Да таго ж голад пачаў мучыць. Спачатку іх падтрымлівала надзея, што вось зараз яны выберуцца.
Але хутка надзея знікла. Нават Мірон не вытрымаў. Гэтак можна швэндацца тут усё сваё жыццё. Толькі цяпер я адчуў, які прыемны, прыгожы, прытульны быў наш куток. Будан, вогнішча, сказаў Віктар. Хадзем назад. Хадзем, згадзіўся Мірон. Усё роўна сёння не паспеем усяго абысці. Заўтра пачнём з гэтага месца. Калі вярнуліся назад, было пад вечар ужо. Жар ад вогнішча захаваўся, але ў запасе не было ні ламаччы, ні ежы. Хлопцы былі так стомлены, што ім не хацелася нават вырушыцца. Трэба было ісці па галлё, па рыбу. Але абодва згадзіліся лепш галадаваць, абы толькі адпачыць, бо і папярэднюю ноч яны амаль не спалі. Падсушыліся, выпілі чаю і зараз жа паляглі спаць. Прачнуліся на світанні, праспаўшы гадзін 11. Затое зноў адчувалі сябе бадзёрымі і вясёлымі, толькі голад даваў сябе знаць. Ускінулі на плечы свае дубіны і бягом памчаліся да сажалкі. Наперадзе шпарка бег Віктар, ззаду дыбаў Мірон. Беглі яны па дарозе, якую добра ведалі, таму нават не глядзелі вакол сябе. Вось кусты па беразе іх сажалкі, Віктар ужо абмінуў куст, але ў гэты момант адбылося нешта такое, чаго Мірон зусім уразумець не мог. Пачуўся крык, рэў, стук, і насустрач Мірону выскачыў бледны, бяззбройны Віктар. «Уцякай!» Паспеў ён толькі крыкнуць і паляцеў як страла. Мірон нават і сам не заўважыў, як ужо імчаў следам за Віктарам. Вецер свісцеў у вушах, галіны сцёбалі па твары, а яны ўсё ляцелі ды ляцелі. Азірнуўся быў Мірон назад, нічога не заўважыў, але не адставаў ад Віктара. Толькі каля вогнішча спыніўся Віктар і пачаў углядацца назад. «Што такое?» Задыхаўшыся, спытаўся Мірон. «Мядзведзь!» – коротка адказаў Віктар. Але як яны абодва не прыглядаліся, нікога не было відаць. «А можа, табе толькі здалося?» – насмешліва сказаў Мірон. «Добра здалося, калі я сам стукнуў яго па галаве», – адказаў Віктар сур'ёзна. Потым, прыгінаючыся, пачаў красціся наперад. Рушыў за ім і Мірон. Крокаў 50 пасунуліся яны і нічога не заўважылі. Тады толькі Віктар супакоіўся. «Я быў упэўнены, што мядзведзь за намі гоніцца», – прамовіў ён з палёгкай. «Ты раскажы ты толкам, у чым справа?» – нецярпліва запытаў Мірон. «А вось, калі я заскочыў за куст, дык трапіў акурат у лапы да мядзведзя. Сажалка высохла, засталося толькі балота, а ў ім бялела шмат рыбы. Вось мядзведзь і капашыўся там, падбіраў нашу рыбку. Мусіць, таму ён і не пачуў нас, што быў заняты гэтай справай. Я з разгону так і наляцеў на яго. Ён мігам выпрастаўся, стаў на задні лапы і павярнуўся да мяне. У бяспамяці я стукнуў сваёй булавой яму па мордзе. Ён зароў і ухапіўся лапамі за вочы. Відаць, я трапіў яму ў вока. Булава вывалілася з рук, і я паляцеў назад. Вось і ўсё». «Во як!» – сказаў Мірон. «Дык гэта не жарты?» «Добрыя жарты, трапіць мядзведзю ў лапы з адным толькі кіем». «А ведаеш што?» – засмяяўся Мірон. «Гэта ж вожык нас выратаваў. Калючкі папсавалі мядзведзю вока, вось яму і не было як гнацца за намі. А простым кіем ты не мог бы выбіць яму вока. Я ж табе казаў, падавай на маю булаву усіх звяроў, нават сланоў і кракадзілаў», – сказаў Віктар і ўзяўся ў бокі. «Ой, не хваліся, герой!» – паківаў яму пальцам Мірон. «Прыпомні, як ты збялелы, бяззбройны, ляцеў ад яго. А ты, Над, і не ведаў чаго, але таксама ляцеў». І абодва героі весела засмяяліся. Праз паўгадзіны пайшлі назад. Чым болей набліжаліся да сажалкі, тым болей напружваліся. 4 вокі пільна углядаліся ў кусты, 4 вухі не прапускалі аніводнага гуку. Кожны момант хлопцы гатовы былі
драпануць назад. Такім чынам падкраліся да самага берага і ўбачылі балотца з невялікімі лужынкамі, здохлую, паўжывую і жывую рыбу, сляды мядзведзя, а побач булаву. Ніякіх адзнак, што быў паблізу і сам мядзведзь, не было. Калі падышлі бліжэй ды паднялі дубіну, то заўважылі на ёй сляды зубоў. «Відаць, ад злосці кінуўся на дубіну», – заўважыў Віктар. «Калі за намі не пагнаўся, дык, пэўна, застаўся без вока». «Нажылі мы цяпер суседа ворага», – сказаў Мірон. «Дармо, ён сам цяпер будзе баяцца нас. Наконт гэтага можна быць спакойным. Наогул мядзведзь не нападае на чалавека, а на двух тым болей». Набралі хлопцы рыбы, колькі ўлезла, і накіраваліся дадому. «Апошняя рыба», – сумна сказаў Мірон. «Калі не выберамся заўтра-паслязаўтра, то дрэнная будзе справа». «А мы зараз жа пасля снедання пойдзем», – адказаў Віктар. Ён цяпер больш за ўсё цешыўся з сваёй булавы. «Гістарычная зброя», – казаў ён, – «нават са слядамі мядзведжых зубоў. У музей аддам яе». Дома не толькі добра паснедалі, але і назапасілі рыбы. Частку засмажылі, а частку падкурылі ды павесілі сушыцца. Заставалася яшчэ больш гадзіны да поўдня, калі яны рушылі ў дарогу. Хутка дайшлі да таго месца, дзе спыніліся учора, і зноў пачалі свой абход. І зноў пачалася тая самая пакута. Зноў пасоўваліся наперад у балота і зноў вярталіся назад. Нарэшце падышлі да таго месца, дзе першы раз яны далёка падаліся ў балота. «Апошняя надзея», – прамовіў Мірон. Энергічна і ўпэўнена пайшлі хлопцы наперад. Вось ужо і тое месца, дзе яны прымушаны былі павярнуць назад. Далей, дзе раней была вада, цяпер засталося толькі балота. «Смялей, смялей!» – падбадзёрвалі яны адзін аднаго. Чапляліся за дрэўцы, пераскаквалі з купіны на купінку, часам загразалі ў багавінне па пояс, памагалі адзін аднаму. Так яны ўсё пасоўваліся ды пасоўваліся наперад і нарэшце вылезлі на сухі бераг. Уздых вырваўся з грудзей, нібы яны з духаты выйшлі на свежае паветра. Вылезлі з гэтага праклятага балота, хутчэй да якой-небудзь вёскі, хлеба пакаштаваць бы. Яны павярнулі налева на поўдзень і шпарка пайшлі наперад. Лес здаваўся такім самым, як і на іх востраве. Мясцовасць нават была вышэйшай, што вельмі цешыла хлопцаў. Калі прайшлі кіламетры са два, то зноў уткнуліся ў балота. «Няўжо ж такое самае?» – з жахам сказаў Віктар. «Наўрад. Мясцовасць навокал іншая, вышэйшая», – абнадзеіў Мірон. Смела рушылі наперад, але хутка павінны былі вярнуцца. Прайшлі з паўкіламетра ўздоўж, зноў паспрабавалі, і зноў такая ж дрыгва. Сэрцы сціснуліся ў хлопцаў. Няўжо ж пачнецца тое самае? Сцяўшы зубы, кідаліся яны ва ўсе бакі і кожны раз павінны былі адыходзіць. Яны забыліся на зморанасць, на голад, напружвалі апошнія сілы, але дрыгва няўмольна прымушала іх паварочваць усё направа ды направа, пакуль ужо цямком не апынуліся яны на тым самым месцы, дзе выйшлі з балота. Віктар кінуўся на зямлю і прыціснуўся да яе тварам. Мірон стаяў, опусціўшы рукі, і нейкімі дурнымі вачыма глядзеў у адну кропку. «Выйсця няма. У пастцы», – прашаптаў ён нарэшце. «Відаць, загінуць прыйдзецца тут», – прастагнаў Віктар. Цямнела. Вечар быў цёплы, ціхі. Пяшчотныя гукі прыроды цешылі вуха, але нашыя хлопцы нічога гэтага не адчувалі, не заўважалі. Перш за ўсё ім вельмі хацелася адпачыць. Яны ж страцілі апошнія сілы у гэтым змаганні за вызваленне. Яны хацелі праляжаць тут усю ноч, каб назаўтра зноў паспрабаваць вырвацца. Але... «Слухай, Віктар», – прамовіў Мірон нейкім глухім голасам, – «мы павінны зараз жа вярнуцца назад.
бо іначай застанемся без агню. Віктор прыпадняўся, правёў рукою па лбе, страсянуўся і ўскочыў на ногі. «Ага», – сказаў ён, – «трэба змагацца». І яны моўчкі пайшлі назад у балота, уначы. Не будзем апісваць гэтую жудасную дарогу. Скажам толькі, што вярнуліся яны назад, нібы пастарэўшы на некалькі гадоў. Кожны з іх бачыў смерць, загразаў у багавінні па шыю. Правялі ў балоце гадзіны 4 і выратаваліся толькі таму, што адзін аднаму дапамагалі. Дацягнуліся да стаянкі бадай што непрытомнымі. Ледзь раздзьмухалі апошнія вугольшчыкі, распалілі вялікі агонь і паснулі каля яго. Не залазілі нават у сваю будку. Гэта была іхняя 10-я ноч на востраве. А ў сне яны бачылі кожны па-свойму свае хаты, сям'ю. Ім было так добра, утульна, цёпла, толькі з акна ці дзвярэй дзьмуў халодны вецер. Глава 13. Прымусовае чаканне. На пашы. Жаба-птушка. Хатні настрой. Чалавек. Спачатку ігрэў і сушыў агонь, а потым сонца. У сне яны паварочваліся да цяпла то адным, то другім бокам, пакуль не высахлі з усёй сваёй гразёю. Спалі вельмі доўга, аднаўляючы сілы. Першым прачнуўся Мірон і зараз жа кінуўся да вогнішча. Калі агонь зноў запалаў, Мірон сеў на зямлю, абхапіў рукамі свае худыя калені і задумаўся. Праз некаторы час усхапіўся Віктар, паглядзеў на Мірона з такім выглядам, нібы зусім не чакаў яго тут сустрэць, і пачаў чухацца так, што пыл пайшоў ад яго, нібы дым ад вогнішча. «А сёння я быў дома», – сказаў ён нарэшце. «І я таксама», – задуменна сказаў Мірон. «Сёння пачаліся ў нас заняткі. Сёння нашы бацькі зусім ужо устрывожыліся. Сёння пачнуць нас усюды шукаць, толькі не тут». «Можа, які сігнал можна даць?» – сказаў Віктар. «Каму ты дасі праз некалькі кіламетраў балот ды лясоў?» – адказаў Мірон. «Я думаю, нам варта перасяліцца на той востраў, дзе мы учора былі. Усё ж такі бліжэй да людзей. Адкуль ты ведаеш, што бліжэй? Можа, зусім наадварот. А тут, на беразе?» «На якім беразе?» – перапыніў Мірон. «Хіба ты не бачыш, што возера ў нас ужо няма? Вунь, куды яно адсунулася. І адтуль па балоце, напэўна, ніхто да нас не падыдзе. А з лесу таксама ніхто да нас праз балота не пройдзе. А мы нікога не будзем чакаць. Мы самі пойдзем, як падсохне. Можа, у ліпені і падсохне, але як дажыць да гэтага часу?» – пахмура казаў Віктар. «Дагэтуль было горш, і то пражылі. А там пойдуць грыбы, ягады. Падохнем ад гэткай ежы. Глянь, якія ўжо мы зрабіліся». Віктар паглядзеў на свае кастлявыя рукі. «А ты, брат, зусім на Дон Кіхота стаў падобны». Мірон уважліва паглядзеў на свайго таварыша і толькі цяпер заўважыў, як той змяніўся за гэты час. Не толькі шчокі, але і нос, рот, і нават вочы здаваліся не тымі. «А ты на Санча Панса зусім не падобны», – сказаў Мірон, усміхнуўшыся. «Давай тады паснедаем. Ёсць печаная рыба, ды сушанай можа хопіць на 2-3 дні. Ёсць яшчэ аер, бярозавы сок. А там зноў завядзем хатнюю жывёлу», – ужо весела падхапіў Віктар. Пасля снедання настрой у хлопцаў яшчэ больш палепшыўся. «Хадзем на паляванне», – крыкнуў Віктар. «Ды памыемся дзе-небудзь. А перасяліцца на той востраў пачакаем. Хай падсохне». Узялі свае дубіны і павольна накіраваліся ў лес. Цяпер, калі выявілася, што ім так ці іначай прыйдзецца тут сядзець некалькі дзён, хлопцы супакоіліся і маглі зноў накіраваць сваю ўвагу і энергію на авалоданне востравам. У адным кутку пад елкай знайшлі яшчэ некалькі апошніх журавін, у другім месцы паскублі маладога шчаўя.
а ў арэшніку знайшлі крыху леташніх арэхаў. Калі ўбачылі ліпу, Мірон спыніўся і сказаў: «А мы забыліся яшчэ на гэтую спажыву. Маладзенькае лісце ліпы не горш за салату». Пакаштаваў Віктар і застаўся вельмі задаволены. Гэта нават лепш за аер і шчаўе. Жыць можна, а ўлетку, мусіць, яшчэ больш усялякага дабра набярэцца. Раптам ён спыніўся і ўтаропіўся на верхавіну дрэва. Зірнуў Мірон і яшчэ больш здзівіўся. Там, высока над зямлёй, скакала жаба. Ярка-зялёная, з белым жыватом і 2 чорнымі з жоўтымі палоскамі па баках, яна мела лёгкі і жвавы выгляд і спрытна пераскаквала з галіны на галіну. «Як яна сюды забралася?» – спытаўся Мірон. «Да яна жыве на дрэве, як птушка», – адказаў Віктар. «Наогул, такіх жаб шмат па свеце. Ёсць у паўднёвай і сярэдняй Еўропе. Вось, як бачыш, сустрэлася і ў нас. Яна таксама жывіцца казюлькамі, як і птушка. А ікру адкладае на зямлі, у вадзе». Дык вось чаму людзі кажуць, што часам жабы нараджаюцца ў арэхах. А я лічыў гэта байкай, сказаў Мірон. Наогул, колькі цікавых рэчаў ёсць у нас у прыродзе, пра якія мы нічога не ведаем. Калі прыцісне бяда, можна будзе і жаб пакаштаваць. Не гэтых, а тых, што на зямлі. Трэба думаць, што рэч няшкодная. Калі трэба будзе, пакаштуем і жаб. Смешнай пакурлівасцю ўздыхнуў Мірон. Нічога больш спажыўнага на гэты раз не здабылі. Добра, што хоць крыху папасвіліся, казалі хлопцы, калі ішлі дадому. Сонца ўжо заходзіла, калі яны вярнуліся на сваю стаянку. Паправілі вогнішча. Агонь весела затрашчаў. Пасля ўчарашніх турбот іх дом здаваўся такім прытульным, родным, нібы яны тут і нарадзіліся. «Няма чаго дурыцца. Заўтра абавязкова пайду памыюся», – нездаволена бурчаў Мірон. «А ты як сабе хочаш». «Заўтра і я пайду», – са смехам адказаў Віктар. «Але вось што. Адной чарапахі для чаю мала. Трэба яшчэ пасудзіну зрабіць з бяросты». «Рэч добрая», – згадзіўся Мірон. Віктар адышоў да бярозы. І раптам ён закрычаў так, што рэха пакацілася па ўсім лесе. «Мірон! Што гэта такое?» Мірон ускочыў, нібы яго хто тыцнуў пад бок. Падбег да Віктара і ўбачыў, што той падымае з зямлі недакурак. «Што гэта такое?» – паўтарыў Віктар. «Недакурак», – спакойна адказаў Мірон. «Адкуль?» – зароў Віктар. Тут ужо і Мірон сцяміў, што справа сур'ёзная. «Пакажы», – прамовіў ён дрыжачым голасам. Недакурак быў сухі, свежы. Хлопцы пазіралі адзін на аднаго, як ачмурэлыя. «Можа, ты?» – шэптам запытаўся Віктар. «Ідзі ты к ліху!» – раззлаваўся Мірон. «Хутчэй ты сам. І не я, значыцца...» «Тут нядаўна быў чалавек», – скончыў Мірон. «І быў ён не пазней учарашняга дня, бо ў перадапошнюю ноч быў дождж, і недакурак пажаўцеў бы». «А я думаю, што сёння», – упэўнена адказаў Віктар. «Бо сёння я тут быў, і кожным разе такую незвычайную рэч заўважыў бы. Відаць, ён быў тут, калі нас не было, і падумаў, што нікога няма. Можа, ён і недалёка паспеў адысціся?» «Гэй, людзі! Сюды!» – загукалі хлопцы, што было сілы. Прыслухаліся. Ніхто не адгукаецца. Зноў пачалі крычаць, зноў прыслухаліся. Потым пабеглі наперад, нібы шалёныя, кідаліся ва ўсе бакі і крычалі датуль, пакуль не страцілі голас. Але ўсё было дарэмна. «Няма». «Пайшоў», – апусціў галаву Віктар. «А ён ведае дарогу». «Добра ўжо і тое, што сюды можна прайсці», – сказаў Мірон. «А калі можна прайсці, значыцца, можна і выйсці. Але як, калі не ведаеш, знайсці гэтую сцежку? Вядома, нялёгка. Затое мы пэўна ведаем, што яна ёсць, і гэта добра». Доўга абмяркоўвалі яны гэтае здарэнне. Нават заснуць не маглі.
вельмі шкадавалі, што чалавек не знайшоў іх. Але ж затое ў іх з'явілася надзея хутка выбрацца з гэтай пушчы. І калі нарэшце, здавалася, яны паснулі, Віктар раптам усхапіўся і штурхнуў Мірона ў бок. «Чаго ты?» – незадаволена буркнуў той. «Слухай», – трывожным шэптам пачаў Віктар. «А што, калі ён наўмысля не хацеў сустрэцца з намі? Ну, вот яшчэ што выдумаў. Спі, заўтра ўбачым». «Не, ты толькі падумай. Будка, вогнішча, чарапаха з сокам, розныя хатнія рэчы, а галоўнае – барсучыная скура ў будцы. Хіба можна падумаць, што нікога няма, га?» «А чаму ж не?» – адказаў Мірон, але ўжо так няўпэўнена. «Калі мы пойдзем, то пакінем жа і вогнішча, і будку, а чарапаху, а барсучыную скуру». Ну, ён мог на гэта не звярнуць увагі. Але ж ён, здаецца, стаяў і курыў тут. Довады Віктара пахіснулі і Мірона. Але як яны не меркавалі, растлумачыць гэты незразумелы факт ніяк не маглі. Ну хто мог хавацца ад іх і навошта? Так і паснулі у трывожным няведанні. Глава 14. Дарэмныя патугі. Паселішча баброў. Яшчэ адна няўдалая спроба. Недакурак варона на хвасце прынесла. Сонны заяц. Ледзь толькі ўзышло сонца, як хлопцы былі на нагах і спешна рушылі ў дарогу. Калі яны падышлі ўжо да балота, каб пераправіцца на другі востраў, Мірон прыпыніўся і сказаў: «А чаму мы так упэўнены, што чалавек прыходзіў з таго вострава? Ён жа мог прыйсці і непасрэдна на наш?» Віктар і сам здзівіўся, адкуль узялася ў іх гэтая ўпэўненасць. Тым болей, што чалавеку без ніякай патрэбы і карысці трэба было прабірацца і праз гэтае балота, у якім яны ледзь не загінулі. «Усё роўна трэба абследаваць абодва», – нарэшце сказаў Віктар. «Дык пачнём ужо з таго, які меней вядомы». Яны пільна прыглядаліся да балота, ці не відаць слядоў незнаёмага чалавека. Але сярод сваіх слядоў новых нельга было заўважыць. А можа, ён у другім месцы перайшоў? Прайшліся ў адзін, другі бок, але ніякіх слядоў не знайшлі. Як жа не хацелася ім зноў лезці ў гэтае абрыдлае балота. Адно што ў дзень ісці было куды лепш, як уначы. Апрача таго, заўважылі, што за апошнія суткі балота крыху пасушэла. «Відаць, паводка яшчэ не скончылася», – сказаў Мірон. «Вада ўсё падае. Гэта для нас добра». Перайшлі на той бераг і пайшлі ў абход, як і раней. Зноў пачалася цяжкая праца. Зноў у роспачы соваліся яны ва ўсе куткі і кожны раз без выніку адыходзілі назад. Вось абагнулі адзін бок, другі, а выйсця ніякага няма. Абышлі трэці бок і завярнуліся зноў назад. «Значыцца, чалавек прыходзіў не на гэты востраў, а на наш», – упэўнена сказаў Віктар. У кутку, адкуль хлопцы пачалі абследаванне апошняга, паўднёвага берага вострава, сярод дрэў і лазняку яны заўважылі ваду, нібы азярцо. Яны і раней бачылі яе, але палічылі, што сюды няма чаго совацца, і пайшлі далей, да месца сваёй пераправы. Цяпер жа зацікавіліся і гэтым месцам. Калі праціснуліся праз лазняк, убачылі крынічку, якая, відаць, выцякала з балота ў возера. Крыху далей крыніца была перагароджана нібы грэбляй, перад якой вада крыху затрымлівалася і стварала тое азярцо, што хлопцы бачылі з берага. Цяжка было распазнаць, ці прыродная гэта грэбля, ці зроблена людскімі рукамі. Праўда, два зламаныя дрэвы з галінамі, кучы ламачча ляжалі так, як чалавек не рабіў бы. Але з другога боку, цяжка было даць веры, што ўсё гэта навалілася тут выпадкова. Перад грэбляй з вады вытыркаліся 3 стажкі, нібы копы сена. Зноў жа нельга было даць веры,
каб такія стажкі стаялі выпадкова. Раптам каля грэблі плюхнуліся ў ваду 2-3 невялікія жывёліны, падобныя да выдры, якую хлопцы бачылі раней. «Бабры!» – крыкнуў Віктар. Гэтае з'явішча так зацікавіла хлопцаў, што яны забыліся і на голад, і на зморанасць, і на таемнага чалавека, і на сваё становішча. Столькі разоў яны чулі і чыталі пра гэтых рэдкіх, каштоўных і цікавых жывёл, якія захаваліся ў рэчках лясных раёнаў РСФСР і ў БССР. Столькі чулі пра іх паселішча, жыццё, і вось цяпер яны бачаць іх сваімі ўласнымі вачыма, ды яшчэ ў першабытных, прыродных умовах. «Дык вось як яны жывуць», – прамовіў Мірон. «Трэба будзе добра прыгледзецца да іх». «Абавязкова», – згадзіўся Віктар. «Варта спецыяльна дзеля гэтага застацца на адзін лішні дзень». Сёння было позна ўжо гэтым займацца. Надыходзіў вечар. Хлопцы даўно ўжо выйшлі з дому і трэба было спяшацца, каб не пагас агонь. Зірнулі мімаходзь на бабровае паселішча і пайшлі далей. Уся гэтая мясціна выдавалася зусім нягрузкая. Калі праціснуліся праз зараснік, то адразу выйшлі на ўзгорак, а за ім недалёка убачылі і сваю рыбную сажалку. «Вось табе і на!» – крыкнуў Віктар. «Навошта ж мы пакутавалі на балоце, калі тут усё такая добрая дарога?» У высахлай сажалцы відаць было шмат слядоў не толькі звяр'я, але і птушак. «Відаць, усе паласаваліся нашай рыбай», – заўважыў Мірон. Так скончыўся гэты дзень. Здавалася, ён быў такі самы цяжкі, няўдалы, безнадзейны, як і папярэдні. Але хлопцы неяк менш непакоіліся і не пакутавалі, як тады. Новыя падзеі адцягнулі іх увагу ад сумных думак. А на другі дзень доўга не маглі вырашыць, за што ўзяцца, ці дарогу шукаць, ці ісці паглядзець баброў. «Зразумей жа ты», – даводзіў Мірон, «што ад дарогі залежыць наша выратаванне. Нельга з-за цікавасці рызыкаваць жыццём. Калі будзем ведаць дарогу, тады заўсёды можам вярнуцца і спакойна заняцца нагляданнем. Я не кажу, каб абавязкова ісці дадому. Хай мы знойдзем хоць след чалавечага жылля і адтуль вернемся». Віктар жа даводзіў сваё. «Ну як жа ісці далей, калі побач такая цікавая рэч? Калі яшчэ вернемся, ды ці вернемся наогул, невядома. Можа, гэты след за 20 кіламетраў. Ці захочаш тады ты сам вяртацца назад? Я не спадзяюся на гэта». Доўга спрачаліся яны і нарэшце вырашылі кінуць жэрабя. Лёс вырашыў на карысць Віктара. Праз некаторы час яны былі каля бабровага паселішча. Спачатку уважліва агледзелі будоўлю. Адно з паваленых дрэў мела сантыметраў 40 таўшыні, другое крыху меней, а побач было шмат танчэйшых пнёў. «Няўжо ўсё гэта яны самі звалілі?» – дзівіўся Мірон. «А то хто ж? Глядзі, як падпілавалі». Усе пні былі завостраныя, нібы калы. Таксама былі завостраныя і канцы дрэў. Бабры пачыналі грызці навакол шырокай паласой, а потым усё вузей і вузей, пакуль дрэва не ламалася. «Няўжо яны па свайму жаданню валяць гэткае дрэва у той ці іншы бок?» – запытаўся Мірон. «Мусіць так, бо бачыш, няма ніводнага дрэва, паваленага ў другі бок». Тут яны заўважылі вялікую асіну, якая была падгрызена так, што, здавалася, яе можна было б заваліць пальцам. «Не!» – крыкнуў Віктар. «Хоць сам загіну, а падпільную, як яны будуць валіць гэтае дрэва». І сапраўды, справа была такая цікавая, што нават Мірон не хацеў ужо ісці адгэтуль. Здалёк грэбля здавалася абы як накіданай кучай, а зблізку выявілася, што ўнізе галлё шчыльна пераплецена, нават замазана зямлёй, і вада затрымлівалася як след. Такія самыя былі і іхнія хаткі. Ад зямлі у вадзе яны ўздымаліся не меней, як на рост чалавека. Верхнія пласты галля здаваліся наваленымі абы як, але чым глыбей, тым лепей яны былі апрацаваны,
пераплецены і замазаны. Бачыш, вунь пад вадой чарнеецца дзірка, тлумачыў Віктар. Гэта іхні ўваход. Такіх уваходаў некалькі, а самі яны жывуць на другім паверсе, куды вада не даходзіць. Значыцца, цяпер яны сядзяць у гэтых стажках? Цікава было б злавіць, каб паглядзець бліжэй. Не, брат, гэта нялёгкая справа. На тое ў іх ёсць некалькі выхадаў. А можна іх есці? А ты ўсё з харчовага пункту погляду разглядаеш, засмяяўся Віктар. Не чуў, каб іх елі. Не гэтым цікавіцца, а іх футрам ды яшчэ нейкай бабровай струёй. Кажуць, нейкія лекі. Яны уважліва разглядалі будоўлю, абышлі ўвесь участак і каля другога берага сярод зарасніку убачылі 4-ю хатку. Яна была пабудавана на карчы, і вада ледзь дакраналася да яе фундамента. Трэба было ступіць толькі крок з берага, каб апынуцца на версе гэтай хаткі. Хлопцы зараз жа і ўзлезлі на яе. Яны зусім не чакалі, што пабудова будзе такой моцнай. Яна лёгка вытрымала 2 чалавек. Цікава было думаць, што пад іх нагамі сядзяць бабры. Але Віктар выказаў думку, што мусіць яна пакінутая, бо на ёй ляжыць старое галлё, у той час, як на іншых ёсць свежае, нядаўна згрызенае. Яны кожны год рамантуюць свае хаты, казаў Віктар. Можа, цяпер зробім засаду, каб падпільнаваць іх. Знайшлі адпаведнае месца, сушэйшае і гусцейшае, схаваліся і пачалі чакаць. Прайшло з паўгадзіны, гадзіна, а бабры не паказваліся. Мусіць, яны напалохаліся нашага шастання, прашаптаў Віктар. Наогул, удзень яны не любяць выходзіць, а цяпер тым больш. У такім разе не варта болей і сядзець, падхапіўся Мірон. Лепш за гэты час пойдзем па сваёй справе. А сюды прыйдзем заўтра, ціхенька, каб іх не спужаць. Думка была слушная, і Віктар мусіў з ёю згадзіцца. Пайшлі далей вакол вострава. На гэты раз справа спрашчалася тым, што не трэба было абследаваць ні ўсходняга боку ад возера, ні заходняга ад другога вострава. Нават з паўночнага боку заставалася толькі палова, бо другую, як было вядома, таксама атачала возера. Заставаўся такім чынам толькі паўднёвы бок. За яго і ўзяліся. Але як ні стараліся, як ні соўваліся наперад, нідзе не маглі выйсці. Якім жа чынам той чалавек прабраўся, дзівіліся хлопцы. А можа, гэты недакурак якім-небудзь іншым спосабам трапіў сюды, выказаў думку Мірон. Можа, варона на хвасце прынесла, насмешліва сказаў Віктар. Чаго смяяцца, сур'ёзна адказаў Мірон. Калі ніякага іншага тлумачэння няма, дык можна падумаць, што якая-небудзь птушка несла ў сваё гняздо ды згубіла. І гэтае дапушчэнне зусім не горшае за тое, што вось нейкі чалавек чамусьці караскаўся праз балота, рызыкаваў жыццём, убачыў жыллё людзей, пастаяў, пакурыў і павалокся назад. Разважанні Мірона таксама мелі рацыю. Віктар зусім збянтэжыўся. Няўжо ж прыйдзецца ўсур'ёз згадзіцца, што гэты недакурак сапраўды варона на хвасце прынесла, сказаў ён. Я гэтага не кажу. Я толькі зазначаю, што і такое тлумачэнне не горшае за іншае. Так або іначай, а трэба рыхтавацца да жыцця тут, прынамсі, на некалькі тыдняў. Улетку, безумоўна, дзе-небудзь падсохне настолькі, каб выбрацца. Тады лепш рабіць складкі. За гэты час можна накідаць галля і дрэў гэтулькі, што па іх лёгка будзе прапаўсці. А гэта думка добрая, ажывіўся Мірон. Гэтак і пачнём рабіць. Нават можна ў баброў пазычаць дрэвы, бо самі мы не здолеем так іх сячы. План гэты спадабаўся абодвум і значна супакоіў іх. Гэткім чынам яны самі маглі дзейнічаць і набліжаць сваё выратаванне, а не сядзець, чакаючы, пакуль прырода зробіць ласку і падсушыць балота. Адной думкі аб такой магчымасці было досыць, каб энергія ў хлопцаў падвоілася. Віктар адразу ж загарэўся і пачаў марыць.
Калі мы кожны дзень будзем падкідаць галля, то можна зрабіць такую грэблю, што па ёй нават ехаць можна будзе. Не надта захапляйся, сказаў Мірон. Як толькі станеш, то твая грэбля праваліцца. А я стаять не буду. Абы толькі дакрануцца ногой. Не паспее Галіна паддацца, як нага моя пераскочыць далей. Разважанні былі слушныя. Хлопцы прыгадалі, як ім даводзілася перабягаць раку па тонкім лёдзе, як трашчаў пад нагамі і, напэўна, не вытрымаў бы чалавека, каб той спыніўся на месцы. Гэтаксама можна перабягаць па вадзе па дошках, хоць стаяць на іх нельга. Калі ўсё абгаварылі і цвёрда пастанавілі зараз жа прыняцца за работу, Мірон спыніўся, паківаў галавой і сказаў: «Ну і наплялі мы з табой глупства». «Якога? Каб хто накідаў нам галля зверху, то, можа, і сапраўды мы маглі б перабрацца па ім. А калі мы самі пачнём хадзіць туды і сюды ды насіць галлё, то ўсё і затопчам у балота пры першых кроках». «Ясна», – сказаў Віктар. «Цяпер буду фантазіраваць толькі тады, калі добра абдумаю пытанне». Яны ціха пайшлі на прасткі да сваёй хаты. Хоць думкі іх былі далёка адсюль, але па прывычцы яны пільна прыглядаліся да кожнага куста, да кожнага кутка, і пад адным кустом заўважылі нешта светла-шэрае. Угледзеліся? Заяц! Сядзіць сабе і глядзіць на іх, вылупіўшы вочы. Праўда, ветрык дзьмуў акурат з яго боку, так што ён мог іх і не ўчуць. Але ж затое бачыць павінен быў. «Мусіць спіць», – сказаў Віктар. «Паспрабуем падкрасціся». І яны пачалі красціся так ціха, што нават адзін аднаго не чулі. Толькі сэрца калацілася моцна-моцна. Крок за крокам пасоўваліся наперад. Вось ужо заяц відаць зусім выразна. Ляжыць на жываце, падкурчыў ногі, вушы натапырыў, а сам глядзіць хлопцам у вочы. Нават нейкі жах ахапіў таварышаў. Чым бліжэй, тым больш хваляваліся яны. Вядома, ён зараз ускочыць і ўцячэ, але заяц не рухаўся. Апошнія 5 крокаў для хлопцаў былі такімі пакутнымі, што нават бадзянне па балоце, як яны казалі потым, здавалася ім лягчэйшым. Невыказаная напружанасць, надзея, жах, што вось-вось уцячэ, зноў надзея, боязь, што пад нагою у каго-небудзь з іх хрусне галінка, усё гэта было надзвычайна цяжкім перажываннем. Вось Мірон замахнуўся дубінай, і заяц забіты. «Эх!» – вырвалася ў абодвух хлопцаў, нібы яны перанеслі вялікі цяжар. Якім чынам гэта магло здарыцца, не верыў сваім вачам Мірон. З імі гэта здараецца. Мая бабуля казала, што аднаго разу, калі збірала ягады, дык яна сама натрапіла на такога зайца. Але чамусьці яна пабаялася хапаць яго голымі рукамі і пачала адвязваць фартух. Заяц прачнуўся і ўцёк. Вялікая была радасць хлопцаў, але не меншыя былі і скаргі на тое, што няма нажа, калі прыйшлося зайца разбіраць. «Дзіўная рэч», – заўважыў з гэтага поводу Мірон. «Кожны раз мы скардзімся на гэта тады, калі трэба радавацца, калі ёсць, што есці. А калі няма чаго есці, мы не скардзімся. А ты ўсё мудрагеліш ды філасофію разводзіш з кожнага глупства», – упікнуў Віктар. Глава 15. Бабровая гаспадарка. Неспадзяваная небяспека. Збаўцы ворагі. Чужыя гаспадары. Рэшткі ад чужога стала. Сур'ёзная памылка. Такім чынам высветлілася, што ў бліжэйшыя дні няма чаго спадзявацца на вызваленне. Некалькі часу яны маглі пра гэта не думаць, а запас спажывы дазваляў ім дні са 2 адпачыць. Гэтае становішча скарыстаў Віктар і прапанаваў, не адкладваючы, на другі ж дзень ісці наглядаць баброў. «Толькі, брат, запасіся цярплівасцю», – папярэдзіў ён, «бо прыйдзецца сядзець і не вырушыцца, можа, некалькі гадзін. Абяцаеш?» «Ды ўжо ж»,
адказаў Мірон, бо ён і сам цікавіўся не менш за свайго таварыша. Падышлі яны так ціха, што нават не спудзілі бабра, які нешта майстраваў на сваёй хаце. Аднак, калі хлопцы пачалі масціцца на сваім месцы, бабёр даў нырца і знік. Хутка з вады зноў высунулася тупая, круглая галава. Праз хвіліну другая, трэцяя. Двое падышлі да пачатага дрэва і ўзяліся за працу. Якія яны былі смешныя, нязграбныя. Хвост шырокі, нібы рыдлёўка, і пакрыты не поўсцю, а нейкай луской. Пальцы задніх ног злучаны плеўкай, як у гусцей. На пярэдніх жа пальцах плеўкі няма, затое кіпцюры вострыя, а на другім пальцы нават падвойныя. Густая буравая поўсць аж блішчыць на сонцы. Двое дрывасекаў сталі з абодвух бакоў на заднія лапы, абапёрліся яшчэ на хвасты і ўзяліся за працу так, што толькі трэскі пасыпаліся. Трэці зноў палез на сваю хату. Чацвёрты пачаў цягнуць з берага дрэўца таўшынёй з руку чалавека. Цяжкая праца. Тархане крыху і адпачывае. Яму на дапамогу прыйшоў новы таварыш. З захапленнем наглядалі хлопцы гэты малюнак. Тым часам дрэва хіснулася, храснула. Дрывасекі адскочылі ў бок, а рэшта баброў кінулася ў ваду. «Слухай, яны ж могуць прыстукнуць нас!» з жахам прашаптаў Мірон. Віктар і сам гэтага баяўся. Ён пільна прыглядаўся, у які бок думае валіцца дрэва, але пакуль што пазнаць было нельга. Дрэва патрэсквала і хісталася. Бабры падскочаць, грызануць і зноў адскочаць. Але падгрызалі яны з боку вады, або лепш сказаць, грэблі. «Яно павінна туды паваліцца», – прашаптаў Віктар. Аднак поўнай упэўненасці ў гэтым не магло быць. Хлопцы рызыкавалі. Толькі вострая цікавасць і запал утрымлівалі іх на месцы. Вось ужо дрэва хіліцца на той бок, храснула апошні раз і страшэнным трэскам шаснула на грэблю. Ад гэтага шуму нават дрывасекі схаваліся ў ваду. «Але ж малайцы!» – з захапленнем прамовіў Мірон. «Такая драбната, а гэткае дрэва звалілі». «Ціха! Паглядзім, што далей будзе», – прашаптаў Віктар. А далей адбылося нешта ўжо зусім неспадзяванае. У лесе пачуліся галасы, і сярод дрэў мільганулі два чалавекі. «Людзі!» – радасна крыкнуў Віктар і хацеў бы ўскочыць. Пазней Мірон зусім не мог прыпомніць і растлумачыць, што з ім тады здарылася. Памятаў толькі, што ў яго галаве нібы маланка мільганула слова «недакурак». І ён люта сцяў зубы, схапіў Віктара за плячо і прасіпеў: «Не рухайся! Пачакай!» Віктар апусціўся і заціх. На іх шчасце, толькі што паваленае дрэва заглушыла голас Віктара. Людзі нічога не пачулі, падышлі і спыніліся каля таго стажка, на які учора ўзлазілі хлопцы. Адзін з незнаёмцаў быў высокі, дужы, гадоў пад 50 чалавек, з чорнай стрыжанай барадой і густымі чорнымі вусамі, якія апускаліся ўніз, як у маржа. Пад густымі бровамі глыбока сядзелі вузкія вочы, якія надавалі яму люты выгляд. На ім была кароткая, шэрая, з грубага сукна світка і высокія паляўнічыя боты, запэцканыя ў балоце да каленаў. За плячыма вісела стрэльба. Яго таварыш быў маладзейшы і меў больш гарадскі выгляд. Высокі, тонкі, голены. На ім таксама былі высокія боты, а замест світкі парусінавая накідка. Стрэльбы ў яго не было. Кідалася ў вочы, што абодва наогул былі вельмі запэцканыя ў балота. «Вось якое дрэва звалілі», – заўважыў малодшы. «Гэткім чынам яны маглі разбурыць нашу хатку», – сказаў чорны. «Вось нарабілі б бяды». «А яны тут былі?» – запытаўся першы. «А ліха іх ведае. Пакуль што, як бачыш, слядоў не відаць. Дык усё ж нарэшце, як вырашым гэтую справу?» Звярнуўся малады да свайго спадарожніка.
І сам не ведаю, задумаўся старэйшы. Можа, дай Бог, яны самі загінулі. А калі не, тады, мусіць, трэба ім дапамагчы, крыва усміхнуўся чорны. Гэта ж, відаць, пра нас ідзе гутарка, падумаў кожны з хлопцаў. Але завошта? Што мы ім зрабілі? Яны зірнулі адзін на аднаго, але не паварушыліся. Справа была такая незразумелая і недарэчная, што хлопцы не хацелі верыць сваім вачам і вушам і чакалі, што зараз усё высветліцца. Кепска атрымліваецца, казаў тым часам малодшы. Калі яны выйдуць адсюль, дык усюды раструбяць аб гэтым кутку. Палезуць розныя вучоныя, возьмуць пад ахову гэтых баброў, пачнуць пісаць у газетах. Да гэтага часу толькі ляснік адзін раз узімку наведваўся сюды. А тады кожны палезе. І нам прыйдзецца развітацца з гэтым надзейным прытулкам. Я ж і кажу, буркнуў чорны. Але ж, з другога боку, яны нам зусім не патрэбныя. Чаго нам шкадаваць савецкае насенне, бліснуў вачыма чорны. Нічога, акрамя карысці, не будзе, калі загінуць 2 бальшавіцкія гадаванцы. І то праўда, уздухнуў малады. Наша справа важней за гэтых 2 малакасосаў. А колькі нашага брата гіне ад іх? Хай не соваюць свой нос, куды не трэба. Дзе яны цяпер? Там, каля возера. Значыцца, зробім такім чынам. Яны, вядома, надзвычай будуць рады, калі ўбачаць нас. Мы возьмемся іх вывесці, а там... Гэта зручна яшчэ з другога боку. Калі што якое, дык будуць думаць, што яны самі загінулі ў балоце, дадаў чорны. Можа, паглядзім цяпер? Ці ўсё ў парадку? Потым паспеем. Спачатку скончым гэтую справу, адказаў малады. Яны абмінулі грэблю і накіраваліся ў той бок, дзе была стаянка хлопцаў. Крокі і шолахі даўно ўжо сціхлі, а хлопцы ўсё яшчэ ляжалі ў сваёй засадзе і не дыхалі. Слухай, дрыжачым шэптам сказаў Віктар, скубані мяне за бок. Можа, я сплю? Абодва разам не могуць бачыць адзін сон, сказаў Мірон. Гэта дзікая праўда. Што будзем рабіць? Ці ўцякаць, ці сядзець тут? Віктар падумаў і сказаў. Гэта мусіць усё роўна. Ці тут хавацца, ці дзе-небудзь, абы толькі не трапіць ім на вочы. Шукаць яны нас не будуць, заўважыў Мірон. Чаму так? Здзівіўся Віктар. Якраз і будуць шукаць. Ты чуў, што яны казалі? Разважліва сказаў Мірон. Мы ж іх сустрэнем з радасцю. Так яно і павінна было б быць. А калі мы іх не сустрэнем? Тады яны будуць нас шукаць. Так, ды не гэтак. Будуць крычаць, клікаць нас, нават страляць, каб мы самі прыйшлі да іх. Не могуць жа яны падумаць, што мы наўмысля хаваемся ад іх. Яны ж нашы збаўцы. Але, усміхнуўся Віктар, калі мы не адгукнемся, то яны падумаюць, што мы загінулі. А шукаць, як уцекачоў, яны не павінны, не маюць падставы. Гэтае разважанне крыху супакоіла абодвух. Іх задачай было толькі, як кажуць, сядзець і не рыпацца, і такім чынам дачакацца, пакуль ворагі пойдуць з вострава. Праз некаторы час сапраўды пачуўся стрэл. Клічуць нас, засмяяліся хлопцы. Пачуўся новы стрэл уже ў другім месцы. Праз некаторы час данесліся крыкі. Крыкі то набліжаліся, то аддаляліся. Відаць, бандыты хадзілі па ўсім лесе. Нарэшце галасы пачалі набліжацца да хлопцаў. Пачуўся хруст, і абодва чалавекі зноў выйшлі да грэблі. Мусіць, яны у гэтым баку? Казаў адзін з іх. Усё ж такі дзіўна, што яны не адгукаюцца, прамовіў другі. Не можа быць, каб нашыя стрэлы і крыкі не былі чутны. Пагукаем яшчэ тут. Калі няма, значыцца няма. Ці не маглі яны як-небудзь выйсці? Апрача таго месца прайсці нідзе нельга, нават у самае сухое лета, чуўся голас чорнага. Куды б яны не сунуліся, усюды загінуць.
А можа, якім-небудзь чынам даведаліся пра наш шлях? Чорны дзядзька гучна засмяяўся. А ты сам упэўнены, што пройдзеш цяпер адзін? Не вельмі. У такім разе, можа, нам і не трэба будзе турбавацца? Дай Бог. Яны на вачах у хлопцаў зноў пачалі страляць і гукаць. Ого-го! Сюды! Хоць і не да смеху было нашым хлопцам, але яны не маглі не усміхнуцца. Вось дабрадзеі знайшліся, каб яны хутчэй самі утапіліся, сказаў Мірон, калі людзі адышлі. Гэтага мала, злосна прамовіў Віктар. Хоць 3 гады буду сачыць, але аддам іх пад расстрэл. Пойдзем да хаты, хай яны там блукаюць. Ох, прастагнаў Мірон. Усё цела здранцвела, мусіць, гадзін 5 ляжалі нерухома. І яны пайшлі да стаянкі. Ззаду чуліся крыкі і стрэлы іхніх дабрадзеяў. Хоць хлопцы і не баяліся, што ворагі зараз будуць іх шукаць, але ўвесь час адчувалі небяспеку. Горш за ўсё, што агню нельга раскладаць, казаў Мірон. Калі яны вернуцца да ўбачыць, што вогнішча нехта падправіў, дык адразу здагадаюцца, што мы тут. А агонь тым часам можа згаснуць. Падсунем тоўстыя кавалкі пад попел. Можа, не звернуць увагі, параіў Віктар. А што калі заўважыць, непакоіўся Мірон, ад гэтага можа залежыць наша жыццё. Падумалі і парашылі лепш рызыкнуць агнём, чымся жыццём. Можа, небяспечна кратаць і нашу спажыву, сказаў Віктар. Таксама могуць заўважыць. І гэта праўда, згадзіўся Мірон. Вось дурное становішча, глядзець на сваю ўласную ежу, галадаць і не мець права крануць яе. Усё гэта было б нават смешна, каб не было гэтак небяспечна. Не сядзелася ім на месцы. Увесь час пазіралі ў той бок, дзе былі дабрадзеі. Нарэшце Віктар не вытрымаў. Не магу. Ідём схаваемся побач. Адышліся ў балота, у зараснік, і там заселі. Адтуль была відаць і іх стаянка, і дарога, па якой маглі прыйсці ворагі. Нарэшце паказаліся і яны. Падышлі да будана і селі каля вогнішча. Каб канчаткова ўпэўніцца, трэба пачакаць вечара, сказаў малады. Калі яны яшчэ жывыя, то павінны прыйсці сюды начаваць. Але ў такім разе мы сёння не зможам вярнуцца назад, заўважыў чорны. Ну, дык пераначуем тут. Вось і будан ёсць, нават барсучыная скура ў ім. А вунь і палова зайца, і рыба вісіць. Заяц, відаць, яшчэ свежы, значыцца, учора яны тут жылі. Калі загінулі, дык толькі сёння. Бандыты падклалі ў агонь дроў. Чорны выняў з торбы хлеба, сала, солі. Калі ўбачылі гэта хлопцы, дык у іх аж сліна пацякла. А можа, пакаштуем іхняга зайца? Сказаў малады. Не варта вас ждацца. Ну, дык я маленькі кавалачак сабе спяку. Падышоў, узяў зайца і сказаў. Як ён скрэмзаны, відаць, у іх і нажа не было. А вось неяк трымаліся, чортавы дзеці, буркнуў чорны. Якім чынам здолелі зайца злавіць? Мусіць, іх там навучаюць цяпер розным такім штукам, казаў малады, адразаючы нажом тонкую лусту мяса. Потым палажыў яе ў попел. Хвіліну помаўчалі, глядзелі, як скварыцца мяса. Надыходзіў вечар. Навокал было так спакойна і мірна, што цяжка было падумаць пра тую людскую жорсткасць, якая панавала тут у гэты час. Відаць, гэты настрой мімаволі ахапіў і малодшага. А можа, плюнуць на ўсё гэтую справу і пайсці дадому, пакуль не позна, прамовіў ён. Чорны сурова зірнуў на яго. Праз 2 тыдні нам спатрэбіцца гэта месца. Калі мы страцім яго, нам самім прыйдзецца рызыкаваць жыццём. Няўжо ж з-за гэтых шчанят ты сам згодзін пацярпець? Ды я кажу толькі таму, што ўпэўнены ў іх смерці. Наўрад ці могуць яны столькі часу не прыходзіць. Каб цвёрда быць упэўненым, трэба перачакаць ноч, сурова сказаў чорны.
Малады выняў мяса, пачысціў яго, пасыпаў соллю і са смакам пачаў есці. «Нішто», – сказаў ён, – «раю і табе». «Не хачу гэткага дабра», – махнуў рукой яго таварыш. Бедныя хлопцы ледзь не плакалі, калі глядзелі, з якім смакам есць вораг іхняе мяса. Ды яшчэ з хлебам, з солью. Хоць бы драбінку гэтага хлеба і солі пакаштаваць. «Кладзёмся спаць», – прапанаваў стары. «Калі прыйдуць, не пакрыўдзяцца. Яны спадзявацца не маглі ўбачыць тут людзей, якія могуць іх вывесці». Віктар сціснуў кулакі, заскрыгатаў зубамі і ледзь не зароў ад злосці. Стары улез у будку, палажыў пад сябе стрэльбу і разлёгся на скуры. «Паглядзі, там яны чарапаху паставілі на бярозавы сок», – сказаў ён з будана. «Піць хочацца». Малады пайшоў, узяў чарапаху і паднёс свайму таварышу. «Добрая рэч. Дай Бог ім здароўя», – засмяяўся той. Потым і другі улез у будан. Пра нешта яшчэ пагутарылі там, але хлопцы не маглі разабраць. Стаяла цішыня. Толькі нейкія вячэрнія птушкі часам парушалі яе. Надышла ноч. Хлопцы сядзелі ў сваёй засадзе нібы скамянелыя. Ім здавалася, што ў гэткай цішыні чуваць не толькі кожны іх рух, але і дыханне, нават стук сэрцаў. Доўга не адважваліся яны паварушыцца. Вось ужо і храп пачуўся з будкі, а яны ўсё яшчэ баяліся крануцца з месца. Ад холаду і вільгаці пачалі дрыжаць. «Ну, давай вылазіць», – прашаптаў Віктар. Паварушыліся, і зараз жа храснуў леташні сухі чаротнік. Самлелі хлопцы, стаілі дыханне, прыслухаліся – нічога. Палезлі далей. І вось тут адбылося самае жудаснае ў іхняй гісторыі. Мірон заблытаўся нагамі ў лазняку і ляснуўся на зямлю. У будцы зараз жа заварушыліся, і адтуль вылез чорны бандыт са стрэльбай у руках. Зірнуў ва ўсе бакі, прыслухаўся, пачакаў некалькі хвілін і схаваўся назад. «Што там такое? Можа, яны?» – пачуўся сонны голас маладога. «Не, мусіць, звер які». Хлопцы прыліплі да зямлі ў самых недарэчных позах. Мірон ляжаў тварам у балоце, задранай дагары нагою. Віктар перш сядзеў на кукішках, а пасля паваліўся на бок і абапёрся адной рукою аб зямлю. І ў гэткім становішчы яны павінны былі яшчэ доўга чакаць, пакуль можна было рухацца далей. Нарэшце дачакаліся гэтага часу і папаўзлі. Калі яны адышліся далёка, Віктар аж з кулакамі накінуўся на Мірона. «Ах ты, мядзведь касалапы!» – сіпеў ён. «Праз цябе ледзь не загінулі!» «Ну-ну!» – вінавата казаў Мірон. «Нічога дрэннага не здарылася. Не магло ж ім прыйсці ў галаву, што гэта мы. Ну а калі б палічылі цябе за звера, ды ўсадзілі кулю, лепш было б? Ды кінь ты ўжо, усё мінула. Давай лепш памяркуем, што рабіць далей». Віктару рупіла падкрасціся да бандытаў і сцягнуць стрэльбу, але Мірон стрымліваў яго. «Па-першае, – казаў ён, – стрэльбу выцягнуць з-пад яго нялёгка. Бачыш, як ён чула спіць? Па-другое, нават каб і ўдалося, ці здолеем мы з імі справіцца? У малодшага, а можа, і ў старэйшага, напэўна, ёсць рэвальвер. Не пойдзе бандыт на такую справу без рэвальвера. А тады ўжо будзе іншая рэч». Думка аб рэвальверы не прыходзіла Віктару ў галаву і цяпер вельмі збянтэжыла яго. «Нам толькі забіць гэтага старога чорта ў сне, а другому мы ўдвух далі прады», – трымаўся яшчэ Віктар. «Яно можа і так», – разважаў Мірон. «А як ты заб'еш яго адразу, калі з будкі толькі ногі яго тырчаць? А калі толькі параніш, то з рэвальверамі яны нас перамогуць». «Ты, мусіць, баішся?» – папікнуў Віктар. «Што?» – пакрыдзіўся Мірон. «У такім разе ты добра падумай і скажы, ці так я кажу, ці не. Калі ты шчыра скажаш, што не так, тады я пайду з табой на рызыку».
Вось каб ведаць, што рэвальвераў няма, нерашуча прамовіў Віктар. Зноў кажу, яны ішлі спецыяльна, каб згубіць нас. Няўжо ж не ўзялі з сабой рэвальвера? Віктар павінен быў згадзіцца і з гэтым. Падыдзем бліжэй, паглядзім. Падкраліся, прыслухаліся, зазірнулі ўсярэдзіну. У цемры нічога не было відаць, толькі ногі высоўваліся з будана. Тут ужо і Віктар пераканаўся, што лезці ў цемры у цесную будку нельга. Якая прыкрасць, прашаптаў ён, калі адышліся. Вораг спіць побач, і нічога нельга яму зрабіць. Пакуль што добра ўжо тое, што самі выратаваліся. А ў тварах мы не забудзем і абавязкова знойдзем з дапамогай тых, каму гэта належыць. Гэтая думка канчаткова супакоіла Віктара. У такім разе пойдзем і мы спаць куды-небудзь далей, сказаў ён. Яны адышліся прынамсі на кіламетр і прытуліліся пад дрэвам. А калі на світанні зноў падкраліся да будана, бандытаў ужо не было. Не было і барсучынай скуры. Затое глянь, што яны нам пакінулі, сказаў Мірон. На зямлі засталася паперка з соллю і некалькі агрызкаў хлеба. Як шалёныя накінуліся хлопцы на гэтыя рэшткі і прыглынулі не толькі агрызкі, але падабралі і ўсе малюсенькія драпкі. Віктар нават узяў сабе ў рот каліўца солі. Ах, якая смачная, салодкая, цмокнуў ён. Смачней за ўсе цукеркі і ласункі. Пакаштаваў і Мірон. Аднак, калі Віктар яшчэ захацеў узяць, Мірон не даў. Гэтак ты ўсё з'ясі, сказаў ён і дадаў. Цяпер я не шкадую, што яны адрэзалі сабе нашага зайца. Я б і добраахвотна згадзіўся на такі тавараабмен. Раптам Віктар крыкнуў і пляснуў сабе па галаве. Як жа мы не здагадаліся прасачыць, куды яны выходзяць? Вось гэта дык глупства з нашага боку, сказаў Мірон. І як мы маглі забыцца? Мусіць, непасрэдна небяспека ды соль зацямнілі наш розум. Пабяжым хоць цяпер, крыкнуў Віктар і кінуўся наперад. Стой, пачакай, затрымаў яго Мірон. Не забывайся, што небяспека не мінула. Можа, яны дзе па лесе ходзяць? Можа, мы ім трапім на вочы? Трэба красціся асцярожна, хавацца за кожным кустом, кожным дрэвам. Хоць такім спосабам і мала было надзеі дагнаць бандытаў, якія ішлі вольны, але бегчы было немагчыма. Доўга яны ішлі такім чынам, часам і перабягалі, але бандытаў не бачылі. Калі ўжо канчаткова пераканаліся, што іх на востраве няма, пачалі шукаць слядоў каля балота. Між тым сабраліся хмары, загрухатаў гром, упалі першыя кроплі дажджу. Трэба было бегчы ратаваць агонь. І калі хлопцы непадалёк ад таго месца, дзе яны самі перабіраліся на суседні востраў, заўважылі свежыя сляды 2 пар ботаў, яны не адважыліся пайсці па іх. Рызыкаваць агнём было нельга. Цяпер мы напэўна ведаем, што шукаць пераходу на нашым востраве няма сэнсу, сказаў Мірон, паварочваючы назад. Гэта ўжо добра. А дагнаць мы іх наўрад ці дагонім. Значыць, прыйдзецца чакаць 2 тыдні. Яны абяцалі прыйсці па нейкай сваёй цёмнай справе. Тады падрыхтуемся ўжо і будзем разумнейшымі. Глава 16. Цяжкія часы. Спатканне з старым знаёмым. Мядзведжая хвароба. Каменныя прылады. Дымарня. 2 тыдні чакаць смяротных ворагаў, каб з дапамогай іх вызваліцца. Хто б мог падумаць, што можа скласціся такое становішча? Ну, як табе падабаюцца нашы прыгоды, усміхнуўся Мірон. Ці такія яны прыемныя, як пішацца ў кнігах? Цяпер, калі я пад'еў мяса з соллю і калі непасрэднай небяспекі няма, я адчуваю сябе досыць добра, адказаў Віктар. А наогул? Наогул зусім нецікавая справа. Я ахвотна адмовіўся б ад гэтых прыгодаў. А ты?
І я таксама, уздыхнуў Мірон. Каб яшчэ ўся гэтая рызыка ды пакута мелі якую-небудзь мэту, як гэта бывае, напрыклад, на вайне ці ў якой навуковай экспедыцыі, то яшчэ сяк так. А тут цярпі і рызыкуй немаведама дзеля чаго. Хавайся, нібы звер ад паляўнічага, без ніякай віны. Я проста зразумець не магу, злосна сказаў Віктар. Як гэты чалавек можа дайсці да такога становішча? Вось кажуць, звер, звер. Дык нашы ж суседзі звяры, нявінныя дзеці перад гэтымі людзьмі. Да гэтага часу мы і бяззбройныя не мелі ад іх аніякай крыўды. Наадварот яшчэ, мы самі скрыўдзілі беднага мішку, засмяяўся Мірон. Доўга дзяліліся яны ўражаннямі аб мінулых падзеях. У кожным разе 2 тыдні сядзець і чакаць, склаўшы рукі, у іх не было аніякай ахвоты. Таму пастанавілі ўзяцца за працу сістэматычна, планава. Кожны дзень абследаваць невялікі участак, але дасканала. Пры такой працы яны абавязкова павінны былі натрапіць на той праход, якім карыстаюцца бандыты. Але праз дзень выявілася, што на гэты часу не хапае. Заяц і рыба скончыліся, а новай спажывы не было. Увесь дзень трэба было ламаць галаву, як пражыць. Грыбоў траплялася мала, бо яшчэ не час быў на іх. Набяруць крыху, прыйдуць дадому, спякуць, з'ядуць, і ўжо зноў халодныя, зноў трэба ісці. А гэтыя грыбы, калі іх спячэш, так зморшацца, што ад іх бадай нічога не застаецца. Калі б яшчэ з хлебам, дык сяк так, уздыхалі хлопцы. Адна толькі ўцеха была, што можна было на грыб палажыць драбінку солі, паёк, як казаў Мірон. Каб яшчэ да возера было як даступіцца, то, можа, прыдумалі б што-небудзь, каб рыбіну якую злавіць. Але возера нават відаць не было. Шырокае балота аддзяляла яго ад хлопцаў. Хоць бы яшчэ які заяц заснуў на дарозе, казаў Віктар. Другога зайца, мусіць, прыйдзецца чакаць столькі гадоў, колькі мінула ад таго часу, як твая бабуля натрапіла на соннага зайца, вылічыў Мірон. Затое замест зайца яны аднаго разу сустрэлі свайго знаёмага мядзведзя. Той стаяў каля вялікага старога дрэва і, задраўшы галаву, да нечага прыглядаўся. Мусіць, ён стаяў да хлопцаў тым бокам, з якога было папсавана вока, бо не заўважыў іх, калі яны выйшлі на адкрытае месца. Таварышы зараз жа схаваліся і пачалі сачыць. Цяпер яны зусім не спалохаліся. Мядзведзь здаваўся ім ужо не страшным, невялікім, нядужым. «Дай я падкрадуся і выб'ю яму другое вока», прашаптаў Віктар, сціскаючы ў руках сваю булаву. «Не думай, што зноў так будзе, як тады», папярэдзіў Мірон. Але і яму самому справа здавалася простай. Мядзведзь усё нюхаў паветра ды прыглядаўся да чагосьці на дрэве. Зірнулі туды і хлопцы, і заўважылі дупло, а каля яго нібы мухі лятаюць. «Пчолы», – сказаў Віктар. «Дык вось да каго ён прыглядаецца. Дзякуй яму за тое, што знайшоў, а выкарыстаць трэба ўжо нам». Хлопцы пачалі красціся да мядзведзя. Той абапёрся пярэднімі лапамі аб дрэва і сабраўся лезці. Ён быў так заняты сваёй справай, што мог бы не заўважыць ворага нават з абодвума вачыма, а з адным тым болей. Толькі ён прыстасаваўся лезці, як бац, яму нешта па галаве. Ды як крыкне нехта над вухам. Зароў наш мядзведзь, шугануў у бок, ледзь Мірона з ног не збіў і знік з вачэй. Напэўна, можна сказаць, што мядзведзь нават і не бачыў, адкуль на яго звалілася бяда. Але ён так спалохаўся, што адразу ў яго сапсаваўся жывот. «Вось бачыш, якая простая справа», – урачыста прамовіў Віктар. Мірон толькі плячыма паціснуў. «Мусіць, толькі ў нас гэтак здараецца», – сказаў ён, «бо іначай людзі зусім не баяліся б мядзведзяў. А каб дастаць мёд, відаць, трэба спачатку выкурыць пчол дымам. Прыйдзецца ісці па агонь».
Але спачатку пашукаем мядзведзя. Можа, у яго і другое вока выбіта, тады мы зможам забіць яго дубінамі. Каб было так, ён не ўцёк бы гэтак шпарка. Мусіць, бачыў. Яны пайшлі ў той бок, куды пабег мядзведзь. Яго няцяжка было знайсці, бо ён пакінуў след ад сваёй раптоўнай хваробы. Праз некаторы час яны пачулі ў гушчары хруст, енк, нібы тузаніну. Падкраліся, зірнулі. Курчыцца. Валяецца мядзведзь, нібы яму трапілі ў жывот куляй. Калі ўбачылі гэта хлопцы, разам кінуліся да яго і пачалі малаціць дубінамі. Непрыемнае і цяжкое было гэтае паляванне. Нарэшце, бездапаможны мядзведзь загінуў пад ударамі дубін. Хлопцы, засопшыся, паваліліся на траву. Мусіць, мы адзіныя ў свеце людзі, якім без ніякай зброі пашанцавала забіць мядзведзя, прамовіў Мірон. Такі выпадак варта запісаць у кнігу. Запісана ўжо, адказаў Віктар. У адной навуковай кніжцы я чытаў пра такое здарэнне. Адзін паляўнічы заважыў у аўсе мядзведзя. Той ляжаў на зямлі, нахіліўшы на сябе пук аўсяных каласоў, і спакойна ласаваўся імі. У паляўнічага стрэльба была набіта толькі шротам. Забіць мядзведзя шротам нельга, але паляўнічы захацеў хоць спудзіць яго, прагнаць з аўса, і стрэліў проста ў паветра. Мядзведзь спалохаўся і захварэў. Вось гэтак жа, як цяпер. А на другі дзень яго знайшлі за некалькі соцень крокаў мёртвым. Ён памёр ад перапуду. Я не думаю, каб і наш мядзведзь сканаў толькі ад перапуду, але ў кожным разе гэта дапамагло нам справіцца з ім. Як бы там ні было, а перад хлопцамі ляжала туша сапраўднага мядзведзя, здабыча, якой ганарыўся б кожны паляўнічы. Але як даступіцца да гэтай здабычы? Калі столькі пакуты было з зайцам і барсуком, то што будзе з мядзведзем? Хоць ты плач, гледзячы на багатую здабычу, уздыхнуў Мірон. Трэба абавязкова дастаць каменняў. І зараз жа, крыкнуў Віктар. Але Мірон зрабіў матэматычныя падлікі, па якіх выходзіла, што працу і час ім трэба размеркаваць інакш, чым яны думалі. Каменні шукаць, мусіць, прыйдзецца не адну гадзіну. Нямала часу пойдзе, каб апрацаваць іх. А яшчэ разабраць мядзведзя, перанесці і ўпарадкаваць мяса. Апрача таго, трэба ж будзе за ўвесь гэты час і пасілкавацца. Адным словам, скончыў свае падлікі Мірон, сёння ўсё зрабіць мы не паспеем, не кажучы ўжо аб тым, што наш агонь за гэты час можа загінуць. Праз некалькі хвілін два хлопцы валаклі па лесе мядзведзя. Адзін трымаў яго за правую пярэднюю лапу, а другі за левую, а мядзведзь ехаў па зямлі на спіне мордай наперад. Хоць і невялікі быў звер, але для галодных і аслабелых хлопцаў ён быў значным грузам. Колькі мы тут валачэм непатрэбнага цяжару, які добрыя людзі пакінулі б на месцы, скардзіліся хлопцы. У гэты дзень яны паспелі толькі набраць каменняў ды наладзіць іх апрацоўку. У лесе пачулася лясканне, нібы хто брукаваў вуліцу. Праз некаторы час хлопцы ўжо мелі нажы і сякеры каменнага веку. Але ж якія гэта былі прылады. Хлопцы глядзелі на іх і казалі: першабытны чалавек засмяяў бы нас, каб убачыў такія прылады. І ў музеі такіх не знойдзеш. Але мы не вінаваты, што крэменю няма. Мусіць, і з крэменю мы не здолелі б зрабіць так, як яны. А ўсё-ткі ямчэй будзе, чым зубамі. На другі дзень раненька ўзяліся за працу. Дапамагчы каменныя прылады дапамаглі, але толькі з удзелам сухога вострага кораня ды ўсялякіх іншых прыстасаванняў. У выніку атрымалі столькі мяса, што не ведалі, куды яго дзець. Што рабіць? У роспачы казаў Мірон. Без солі яно і 3 дні не пратрымаецца. Тады трэба
Наесціся на запас, не то сур'ёзна, не то жартам сказаў Віктар. І сапраўды, яны так пад'елі, што ўвесь дзень і глядзець не хацелі на мяса. Зноў мы зрабілі памылку, сказаў Мірон. Нам трэба было напаследак гэтак наесціся. Тады і добра было б, што не хочацца есці. А цяпер свежае мяса дарма гіне. Давай тады акурым яго, запрапанаваў Віктар. І то праўда, суцешыўся Мірон. Хоць без солі ўсё роўна доўга не будзе трымацца, але напэўна даўжэй, чымся так. Змайстравалі з жэрдак козлы, скруцілі з лыка вяроўкі і павесілі шынкі. За адзін заход павесім і свае гаршкі, казаў Мірон. Мусіць, яны падсохлі ўжо. Гаршкі ляжалі ў ямцы, выкапанай у пяску пад коранем дрэва. У цяньку яны падсохлі досыць добра і не мелі аніводнай шчарбіны. Прыладзілі іх, але вышэй, чым мяса, каб да іх даходзіў толькі лёгкі дух. Рызыкоўная справа з гэтым чарап'ём, мармытаў Мірон. Трэсне, і ўсё прапала. Стаянка прыняла зусім гаспадарчы выгляд. На дрэве вісела скура мядзведзя, на жэрдках акурваліся шынкі, каля вогнішча і будана увіхаліся жыхары. Акурат, як у людзей, радасна казалі хлопцы. Пад вечар усё ж такі яшчэ пад'елі мяса і паляглі спаць у самым добрым настроі. Глава 17. Зноў дарэмная спроба. Апрацоўка запасаў. Памёт. Гібель гаспадаркі. Змаганне з роспачу. Звярыныя недаедкі. Цяпер ужо можна было пачынаць пошукі дарогі. Першы дзень яны бадай увесь і патрацілі на гэтую справу. След бандытаў паказваў, што праход быў недзе за суседнім востравам. Значыцца, адразу адпадала патрэба шукаць за гэтым. За першы ж дзень яны добра агледзелі трэцюю частку ўсяго берага, які ім належала абследаваць. У адным месцы яны прасунуліся досыць далёка, аднак далей усё роўна была такая дрыгва, што прайсці праз яе і думаць нельга было. Але хлопцы і не спадзяваліся на хуткі поспех і вярнуліся дадому, задаволены ўжо тым, што частка задачы выканана. У дарозе яны выкарыстоўвалі кожны выпадак, каб скубануць чаго-небудзь расліннага, ці агеру, ці шчаўя, ці сыраежку, ці якую зялёненькую лісцінку. «Дзіўная рэч», – казаў Віктар. «Цяпер я ем кожную лісціну з большым смакам і ахвотай, як тады, калі 2 дні нічога не еў». «Гэта таму, – растлумачыў Мірон, – што наш арганізм патрабуе змены стравы, патрабуе зеляніны ці наогул чаго-небудзь расліннага». Паміж іншым, на галіне ліпы яны заўважылі нейкую цікавую расліну. Гэта быў нібы куст з доўгімі сцябламі, дробным светленькім лісцем і дробненькімі жоўценькімі кветкамі. Прыладзіўся ён на галіне стажком і, здаецца, з зямлёй ніякай сувязі не меў. Калі ўбачыў яго Мірон, то крыкнуў: «Гані вон гэтага драпежніка! Гэта аміла, шкодная расліна, таксама паўднёвы госць. Яна жыве выключна на чужым карку. Птушкі ласуюцца яе ягадамі, а потым чысцяць свой нос на галіне другога дрэва. Ліпкі сок прыклейваецца, і гэтага досыць, каб расліна пачала расці». Віктар ахвотна здзёр і скінуў драпежніка. «Але ж і учапілася», – заўважыў ён. «Мусіць, зноў пачне расці». Пэўна, бо свае тонкія карэньчыкі яна запускае глыбока ў дрэва. Нават можна па глыбіні пазнаць, колькі часу яна тут жыве. Але ўсё-такі лягчэй будзе беднаму дрэву. Дома ім сапсавала настрой дымарня. Ім здавалася, што шынкі пачнуць падсыхаць і набываць такі выгляд, у якім звычайна ўсе мы прывыклі іх бачыць. А тым часам адбывалася нібы наадварот. Яны рабіліся больш мяккімі, разлезлымі і, здавалася, псаваліся хутчэй, як без акурвання.
Відаць, нічога не выйдзе, журыўся Мірон. Іх трэба і саліць, і сушыць доўга, а потым ужо акурваць. Апрача таго, вецер адносіць дым. Выходзіць, што мы самі толькі псуём іх. Лепш ужо з пячы даўжэй захаваюцца. І высушыць, дадаў Віктар. Знялі мяса і ўзяліся за новую справу. Адразу выявілася, што сушыць нельга, бо не было чым парэзаць на тонкія лусты. Пачалі кавалкамі пячы. Да ночы ў шалашы было ўжо шмат печаных кавалкаў. Мірон дадумаўся нават да рацыяналізацыі, таму што солі, якая ў іх была, не хапала, каб пасаліць мяса. Ён засаліў крыху вады і памачыў у ёй кавалкі мяса. Гэта пойдзе ў лік пайка, звярнуўся ён да Віктара. Дадаваць да таго кавалка яшчэ солі ты не будзеш мець права. Я і не думаю, абы толькі захаваць на лішні дзень. Але ў адну кучу іх усе класці нельга, каб не загніліся, прамовіў Мірон і азірнуўся навакол. Тады палужым іх у хлеў, сказаў Віктар. Пакуль што ён у нас пусты. Там на сухіх галінках і расклалі кавалкі паасобку. Гаршкі пакінулі сушыцца над агнём. Мы ж забыліся пра нашых пчол, сказаў Віктар, калі яны паляглі ўжо спаць. Тады пойдзем заўтра раніцою, адказаў Мірон. Назаўтра узялі з сабой адзін з гаршкоў, палажылі туды выгольчыкаў і пайшлі па мёд. Пад дрэвам расклалі агонь. Але як выкурыць пчол там, наверсе? Я палезу туды, а ты мне падасі тычку запаленага моху, прапанаваў Віктар. Каб знайсці добрую жэрдку, дык лепш было б з зямлі прасунуць, сказаў Мірон. Спакайней, ды і табе не прыйшлося б цярпець. Вышыня была такая, што адпаведную жэрдку можна было знайсці. Знайшлі добрую арэшыну, запалілі камяк моху і прасунулі ў дзірку. Як загуло там! Хлопцы зараз ж адбегліся, але зноў падысці не маглі. Раз'юшаныя пчолы лёталі навакол і, відаць, зусім не думалі адлятаць. Нарэшце хлопцы вымушаны былі пакінуць іх, каб прыйсці ў другі раз. Перад адыходам Мірон яшчэ запхнуў камяк, хоць і пацярпеў за гэта. Два гузакі усхапіліся на твары. Пакінулі гаршчок каля дрэва, а самі пайшлі на сваё абследаванне. Зноў пачалася такая ж пакутная і бескарысная праца. Гадзіны 4 яны бадзяліся каля балота і вярнуліся без нічога, як заўсёды. Па дарозе яшчэ раз наведалі пчол. На гэты раз там было ўжо ціха. Толькі дзе-нідзе жаласна звінела адзінокая пчала. На сілу Віктар выцягнуў з дупла соты, але здабыча была вельмі малая. Усё чарва. Ды гэтага і чакаць трэба было, сказаў Мірон. Новага мёду не маглі яшчэ назбіраць. Засталіся толькі леташнія рэшткі. Дзякуй за гэта. Шклянка добрая набярэцца, казаў Віктар, аблізваючы пальцы. Цяпер мы жывём, разважаў Мірон, калі ішлі назад. Калі ўзяць, напрыклад, ды змяшаць з мёдам ліпавае лісце, дык будзе такая страва, ад якой ніхто і дома не адмовіўся б. Пасля мяса гэта будзе вельмі дарэчы. Пачакай цешыцца, усміхнуўся Віктар. Можа, звар'яцееш яшчэ? Чаму так? Прыпыніўся Мірон. Забыўся? А можа, гэта мёд з той цудоўнай азаліі? Ну не, столькі не набяруць. Калі не зусім, дык крыху ашалееш. З гэткімі гутаркамі яны весела ішлі дадому і не думалі пра тое, што іх там магло чакаць. А калі прыйшлі, то ўбачылі такую карціну, ад якой аж уваччу пацямнела. Абгрызеныя косці, разбураны хлеў і сляды звяроў. У Мірона ледзь гаршчок не вываліўся з рук, а Віктар забегаў і закрычаў, нібы хто яго укусіў. Ах, праклятыя! Што гэта? Як гэта здарылася? Мы забыліся, што прача нас у лесе яшчэ ёсць насельнікі. Лісы, ваўкі, дзікі, панура сказаў Мірон.
Вось хто-небудзь з іх і паквапіўся. Віктар пачаў прыглядацца да слядоў. «Ды тут іх шмат было», – сказаў ён. «Вось сляды нібы ваўка, вось нібы кошкі. А тут вунь яшчэ нейкія. Адкуль яны ўсе разам сабраліся?» «А навошта было ім збірацца усім разам? Спачатку хто-небудзь адзін прыйшоў, разбурыў, наеўся, а там маглі пачуць і падысці іншыя. Але нам ад гэтага не лепш». «Што ж мы будзем цяпер рабіць?» – схапіўся за галаву Віктар. «Тое, што і да гэтага часу», – спакойна адказаў Мірон. «Трэба думаць, што не загінем, як і дагэтуль». Спакойны тон Мірона крыху суцешыў і Віктара. Выбух роспачы сцішыўся, а там яны ўзялі сябе ў рукі і сталі глядзець на справу цвяроза. Усё роўна назад не вернеш. Калі забыліся, дзе знаходзяцца, зрабілі памылку, дык трэба прыняць яе пад увагу і другі раз быць разумнейшымі. «Вось ужо колькі памылак мы нарабілі», – разважаў Віктар. «Кожны раз абяцаем быць разумнейшымі і ўсё аніяк не можам паразумнець». Мірон нават засмяяўся. «Ці ведаеш, што мы і так разумныя?» – сказаў ён. «Не відаць гэтага», – паківаў галавой Віктар. «Добра відаць. Калі яшчэ не памерлі, значыцца не дурныя. А калі пажывём у гэткіх умовах год, то я абяцаю табе, што памылак у нас амаль не будзе». «А калі 10 год, дык аніводнай не будзе», – сказаў панура Віктар. «Пэўна», – сур'ёзна адказаў Мірон. «На ўсё трэба практыка, а ты адразу хочаш зрабіцца чалавекам без хібаў». «Але дзе ж мы цяпер другога такога мядзведзя знойдзем?» – ужо жартам прамовіў Віктар. «На наш век дурняў хопіць», – засмяяўся Мірон. «Пратрымаемся як-небудзь тыдзень, а там прыйдуць нашы збаўцы». «Ты іх лічыш дурнямі? Калі мы іх перахітрым? Так. А калі яны? Тады мы будзем дурнямі». Паступова вастрыня ўражання змяншалася. Забыцца на няшчасце, не шкадаваць яны, вядома, не маглі, але будучыня ўжо не здавалася ім безнадзейнай. «Давай падбяром хоць агрызкі», – сказаў Мірон. «А можа, яшчэ якую хваробу схопіш ад іх? Я думаю, тутэйшыя звяры адчуваюць сябе лепш, як мы». Такіх недаедкаў навакол набралася столькі, што хлопцам магло хапіць на ўвесь заўтрашні дзень. А потым яны пачалі суцяшаць сябе тым, што, можа, паслязаўтра мяса і само сапсавалася б. А калі ўбачылі, што рэштка солі засталася некранутай, то яшчэ лягчэй зрабілася на сэрцы. Глава 18. Панская страва. На баброў. Вось дык бабёр. Таемныя лісты. Рамонт бабровай хаткі. Ваенная падрыхтоўка. Чаму людзі шануюць баброў? Мінула яшчэ 2 дні. За гэты час хлопцы скончылі сваё абследаванне. Толькі ў адным месцы яны знайшлі нешта падазронае і, прасунуўшыся ў балота, адчулі пад нагамі нібы нейкія жэрдкі. «Мусіць, тут!» – узрадаваліся хлопцы. Але праз некалькі крокаў жэрдкі скончыліся. Непадалёк ад іх, на купінцы, расло дрэўца. Віктар скокнуў да яго, але не даскочыў і заграз у балоце так, што Мірон ледзь выцягнуў яго з дапамогаю доўгага кала. Пры такіх умовах совацца далей ужо нельга было. Але ўсё ж такі недзе выхад ёсць, ламаў галаву Віктар. «Ну і што з таго, калі мы не ведаем?» – пакорліва прамовіў Мірон. «Нічога не зробіш, прыйдзецца пачакаць. У кожным разе мы свой абавязак выканалі, даследавалі ўсё, што можна было. А выканаўшы абавязак, яны ўжо ўвесь час маглі аддаць на пошукі спажывы. Але дурных звяроў больш не траплялася. Зноў давялося перайсці на пашу, як казаў Віктар. А ад адной пашай
Пратрымацца было цяжка. Аднаго разу Віктар прынёс зялёную жабу. «Давай пакаштуем панскай стравы», – сказаў ён. «Ой, баюся», – скланіўся Мірон. «А я думаю, калі паны ядуць, дык і нам можна». «Можа, не такіх?» «Прыблізна такіх, зялёных. А калі крыху і не такой пароды, то бяды не павінна быць. Шкада толькі, што ядуць адны заднія лапкі, а гэткімі кумпякамі не наясіся». Віктар каменем адрэзаў кумпякі і кінуў іх у агонь. Праз мінуту выняў, памачыў у соль і працягнуў адзін Мірону. Але той адвярнуўся. «Ты думаеш, будзе гэтак жа, як тады з зайцам?» – засмяяўся Віктар. «Не, браток, нічога лепшага цяпер ужо не дачакаешся». Смела паднёс да рота, адкусіў. «Ну як?» – з хваляваннем спытаўся Мірон. «Разоў у 1000 лепш за сырога зайца», – адказаў Віктар і зноў адкусіў. «Бяры, пакуль не позна, а то ўсё з'ем». Узяў і Мірон, з агідай адкусіў. «Ну як?» – запытаў цяпер ужо Віктар. «Не разабраўся пакуль што». «Кусай яшчэ». Адкусіў Мірон яшчэ, потым яшчэ і нарэшце ўсё з'еў. «Праўду кажучы, нічога дрэннага няма», – прамовіў ён. «Вось бачыш», – сказаў Віктар, – «нездарма, кажу, паны ядуць. Я чытаў, што ў Парыжы, у рэстаранах, сытыя буржуі вялікія грошы плоцяць за гэтую страву. А нам плаціць не трэба. Затое нам, галодным, трэба, можа, па сотні такіх жаб. А дзе іх гэтулькі набярэш? Гэтая старая, а маладыя яшчэ не вывеліся». «Тады будзем есці ўсю», – сказаў Віктар. «Якая розніца паміж заднімі, пярэднімі нагамі, спіной?» Ён узяў яе ў рукі, але кінуў. «Не, яшчэ не магу, не настолькі прагаладаўся». «А каб у кнізе было напісана, што ядуць усю, то з'еў бы?» – спытаў Мірон. «Напэўна», – засмяяўся Віктар. Пасля таго яны нават спецыяльна хадзілі лавіць жаб, але зноў злавілі толькі адну. На гэты раз з'елі ўжо і пярэднія кумпякі, і спіну. І нічога дрэннага не здарылася. «Мусіць, усё залежыць ад погляду і прывычкі», – разважаў Мірон. «Мусульмане не ядуць свініны, у нас не ядуць каніны, некаторыя ядуць саранчу». «Я ж тое самае і кажу», – падхапіў Віктар. «У кожным разе праз тое, што гэта агідна, паміраць не варта. Але на адной жабе далёка не паедзеш. Хоця бы якую жывёліну здабыць. Усё з'еў бы. Ведаеш што? Паспрабуем злавіць бабра. Але ж іх нельга знішчаць». «І я гэта ведаю. Аднак мы двое важней за аднаго бабра». Супраць гэтага нічога нельга было сказаць, і хлопцы зараз жа накіраваліся да бабровага паселішча. Там ішло сабе мірнае бабровае жыццё. Звычайна бабры не любяць паказвацца ўдзень, але ў гэтым кутку, дзе іх ніхто ніколі не трывожыў, яны не надта сцерагліся. Калі хлопцы падышлі бліжэй, усе бабры схаваліся ў ваду. «Пойдзем да той вунь», – паказаў Мірон на 4-ю хатку, што была каля берага. «Наўрад ці ёсць там хто», – сказаў Віктар. «Але паспрабаваць можна». Яны падышлі да хаткі і зараз жа пачалі шукаць і завальваць выхады. 2 выхады былі пад вадой, а 3 крыху пад яе паверхняй. Мусіць, калісьці і ён быў пад вадой. Паспрабавалі прасунуць руку ў гэтую дзірку, але нічога не маглі дастаць. «Лепш разбяром зверху», – сказаў Мірон. Спачатку галлю лёгка было разбіраць, але далей яно так шчыльна перапляталася, так моцна было злеплена зямлёй, што справа пайшла вельмі марудна. Невядома, колькі спатрэбілася б часу, каб Віктар не абмацаў з боку месца, дзе галлё, здавалася, не было склеена і лёгка паддавалася пад рукой. Праз хвіліну заўважылі дзірку, якая вяла ў сярэдзіну. «Ну, цяпер пільнуй. Вось дзірка», – сказаў Віктар і прасунуў руку.
Памацаўшы крыху ўсярэдзіне, ён крыкнуў: «Нібы пакунак нейкі!» І сапраўды выцягнуў пакунак, старанна загорнуты ў тоўстую паперу. «Вось табе і бабёр!» Развязалі. Пакунак яшчэ быў абгорнуты ў васковую паперу і яшчэ раз завязаны ніткай. Зноў развязалі і ўбачылі жаночыя шаўковыя панчохі. Шмат панчох. «Дык вось у чым сакрэт!» – крыкнуў Віктар. «Кантрабандысты выбралі сабе тут прытулак. Вось чаму спыніліся тут нашы збаўцы і хацелі нешта паглядзець, ці ўсё ў парадку. Але чаму ж яны выбралі бабровую хатку, калі можна было закапаць у зямлю?» – здзівіўся Мірон. «У зямлі магло папсавацца ад вільгаці, а тут суха, бо бабры будуюць хату ў 2 паверхі, з якіх верхні заўсёды сухі і ніколі не заліваецца вадой. Акрамя таго, на зямлі кожны раз заставаўся б след, калі закопваць ды выкопваць. Гэта ж вялікае багацце». «Якая карысць з гэтага?» – сумна прамовіў Мірон. «Вось каб гэтыя панчохі можна было есці? Пачакай, можа там яшчэ што ёсць?» Зноў засунуў Віктар руку. «Ёсць!» – крыкнуў ён і выцягнуў новы скрутак. У ім былі перламутравыя гузікі. «А ну іх да д'ябла!» – вылаяліся хлопцы. Далей скрутак тонкага дарагога сукна. «Ды тут цэлы магазин!» – крыкнуў Мірон. «А ну, цягні яшчэ, можа, кілбасы выцягнеш?» «Пастараюся!» – адказаў Віктар і выцягнуў ужо нешта цяжэйшае. Гэта была скрынка, а ў ёй 2 рэвальверы. Радасць ахапіла хлопцаў. «Во, гэта ўжо іншая рэч!» «Толькі ці ёсць да іх патроны?» – сказаў Мірон. «Знойдуцца!» – упэўнена адказаў Віктар і зноў запусціў руку, але на гэты раз нічога не дастаў. «Навошта ж тады нам рэвальверы?» – сумна прамовіў Мірон. «Пачакай яшчэ. Пакой бабра часам мае больш за метр у шыркі. Я ж не мог дастаць рукой ва ўсе куты. Трэба пашырыць уваход». І хлопцы ўзяліся за гэтую працу. Калі разабралі столь, дык знайшлі яшчэ скрынку з 2 рэвальверамі, некалькі бляшчанак з патронамі, зноў скрутак з нейкай замежнай галантарэяй і, нарэшце, 4 маленькія 6сценныя каробачкі. Яны былі моцна зроблены з суцэльнага металу і толькі на канцах мелі шрубку. «Фью!» – засвістаў Віктар. «Тут ужо пахне больш сур'ёзнай справай. Гэта ж пераксілінавыя шашкі. Ого! Пакажы, пакажы!» – схіліўся Мірон. «У такім разе тут не проста кантрабанда, а нешта горшае». «Так», – пацвердзіў Віктар. «Значыцца, нашы збаўцы не толькі кантрабандысты, але і дыверсанты. Нездарма мяжа адсюль за кіламетраў 30. А вось яшчэ нейкія паперы». Хлопцы пачалі разглядаць незразумелыя лісты, напісаныя лацінскімі літарамі, але ніводнага слова не маглі зразумець. «Відаць, шыфраваныя», – здагадаліся яны. І нарэшце карта Беларусі з рознымі таксама незразумелымі адзнакамі, крыжыкамі, рыскамі, кружочкамі. «Тут сапраўдны штаб», – задуменна прамовіў Віктар. «Цяпер я добра разумею, чаму яны хацелі нас загубіць. У такім разе і мы арганізуем свой уласны штаб ды абмяркуем, што з усім гэтым багаццем рабіць», – сказаў Мірон. Пытанне было складанае. Узяць усё сабе немагчыма. Як цягацца з гэтым дабром, калі невядома яшчэ, як яны самі выкруцяцца з бяды? Знішчыць? Шкада, усё ж такі рэчы каштоўныя. Апрача ўсяго, і тое, і другое рызыкоўна. Калі бандыты прыйдуць і заўважаць, што склад іх знойдзены, дык адразу здагадаюцца, у чым справа, і пачнецца такое паляванне, ад якога не схаваешся. А хлопцам трэба было ціхенька сачыць, каб выведаць дарогу. Значыцца, у першую чаргу
Трэба зрабіць так, каб не было відаць, што сховішча знойдзена. А хлопцы ўзялі ды разбурылі хатку. «Што ж мы з табой нарабілі?» – сумна сказаў Віктар. «Зноў памылка. Калі ж будзе канец ім? Цяпер зноў прыйдзецца будаваць хату». «Відаць, прыйдзецца», – адказаў Мірон такім тонам, нібы ён адзін быў у гэтым вінаваты. «Але спачатку зробім вось што. Возьмем 2 рэвальверы, засыплем у скрынку пяску і паставім назад. Гэтых жа зробім і з патронамі. Барахло пакінем усё цалкам, а паперы возьмем з сабой, бо яны замінаць не будуць. Калі мы выратуемся, тады даставім, каму належыць каштоўныя паперы. А хатку нам усё ж прыйдзецца аднаўляць. Кожны раз новыя здарэнні, таму і нельга ўсяго прадугледзець». Віктар згадзіўся з гэтым планам, толькі ўнёс адну папраўку – узяць усе 4 рэвальверы. «Гэта ні ў якім разе не пашкодзіць, а можа і спатрэбіцца», – дадаў ён. Мірон не пярэчыў, пачалі упарадкаваць рэчы. Калі з адной бляшчанкі выбралі патроны, Мірон сказаў: «А бляшчанку адну трэба ўзяць сабе, яна можа служыць замест гаршка». «Правільна, тады не трэба будзе больш важдацца з гэтым праклятым чарап'ём». У апошні момант, калі пачалі былі закладваць гняздо, заўважылі ў галі новую рэч. Гэта быў кінжал у ножнах. Гэтая знаходка ўсцешыла хлопцаў больш, як усё папярэдняе. «Гэты нож нібы спецыяльна пакладзены для нас. Яны, можа, так сабе на кожны выпадак сунулі яго. А для нас якое шчасце!» – цешыўся Мірон. «Дай Бог ім здароўя на тым свеце», – прамовіў Віктар. Калі ўпарадкавалі рэчы, пачалі рамантаваць хатку. Трэба было зрабіць акурат так, як было раней. А гэта аказалася вельмі нялёгкай справай. Сувязь паміж галлём была парушана. Выходзіла звычайная куча ламачча, а не бабровая хатка. «Ах, каб на цябе ліха!» – злаваўся Віктар. «Ніколі не думаў, што давядзецца будаваць бабру хату». «Ды яшчэ акурат так, як яны», – дадаў Мірон. «Не, гэтак нікуды не варта. Разбурай зноў. Няма чаго спяшацца, рызыкоўна. Трэба прыгледзецца, як яны будуюць, і пачаць спачатку, па галінцы». «Вось не было яшчэ бяды», – бурчаў Віктар. «Гэтак увесь дзень патрацім». «Але ад гэтай працы залежыць наша жыццё», – сурова сказаў Мірон. «Эх, каб можна было папрасіць баброў, каб яны самі дабудавалі», – уздыхнуў Віктар. І, набраўшыся цярплівасці, хлопцы ўзяліся за працу павольна, метадычна. Некалькі разоў пачыналі спачатку, адыходзілі, прыглядаліся, зноў папраўлялі. Адным словам, сапраўды патрацілі бадай увесь дзень, пакуль зрабілі так, як было спачатку. Дадому вярталіся ўзброеныя да зубоў. З аднаго боку рэвальвер, з другога рэвальвер, ды яшчэ кінжал у дадатак. «Вось калі дапамаглі нашы ваенныя заняткі ў гуртку», – сказаў Мірон. «Без гэтага не толькі не ведалі б ніякіх там перакселінаў, але і рэвальверы не ўмелі б у руках трымаць. А цяпер толькі давай сюды бандытаў, усіх перастраляю», – храбрыўся Віктар. «Хай бы цяпер трапіўся які звер. Ну-ну, з рэвальверам на паляванне не ходзяць. Ці пацэліш ты хоць вунь у тое дрэва? А ну давай!» – з запалам крыкнуў Віктар. Стрэлілі яны па 3 разы, а трапіў толькі 1 раз Мірон. Віктар аж пачырванеў ад сораму. «Давай яшчэ!» – гарачыўся ён. «Калі ты гэтак будзеш гарачыцца, дык ніколі не патрапіш», – павучальна сказаў Мірон. «Гэта табе не стрэльба. Каб з рэвальвера навучыцца страляць на далёкай адлегласці, трэба доўга практыкавацца. А нам хопіць і гэтага. У бандыта зблізку трапім». «Але ж трэба папрактыкавацца. Патронаў хапае», – настойваў Віктар. «Я баюся, што нашы стрэлы могуць пачуць гэтыя самыя бандыты.
Хто іх ведае, дзе яны жывуць, дзе бадзяюцца? Можа, блізка? Гэтая заўвага пераканала Віктара. Хоць сённяшні дзень быў зусім галодным, але хлопцы паляглі спаць у самым бадзёрым настроі. Ім здавалася, што з рэвальверамі ім галадаць болей ужо не прыйдзецца. Калі яны паляглі, Віктар сказаў: «Ведаеш што? Цяпер я ўжо разумею, чаму баброў гэтых шануюць, берагуць, бароняць. Яны ж надзвычай карысныя для чалавека. Гэты ж яны нас выратавалі тады ад смерці. Яны цяпер нам і зброю далі. Застаецца толькі папрасіць іх, каб вывелі нас адсюль», – адказаў Мірон, зяхаючы. Глава 19. Голад са зброяй. Сапраўдныя паляванні. Прачнуліся яны з такім пачуццём, нібы ліхія гадзіны ўжо скончыліся. Цяпер і зброя ў іх была, і дасканалы нож, і добрая пасудзіна. Можна было ўжо сапраўдны абед згатаваць. А як жа яны знудзіліся па гатаванай страве? Всё было добра, толькі не было чаго гатаваць. Другі дзень яны нічога не елі. Але настрой быў бадзёры і вясёлы. «Цяпер ужо малая бяда», – казаў Віктар, – «ідём на паляванне». З рэвальверамі ў руках яны пайшлі ў лес. Прабадзяліся гадзіну, другую, а страляць не было ў каго. Скакалі па дрэвах вавёркі, але не пра такую дзічыну думалі паляўнічыя. Ды каб і падумалі, з рэвальвера не застрэлілі б. Бачылі на дрэве яшчэ адну жывёлу, якую Мірон палічыў за гарнастая, але Віктар растлумачыў, што гэта куніца. Бачыш, яна куды большая, колер цямнейшы, на шыі жоўтая пляма, морда вастрэйшая. Адным словам, падабенства мала. Каля балота спудзілі качак, але таксама страляць не было чаго і думаць. Недзе далёка мільгануў заяц, а нашы паляўнічыя толькі лыпалі вачыма, гледзячы на гэтую дзічыну. «Вось табе і зброя», – злосна зірнуў Віктар на свой рэвальвер. «А ты што думаў?» – сказаў Мірон. «У такіх выпадках і стрэльбы не надта трапіш. Пойдзем да дубоў, можа зноў дзіка ўбачым, як тады. Калі пусціць у яго дождж куляў з абодвух рэвальвераў, дык можна і забіць». «Рызыкоўная справа», – пакруціў галавою Мірон. «Усё-такі лепш, як з голаду пухнуць». Але не так лёгка ўбачыць дзіка, як хацелася. Хоць і меў гэты кут права называцца звярыным, але не на кожным кроку можна было стрэць звяроў. Тым болей, што абодва астравы складалі разам вельмі значную прастору, на якой усім хапала месца. Нават да гэтага часу заставалася яшчэ прынамсі палова плошчы, якой хлопцы не наведвалі. Нарэшце нашы паляўнічыя павінны былі вярнуцца да сваёй пашы. Са зброяй у руках яны сталі збіраць шчаўе, грыбы, аер і іншую спажыну. Злавілі яшчэ 2 жаб. «Гэта ж сорам», – абураўся Віктар. «З рэвальверамі лавіць жаб». «Ніякага сораму тут няма», – спакойна прамовіў Мірон. «Калі нават адзін паэт пісаў: «Выйшаў я на сена жаць, ды з нагана ў жабу бац». Мусіць, ён таксама быў галодны, як і мы, засмяяўся Віктар. Прахадзілі ўвесь дзень, а прынеслі дадому толькі адны грыбы. Але затое згатавалі іх па-гаспадарску, у бляшчанцы з вадой, з соллю, а замест лыжак скарысталі тыя гліняныя чарапкі, што калісьці ляпілі. Так пражылі яны яшчэ 5 дзён. Як на смех, гэтыя дні, калі таварышы былі добра ўзброены, былі для іх самымі цяжкімі за ўвесь час жыцця на востраве. Яны нават дайшлі да таго, што адважыліся пакаштаваць хрушчоў. Пасля жаб гэта было ўжо не страшна. Нарэшце, хлопцы зноў парашылі забіць бабра і пайшлі да іх паселішча. Але проста забіць ці злавіць не было магчымасці. Разбураць другую хатку яны не адважыліся. Добра, каб, напэўна, злавілі,
Дзеля гэтага яшчэ можна папрацаваць. А калі не, тады давялося б дарэмна не толькі разбураць, але ізноў папраўляць хатку, бо пакідаць слядоў па вядомай прычыне нельга было. У дадатак да ўсяго, хлопцы прыпомнілі, што і наогул нядобра было б крыўдзіць сваіх сапраўдных дабрадзеяў. І яны зноў пайшлі бадзяцца. З кожным днём хлопцы слабелі ўсё болей і болей. Разам з гэтым псаваўся і ўвесь іх настрой. Часта ў іх наогул ніякага настрою не было, ні добрага, ні кепскага, а так, нейкая абыякавасць. Ім здавалася, што яны гэтак усё сваё жыццё бадзяюцца і будуць век бадзяцца. Яны забыліся на свой дом, на тое, што павінны прыйсці бандыты, і надыходзіць рашучы момант. Нарэшце аднаго часу Віктар заўважыў, што ўвечары ён чамусьці пачаў дрэнна бачыць. Дзівіўся, цёр вочы, нічога не памагала. Што гэта такое можа быць? Ламаў ён галаву. Гэта мусіць курыная слепата, сказаў Мірон. Яна бывае тады, калі чалавек марнее ад дрэннага харчавання. Яны ўжо і хадзіць не мелі ахвоты. Часам па некалькі гадзін ляжалі нерухома. Аднаго разу яны гэтак ляжалі пад кустом на палянцы і мутнымі вачыма пазіралі навакол. А дзень быў ясны, прыгожы. Уверсе шабяталі птушкі, унізе гулі розныя мухі, жукі, мільгалі матылі. Раптам па-за кустамі ціхенька хруснула. Уздыргануліся хлопцы, азірнуліся. У кустах стаіць казуля, зграбная, прыгожая, задраўшы галаву з невялікімі рагамі, на якіх было па 2 атужылкі. Яна скубла маладыя парасткі, і на шыі яе відаць была белая пляма. Кожны момант яна азіралася, уздрыгвала і была гатова знікнуць. У момант ад млявасці ў хлопцаў і следу не засталося. Яны захваляваліся, напружыліся. Кожны з іх добра ведаў, што ад гэтага можа залежыць іхняе жыццё і што яны маглі страляць цяпер з падпоры, а гэта было ўжо зусім іншая справа. «Асцярожней, асцярожней!» – шаптаў Віктар, бо памятаў, як Мірон у той раз зачапіўся і паляцеў. Але Мірон сам добра разумеў адказнасць моманту. «Цаляй добра, не спяшайся!» – даваў загады Віктар. «Страляць па камандзе». Віктар даў досыць часу, каб прыцэліцца, і шапнуў. «Плі!» Грымнулі стрэлы, падскочыла казуля і кінулася ў лес, наткнулася на дрэва, захісталася. Хлопцы ў бяспамяцці скочылі і кінуліся за ёю. Казуля хісталася і спатыкалася, але бегла наперад. Хлопцы ледзь паспявалі за ёй. Звалілася яна, ускочыла, зноў пабегла, зноў звалілася. Хлопцы былі побач ужо і скончылі яе пакуты адзіным стрэлам. З якой радасцю глядзелі яны на першы вынік свайго сапраўднага палявання. Казуля ляжала на баку, выцягнуўшы тонкія ногі. «Самец», – сказаў Віктар, – «самкі не маюць рагоў». Цяпер іх ужо не палохала далейшая праца. Яны мелі дасканалы нож. Мігам разабралі жывёліну і ўрачыста вярнуліся дадому з мясам і скурай. Зажылі нашы героі па-людску. Нават страву маглі згатаваць у бляшчанцы ад патронаў. А жылі хлопцы, павесялелі. Прайшла ў Віктара і курыная слепата. І ўжо неабыякавымі вачыма глядзелі яны навакол і на сваю будучыню. Глава 20. Падрыхтоўка да сустрэчы. З вуголлем у пушчу. Насарог. Выратаванне каштоўнай жывёлы. Запасны агонь. Нарэшце надышоў час, калі трэба было распачынаць падрыхтоўку. Надаць жыллю акурат такі выгляд, які яно мела раней, калі былі тут бандыты. Агонь загасіць,
а самім выбраць другое месца, дзе яны будуць сядзець і чакаць. Месца гэтае павінна быць не на віду і разам з гэтым такое, адкуль добра сачыць за ворагамі. Вядома, увесь гэты час раскладаць агню ім будзе нельга. Значыцца, трэба назапасіць смажанага мяса. Па іх меркаваннях, 2 тыдні павінны былі скончыцца паслязаўтра. Але гэта не значыла, што бандыты акурат прыйдуць у гэты дзень. Яны маглі з'явіцца і раней, а больш магчыма, што і пазней. Невядома, колькі часу прыйдзецца сядзець і пільнаваць. А як быць з агнём? Пойдзем спачатку знойдзем сабе месца для назірання, а там пабачым, што рабіць, пастанавілі хлопцы і пайшлі на другі востраў. Востраў быў вялікі. Калі спыніцца каля берага, то будзеш бачыць толькі гэтую частку, а бандыты могуць перабрацца зусім у іншым месцы. Калі выбраць назіральны пункт у глыбіні вострава, дык наогул берага не будзеш бачыць. Нельга спадзявацца, разважаў Мірон, што мы акурат убачым, куды яны прыходзяць, і уцячом, пакінуўшы іх тут. Трэба меркаваць, што мы раней убачым іх тут, будзем сачыць, як яны пойдуць назад, і выберамся ўжо следам за імі. Таму я прапаную выбраць месца як мага бліжэй да бабровых хатак, куды яны, безумоўна, павінны прыйсці. Я ўпэўнены, казаў Віктар, што яны пераходзяць у тым месцы, дзе мы заўважылі нібы кладку. Толькі мы не ведаем, як гэта яны робяць. Калі там пільнаваць, мы гэта ўбачым. Але яно рызыкоўна, не згаджаўся Мірон. А што, калі не там? Тады яны могуць прыйсці і нават пайсці, а мы нічога і ведаць не будзем. Абадзяцца па лесе небяспечна. Яны могуць раней заўважыць нас, як мы іх. Віктару ўсё здавалася, што праход павінен быць там. Але з другога боку і разважанні Мірона былі слушныя. І Віктар пакуль што згадзіўся з ім. На тым беразе, каля якога стаяла бабровая хатка, пачыналася высокая сухая града. Спачатку яна была вузкая і ішла ўздоўж бабровай ручаіны, а потым пашыралася і гублялася ў глыбіні вострава. На ёй рос прыгожы бор з рэдкімі стройнымі соснамі, а па баках ішлі зараснікі алешыны, арэшніку. Калі схавацца ў гэтым арэшніку, вось за той купінкай, казаў Мірон, дык мы будзем бачыць усю гэтую граду. Яны абавязкова павінны прайсці па ёй, калі пойдуць да свайго склада. Месца добрае, сказаў і Віктар. Нам нават зручна будзе ісці па хмызняку за імі ўслед, бо па чыстым бары было б рызыкоўна. Тут і вырашылі зрабіць назіральны пункт. Было крыху вільготна на зямлі, але хлопцы мелі 2 скуры. «Давай зробім рэпетыцыю», – сказаў Віктар. «Я тут сяду, а ты прайдзіся па градзе і паглядзі, ці можна заўважыць». Віктар сеў, а Мірон адышоўся крокаў на 20 у бок. Арэхавыя сцяблы без галля дазвалялі досыць добра бачыць, што робіцца на градзе. А вось як адтуль? «Ну як?» – нецярпліва запытаўся Віктар. «Пачакай», – махнуў рукой Мірон і некалькі разоў прайшоўся ўзад і ўперад. Вярнуўшыся назад, ён сказаў: «Калі ведаць ці падазраваць, што там нехта ёсць, то заўважыць можна. А так, мне здаецца, не павінны звярнуць увагі, асабліва калі не рухацца. Ну і добра. А калі яны сунуцца, то ў нас жа ёсць чым сустрэць іх», – сказаў Віктар. Калі скончылі з гэтай справай, пайшлі ўпарадкаваць свой лагер. Трэба было зрабіць усё так, як было раней. «Раней тут рыба вісела, а цяпер няма», – заўважыў Віктар. «Гэта праўда», – задумаўся Мірон. «Дзе ж цяпер яе дастаць? Ты не памятаеш, колькі было?» «Рыбін з 5, але не можа быць, каб яны іх лічылі. Прыйдзецца тады павесіць некалькі рыбіных галоў і касцей. Можна ж падумаць, што іх птушкі падзяўбалі, жукі, чарвякі з'елі». І яны пачалі развешваць рыбу.
Каб хто-небудзь убачыў, што мы робім, смяяўся Віктор, то, напэўна, падумаў бы, здурнелі хлопцы. А калі павесілі рыбныя рэшткі, то прыпомнілі. У буцы ж была яшчэ і палова зайца. Але з ім справа вырашалася прасцей. Зайца лёгка мог дакончыць любы драпежнік. Трэба толькі крыху касцей праскідаць навакол. А таксама убраць лішнія мядзвежыя і казуліны косці, дадаў Мірон. Упарадкавалі косці. Потым прыпомнілі яшчэ, што чарапашына павінна валяцца каля будкі, як кінуў яе той бандыт. Нарэшце узяліся за вогнішча. Здаецца, прыблізна было гэтак, казаў Мірон, калі раскладаў галавешкі. А я ўсё-ткі пазнаў бы, што тут нехта гаспадарыў, прамовіў Віктор. І кожны пазнаў бы, каб тады спецыяльна прыгледзеўся, усміхаўся Мірон. Але дзеля гэтага трэба было ўжо тады ўсё ведаць і прадбачыць. Цяжэй было вырашыць пытанне з агнём. Пагасіць вогнішча, безумоўна, трэба. Трымаць на сваім назіральным пункце агонь, безумоўна, нельга. Няўжо зусім адмовіцца ад яго? Гэта немагчыма, ускрыкнуў Віктор. Адмовіцца ад агню, потам і крывёю здабытага, сваімі рукамі выгадаванага, захаваўшага наша жыццё. Я нават збіраўся ўзяць яго з сабой дадому, бо ў нас зусім не такі агонь, горшы. Таму што лёгка здабыты запалкамі, дадаў Мірон. Пасля досыць доўгага абмеркавання вынеслі такую пастанову. Знайсці такі дзікі куток, куды ніякаму бандыту не было пахвоты соваць нос. І такі густы, каб і зблізку нельга было заўважыць у ім ні агню, ні дыму. Там і захоўваюць агонь. І туды пасля дзённай варты прыходзіць спаць. Узялі свой гаршчок, палажылі гарачага вуголля і пайшлі. Трымаліся бліжэй да возера, улічваючы, што ў гэты бок бандытам няма сэнсу ісці. Тут былі мясціны, куды і самі хлопцы ні разу не завітвалі. Калі яны зайшлі ў гушчар, Віктор узяў у руку рэвальвер і сказаў: «У гэтых нетрах можна яшчэ напароцца на якога-небудзь насарога». А праз хвіліну пачуўся такі тупат і грукат, нібы сапраўды імчыцца насарог. Не паспелі хлопцы апамятацца, як на іх наляцела вялікая рагатая жывёліна. Яна выгіналася, падскоквала і, здавалася, хацела растаптаць нашых герояў. Мірон кінуўся ў бок, гаршчок вываліўся з яго рук. Віктор падняў рэвальвер, але жывёліна зачапіла яго бокам, і ён паваліўся на зямлю, стрэліўшы ў паветра. А пасля гэтага стрэлу нешта мільганула над галавой і зашуршала з другога боку. Тупат жывёліны зрабіўся раўнамерным і паступова аддаляўся. А праз хвіліну зноў усё было ціха, як і раней. Хлопцы асцярожна паднялі галовы. «Што ты бачыў?» – запытаўся Віктор. «Вярблюда». «Не, без жартаў. Мусіць, нейкі алень ці лось, але чамусьці з гарбом. А ці ведаеш ты, што мы цяпер зноў заслужылі падзяку ад дзяржавы? Завошта? За тое, што выратавалі ад смерці лася». «Якім чынам?» Гэта быў ніякі не горб, а рысь. Драпежніца ускочыла ласю на карак і, напэўна, загрызла б яго, каб не мой стрэл. «Адкуль ты ўсё гэта ведаеш?» – недаверліва спытаў Мірон. «Хіба доўга зірнуць? Круглая кашачая галава, кутасікі на вушах, ды куртаты хвост. Адразу можна пазнаць. Але ж, здаецца, і цябе зачапілі. Крыху штурханулі, але дарма. Не кожнаму трапляецца так блізка пазнаёміцца з ласём». «Вось табе і насарог», – засмяяўся Мірон. «Толькі крыху не хапіла», – зарагатаў і Віктор. «Я цяпер уже не здзіўлюся, калі сустрэнем і слана». «Але наш гаршчок разляцеўся на кавалкі», – сказаў Мірон, збіраючы вугольчыкі. «Тады спынімся тут. Калі тут жывуць такія звяры, дык мусіць гэта і будзе самае глухое месца».
Пад аховай шыракалапых елак расклалі яны вогнішча і доўга палілі, пакуль не набралася поўная яма жару. Заўтра яшчэ дадамо. А сёння пойдзем паспім апошнюю ноч у нашым родным Будане. Глава 21. Бясконцае чаканне. На кухні. Сонныя вартаўнікі. Рашучы момант набліжаўся. Хлопцы хоць і храбрыліся, хоць і жартавалі, але кожны адчуваў, як унутры нешта дрыжыць. Ці прыйдуць яны ў гэты дзень? А можа, яны так сабе сказалі? А можа, прыйдуць праз тыдзень? Праз месяц? Бывае ж на свеце так, што злейшых ворагаў прыходзіцца чакаць як родных бацькоў, злаваў Віктар. А можа, іх тут аж занадта набярэцца. Можа, у іх тут які бандыцкі з'езд прызначаны, разважаў Мірон. Як бы там ні было, а нічога не заставалася, як толькі чакаць. На світанні пабеглі ў пушчу, падклалі ў свой запасны агонь дроў і са скурамі на плячах пайшлі на новае месца. Ззаду застаўся асірацелы будан і халоднае вогнішча. Забраліся ў свой арэшнік, парасцілалі скуры, натыкалі яшчэ сям-там галін, каб больш надзейна схаваць свой прытулак, і пачалі чакаць. Спачатку іх было адчуванне, што бандыты вось-вось павінны з'явіцца. Але міналі гадзіна за гадзінай, всё ціха і спакойна было навакол, і хлопцам пачало ўжо здавацца, што іх збаўцы ніколі не прыйдуць. Каля поўдня Віктар не вытрымаў. Чаго нам гэтак сядзець? Тэрмін жа яшчэ заўтра. Не спадзяваўся і Мірон, што сёння прыйдуць, але ўсё-ткі мільганула думка. А што, калі ўжо ідуць? Пачакаем яшчэ гадзіны са дзве і тады выйдзем. Высидзелі гэтыя гадзіны і вылезлі. І неяк несвядома абодва адчулі задавальненне, што бандыты не прыйшлі. Усё-ткі далей адсунуўся непрыемны час спаткання. Рэшту дня скарысталі, каб папасвіцца, хоць увесь час адчувалі сябе трывожна. Назбіралі крыху грыбоў і пайшлі на кухню, як казаў Віктар. Там згатавалі свае грыбы, павячэралі і засталіся нанач каля вогнішча. Ледзь золак яны былі ўжо на сваім назіральным пункце. Зноў пачалося нуднае і напружанае чаканне. Зноў ішлі гадзіна за гадзінай, а ніхто не з'яўляўся. Цяпер яны ўжо не адважыліся пакінуць сваё месца сярод дня і даседзелі да вечара. «Ах, каб хутчэй перастралялі гэтых бандытаў», сказаў Віктар, вылазячы з засады. «Што ты гаворыш?» – жартаўлівым жахам крыкнуў Мірон. «Калі іх цяпер расстраляюць, то мы павінны будзем сядзець да зімы». «Выбачай, забыўся», – засмяяўся Віктар. «Хай тады крыху пачакаюць. Але ж гэткае сядзенне горш за самую цяжкую працу. Пойдзем хоць чаю пап'ём. Вось, кажуць, бруснічнік можна ўжываць замест чаю». «Гэта будзе вельмі дарэчы», – згадзіўся Мірон, і яны пачалі збіраць бруснічнік. Але праз некалькі хвілін Мірон прыпыніўся і пачаў уважліва разглядаць сабраныя ім расліны. «Слухай», – прамовіў ён нарэшце, – «гэта ж не бруснічнік». «Чаму? Бачыш, вось з ніжняга боку ліста выціснута сетка, не такая, як у бруснічніку, ды і сцябло святлейшае». «Па гэткіх драбнюткіх адзнаках судзіць нельга», – недаверліва сказаў Віктар. «Шкада, што ён яшчэ не цвіце, тады можна было б знайсці маленькую розніцу ў кветках. А каб былі ягады, тады ўжо зусім нельга было б памыліцца. Ягады ўсярэдзіне маюць нібы муку, таму і завецца гэтая расліна мучніцай. Яна вельмі каштоўная і дае розныя лекі, чорную фарбу і дубільны матэрыял для апрацоўкі скур. Калі так, я цяпер гатоў шчыра шанаваць цябе і тваю батаніку. Вось каб напіліся гэткага чаю, пэўна б здубянелі.
Давай лепш наломім малінніку. Гэта будзе карысней. Можна знайсці і сапраўднага бруснічніку. А няхай яго ліха возьме. Зноў натрапіш на гэтую мучніцу. Давай лепш простага малінніку. Вярнуліся на сваю кухню, выпілі чаю, згатаванага ў бляшчанцы. Добры чай, пахваліў Мірон. Шкада толькі, што мёду болей няма. Гэта яшчэ паўбяды, сказаў Віктар. Але вось мяса наша пачынае псавацца, хоць і печанае. Заўтра яшчэ сяк-так, а паслязаўтра будзе ўжо зусім дрэннае. А сушанае? Сушанае ўсярэдзіне не высахла. А ты не цягай заўсёды за сабой, а павесь тут. Зноў правялі ноч каля вогнішча. Трэці дзень прайшоў гэтак жа, як і папярэднія два, толькі напружанасць так змарыла іх, што абодва паснулі як забітыя. Спалі смачна да самага вечара. Першы прачнуўся Мірон. Схамянуўся, ускочыў, нават спачатку не пазнаў, дзе ён і што з ім. Віктар хроп так, што чуваць было па ўсім лесе. «Гэй, ты, вартаўнік!» – штурхануў яго пад бок Мірон. «А, што?» – усхапіўся той. «Ці ведаеш ты, што хроп на ўвесь лес? Нашы госці на тым баку балота пачулі. А ты?» «Я таксама спаў. Гэта ж вар'яцтва. Нас маглі зарэзаць, як куранят. Я баюся, што яны, праклятыя, ніколі не прыйдуць», – пазяхаючы прамовіў Віктар. «А ўсё-ткі рызыкаваць нельга. Другі раз будзем спаць па чарзе». І гэты дзень мінуў, і другі, і яшчэ адзін, і яшчэ. Хлопцам было вельмі цяжка цярпець. Мяса псавалася ўсё болей і болей, а пасвіцца ў дзень не было як. Трэба было сядзець і пільнаваць. Калі нават вылазілі да баброў па ваду, то ўсё здавалася, што вось зараз іх заўважаць. Адна ўцеха ды ратунак ад гнілога мяса – гарачы чай уночы. З кожным днём напружанасць узмацнялася. Ад кожнага трэску і шолаху хлопцы ўздрыгвалі, нібы ад электрычнай іскры. Гэтае безупыннае напружанне так знервавала хлопцаў, што яны зусім страцілі сон, зрабіліся панурымі і злоснымі. Всё гэта разам з дрэнным харчаваннем і сядзеннем на месцы аслабіла іх так, што ў іх часам кружылася галава, цямнела ў вачах, дрыжалі ногі. Папярэднія дні здаваліся ім ужо шчаслівымі у параўнанні з цяперашнімі. Часам хлопцам пачынала здавацца, што бандыты ўжо блізка. Яны нават чулі топат ног і галасы. А праз хвіліну выяўляўся падман і прыходзіла перакананне, што сядзяць яны тут дарэмна, што ніхто і не думае сюды ісці. А можа, іх ужо злавілі і пасадзілі ў турму? Сумна казаў Віктар. «Всё можа быць», – уздыхаў Мірон. «Мусіць, сваякі бандытаў гэтак не баяліся за іхняе жыццё, як нашы хлопцы». «Але ж павінен хто-небудзь прыйсці па тавар», – разважаў Мірон. «Не могуць жа яны пакінуць сваё дабро». «Могуць прыйсці і ўзімку, і на другі год», – адказаў Віктар. «А калі іх злавілі ўсіх, дык могуць ніколі не прыйсці». Пачуўся хруст. Хлопцы зноў напружыліся, зноў з'явілася надзея. Але гэта праціскаўся праз зараснік дзік. Цераз палянку было відаць, як ён спакойна і павольна капашыўся ў балоце. «Вось добра было б стрэліць у яго», – заблішчаў вачыма Віктар. «Напэўна, трапілі б, і мяса свежае было б». Засвярбілі рукі і ў Мірона. Што будзе, калі кантрабандысты не прыйдуць? Тады давядзецца яшчэ горш галадаваць, а між тым яны могуць зараз назапасіць мяса. Але нарэшце ён пачаў даводзіць Віктару, што гэта будзе надта рызыкоўна. «Ці можам мы напэўна сказаць, што яны не прыйдуць?» «Не. Ну а калі прыйдуць, то мы загінем напэўна, і стрэл могуць пачуць, і сляды не паспеем знішчыць». Дзік тым часам схаваўся за дрэвамі.
А ўначы каля вогнішча, як яны шкадавалі, што не выкарысталі магчымасці. Яны паспелі б ужо разабраць і схаваць дзіка, былі б забяспечаны свежым мясам. А цяпер што будзе? Ох, ужо гэтая разумная асцярожнасць, са злоснай насмешкаю сказаў Віктар. Мірон засаромеўся. Ён адчуваў, што перамудрыў. Але каб абараніць сабе, перайшоў у наступ. А скажы шчыра, ці мог ты паручыцца, што яны сёння ані ў якім разе не прыйдуць? Вядома, паручыцца ніхто не можа, але... Пачакай. Значыць, можна было думаць, што яны прыйдуць? Ну, можна. А ты ведаеш, чым пагражала гэтая магчымасць? Ну, ведаю. Дык вось што, маленькая магчымасць загінуць сур'ёзней за вялікую магчымасць пад'есці. Але ж у нас ёсць рэвальверы, не здаваўся Віктар. А можа, там будзе 10 стрэльбаў. Рэвальверы спатрэбяцца тады, калі не будзе чаго іншага рабіць. Віктар замаўчаў. Глава 22. Слон. Агіднае забойства. Бандыты з палоннікам. Падазрэнне бандытаў. Допыт. Ваенныя аперацыі. Перамога. Так яны правялі ў чаканні 4 дні. І гэтыя дні здаваліся ім самымі доўгімі і самымі пакутнымі за ўвесь час іх жыцця на востраве. Яны праходзілі ў безнадзейнасці, а гэта і ёсць самая горшая пакута для жывога чалавека. На працягу дня яны, вядома, выходзілі з сваёй засады, але асцярожна, тулячыся ды азіраючыся, каб іх не маглі ўбачыць здалёк. Такі напружаны перапынак быў не лепш за сядзенне і чаканне. Пад вечар ішлі начаваць у пушчу да свайго вогнішча, спалі зусім не так добра, як у Будане, і раніцой вярталіся на сваю службу. І ўсё часцей задавалі сабе пытанне. А што, калі яны зусім не прыйдуць? Або прыйдуць праз многа тыдняў? Няўжо ўвесь гэты час так і сядзець? Неўзабаве скончацца рэшткі сушанага мяса, а тады што? У такім настроі прыйшлі яны на варту і ў 5-й дзень раніцою. А праз паўгадзіны пачулі нейкі тупат. Ішоў ён з таго боку, адкуль павінны былі з'явіцца госці. У хлопцаў моцна-моцна закалаціліся сэрцы. Тупат набліжаўся, цяжкі, глухі, часам чуўся гучны трэск вялікай галіны. Але бачыць, хто ідзе, нельга было. Або атрад бандытаў, або слон, прашаптаў Віктар. Вось ужо нешта мільгае між дрэў, вялікае, чырвонае, всё выразней, выразней. Зубр! У адзін голас крыкнулі хлопцы. Нейкі ўрачысты настрой ахапіў таварышаў. Яны бачылі жывога зубра, якіх у межах Савецкай Беларусі ўжо няма. Перад 1914 годам у Белавежскай пушчы было яшчэ 400 зуброў, але за час вайны з іх засталося ўсяго толькі каля 20, ды і тых немцы вывезлі да сябе. Якім жа чынам ён трапіў сюды, дзівіўся Мірон. А ты не памятаеш, як некалькі часу назад пісалі ў нашых газетах, што ў нас бачылі аднаго зубра. Кажуць, што ён перабег да нас з Польшчы. Белавежскую пушчу польскія паны прадалі англічанам, і тыя сякуць і вывозяць лес. Трэба думаць, што немцы не паспелі вылавіць усіх зуброў да апошняга. Мусіць, хоць адзін застаўся. І вось цяпер, калі пачалі высякаць яго родную пушчу, ён і ўцёк да нас, дзе лес гэтак не нішчаць. Я гэта чытаў, але пасля таго больш нічога не было чуваць аб гэтым. І вось ён перад табою. Не дзіва, што яго тут ніхто не бачыў. Магутны звер ішоў нейк трывожна. То спыніцца,
то пачне нагамі рыць зямлю, то схіліць сваю галаву і пачне сапці. Плечы яго здаваліся нейкай скалой, за якой хавалася рэшта цела. Горб не толькі не шкодзіў, але, здавалася, упрыгожваў яго. Хлопцы ўявілі сабе, як павінен быў адчуваць сябе гэты зубр, адзін, без сям'і і таварышаў, далёка ад сваёй радзімы. «Апошні зубр!» – прашаптаў Мірон. «Апошні!» – адгукнуўся Віктар. Раптам грымнуў стрэл. Зубр кінуўся ў бок, стаў на дыбы і зваліўся пярэднімі нагамі на калені. У гэты момант разлёгся другі стрэл. Зубр паспрабаваў бы ўстаць, але захістаўся і ціха паваліўся на бок, нібы вялікі падсечаны дуб. Хлопцы сядзелі як скамянелыя. Яны не бачылі яшчэ людзей, але добра ведалі, хто гэта з'явіўся. Аднак уражанне ад смерці зубра было такое моцнае, што на момант яны зусім забыліся пра становішча, у якім самі знаходзяцца. Яны перажывалі гэтае забойства як забойства чалавека. «Падлюгі!» – хацеў бы ўскочыць Віктар, але Мірон моцна ўхапіў таварыша за руку і прымусіў сесці. Да зубра ўжо бег знаёмы чорны бандыт са стрэльбай у руках. «Няўжо адзін?» – падумалі хлопцы. Але чалавек паглядзеў на зубра, павярнуўся ў той бок, адкуль з'явіўся, і крыкнуў: «Гатова!» Праз хвіліну падбег яшчэ адзін незнаёмы, а потым падышлі яшчэ двое. З іх адзін быў той малодшы таварыш чорнага, а другі таксама незнаёмы, але звязаны. На ім былі звычайныя боты, запэцканыя ў балоце, як ва ўсіх, чорнае паліто і кепка. Рукі былі моцна закручаны назад, а рот завязаны хусткай. Яго адвялі крыху ў бок, штурханулі і сказалі: «Сядай». Палоннік нязграбна сеў на зямлю. Бандыты абступілі зубра. «Здаровая штука», – сказаў незнаёмы. «Але як скарыстаць яго?» – заўважыў малодшы. «Перацягнем па кавалках», – адказаў чорны. «А скуру?» «Таксама парэжам на кавалкі. Хвацкія будуць падэшвы». Потым пачалі раскладаць агонь і разбіраць тушу. Чорны скінуў світку, закасаў рукавы і ўзяўся за справу. Яму дапамагалі таварышы. Кожны шрам на целе зубра болем адбіваўся ў сэрцах хлопцаў. Чорны акрываўлены бандыт здаваўся катам. Цяжка было разбіраць гэтую магутную жывёліну, а ў іх, як відаць, былі толькі звычайныя паляўнічыя нажы. «Паслухайце», – спыніўся чорны, – «там ёсць добры кінжал». У хлопцаў заняло дух. Чорны накіраваўся да бабровай хаткі. Праз некалькі хвілін ён вярнуўся. «Чорт яго ведае, няма», – сказаў ён. «А рэчы?» – устрывожыліся яго таварышы. «Рэчы на месцы. Толькі чамусьці ўсярэдзіну насыпалася ламачча, нібы хто зверху праламаў». «А можа, хто кратаў?» – падазрона запытаўся незнаёмы. «Можа, і ўзлазіла наверх якая жывёліна». «Ты добра глядзеў? Всё ёсць. Можа, тыя лайдакі дабраліся?» – перапытаў малодшы. «Мы ж глядзелі тады, калі іх ужо не было. Каб яны знайшлі, дык, напэўна, узялі б. А я перамацаў усе рэчы, толькі кінжала не натрапіў. Мусіць, ён заваліўся дзе паміж галля. Доўга было б шукаць». Але незнаёмы ўсё непакоіўся. «Трэ было б добра перагледзець усе рэчы», – сказаў ён. «Можа, тыя хлопцы знайшлі? Можа, яны яшчэ дзе-небудзь тут?» «Не думаю, каб яны паквапіліся толькі на адзін кінжал», – усміхнуўся чорны і прыняўся зноў за працу. «А рэвальверы глядзеў?» – не адставаў новы. «Скрынкі на месцы, але я іх не адчыняў», – спакойна прамовіў чорны. «Вось бачыш?» «Ты чаго ты непакоішся?» –
умяшаўся малодшы. Мы ж абышлі ўвесь лес, стралялі, гукалі, каб яны тут былі, дык адгукнуліся, пачуўшы людзей. Усе рэчы тады былі цэлыя, мы і рэвальверы глядзелі. А ўсё ж такі трэба пераканацца, паківаў галавой Новы. Добра, супакоіў Чорны. Зараз скончым і паглядзім. Пойдзем нават паглядзець іх хату. Хлопцы чулі ўсю гэтую размову і рыхтавалі сябе да апошніх рашучых падзей. Галоўнай іх перавагою было тое, што іх лічылі загінуўшымі. А калі здагадаюцца, што яны жывыя, тады ім ужо не справіцца з 3 такімі бандытамі, у якіх яшчэ і стрэльба была. Хіба толькі ўдасца схавацца. Тым часам бандыты знялі скуру і селі адпачыць. Трэ было б за гэтага ўзяцца, кінуўся малодшы на палонніка. Чаго з ім доўга валаводзіцца? Але, устаў Чорны. Палоннік сядзеў на зямлі, апусціўшы галаву. Час ад часу ён торгаў рукамі, але дзе там было вызваліцца. «Падзі сюды, сабака!» Падышоў да яго Чорны, узяў за плечы, падняў і падапхнуў да вогнішча. Потым развязаў хустку. Хлопцы ўбачылі маладога чалавека гадоў 28 з прадаўгаватым сухарлявым тварам. Тонкія сціснутыя вусны і зморшчкі на лбе сведчылі аб яго напружанні, але вочы безуважна глядзелі некуды міма бандытаў. «Цяпер ужо можаш крычаць, колькі ўлезе», – засмяяўся незнаёмы. Тады падышоў малодшы і звярнуўся да палонніка. «Слухай, ты можаш палепшыць сваё становішча, калі скажаш, якім чынам даведаўся пра нас. Хто табе ў гэтым дапамог? Назаві чалавека, які выдаў нас». Палоннік не адказваў. Бандыт прамаўчаў. Пасля пачаў зноў. «Геройства тваё ўжо не патрэбнае. Ты ў поўнай нашай уладзе. Ніхто цябе не пачуе. Калі скажаш, то значна палегчыш свой лёс. А калі не, дык мы здолеем прымусіць цябе», – прасіпеў бандыт. Палоннік усё маўчаў. «Ну?» – грозна крыкнуў Чорны. «Адказвай!» «Канчайце хутчэй вашу справу, а я нічога не скажу», – нарэшце прамовіў палоннік. «Канчаць хутчэй?» – засмяяліся бандыты. «Не, брат, пачакай яшчэ, гэта толькі пачатак». І Чорны выцеў палонніка кулаком па твары. Небарака пахіснуўся і паваліўся на зямлю. З носа і рота паказалася кроў. У хлопцаў аж заляскалі зубы ад хвалявання. «Нельга сядзець, не маем права. Трэба страляць», – прашаптаў Віктар. Пачакаем хоць крыху», – усхваляваным шэптам адказаў Мірон. «Досыць далёка, не трапім, а тады канец і яму, і нам. Пакуль ён жывы, пачакаем. Можа, будзе лепшы момант». Чорны ўзяў галаўню і паднёс яе да твару палонніка. «Можа, агонь прымусіць цябе гаварыць? Апрача таго, у нас і яшчэ знойдуцца добрыя спосабы. Часу хапае. Кажы лепш». Палоннік адхіснуўся і зноў нічога не адказаў. «Слухайце», – умяшаўся незнаёмы. «Адкладзём допыт да таго часу, пакуль падыдуць нашы таварышы. Тады зробім гэта па ўсіх правілах мастацтва. А цяпер пойдзем паглядзім наш склад ды будку тых хлопцаў». «Сапраўды, гэтак будзе лепш», – падтрымаў малодшы. «Добра», – згадзіўся Чорны. «А ты тым часам падумай і не чакай хуткай смерці. Разбяром цябе на кавалачкі, але прымусім сказаць. А цяпер звяжам цябе так, каб ты спакойна мог праляжаць да заўтраха». Яны зрэзалі доўгую жардзіну, прасунулі яе палонніку між рукамі і каленямі і завязалі яго так, што ён і паварухнуцца не мог. Хлопцы былі задаволены. Гэта азначала, што бандыты збіраюцца ісці ўсе трое. І сапраўды яны накіраваліся да бабровай хаткі. З вялікім жалем убачылі хлопцы, што Чорны ўзяў сваю стрэльбу. Бабровы ручай быў зусім блізка, але, здаецца, адтуль нельга было бачыць палонніка,
бо ён сядзеў на зямлі і яго засланяў зараснік, што рос на беразе ручая. Хлопцам не трэба было дамаўляцца, што рабіць, абы толькі паспець, пакуль бандыты вернуцца, бо калі яны выявяць недахоп сваіх рэчаў, то ўстрывожацца і зараз жа прыйдуць назад. Мігам папаўзлі яны да таго месца, дзе сядзеў палоннік. Яны так спяшаліся, што нават не звярталі ўвагі на шолах і хруст, які яны робяць. Палоннік пачуў і азірнуўся. «Тссс!» – шапнулі хлопцы. Нібы агонь бліснуў у вачах палонніка, але болей ён не вырухнуўся і застаўся сядзець, як сядзеў. Мірон падпоўз збоку, зараз жа перарэзаў вяроўкі і сунуў палонніку рэвальвер. «Уцякайце!» – шапнуў ён. Але, убачыўшы рэвальвер, палоннік застаўся сядзець нерухома. «У вас ёсць рэвальверы?» – спытаў ён, не паварочваючы галавы. «Ёсць, нават 4. У такім разе хавайцеся ззаду і чакайце, а я буду сядзець, як сядзеў. Гэтак мы лягчэй справімся з імі. Я сам спраўлюся з 2, а на вашу долю застанецца 1. Падсуньце пад мяне рэвальвер. Ці зараджаны ён?» «Зараджаны, іхні», – адказаў Мірон і адпоўз назад. Палоннік паправіў сваю жардзіну, заблытаў на руках вяроўкі і застаўся сядзець. Хлопцы схаваліся ззаду. «Чаму ён не ідзе?» – здзівіўся Віктар. Мірон растлумачыў, у чым справа. Хлопцы адразу напоўніліся ўпэўненасцю і нават гонарам. Яны ж пад кіраўніцтвам аўтарытэтнага чалавека прымаюць удзел у ваеннай аперацыі. Сілы цяпер роўныя, да яшчэ перавага ў тым, што вораг нічога не ведае. Каля бабровай хаткі пачуліся трывожныя галасы. Потым адзін бандыт выйшаў з-за кустоў і зірнуў на свой лагер. Палоннік спакойна сядзеў з жардзінай. Бандыт зноў схаваўся. Праз некалькі часу яны зноў выйшлі, пра нешта горача пагутарылі і разышліся. Малодшы з рэвальверам у руцэ накіраваўся да палонніка, а тыя 2 пайшлі далей у бок стаянкі хлопцаў. Цяпер ужо бандыт трымаў сябе іначай. Ён увесь час азіраўся навакол, прыслухоўваўся і, калі падышоў да палонніка, пачаў хадзіць узад і ўперад. Цяпер ён ужо спецыяльна вартаваў сваю ахвяру. А тыя шукалі хлопцаў. Толькі на гэты раз ужо не гукалі, не стралялі. Палоннік сядзеў з жардзіны, апусціўшы галаву, і, здавалася, думаў невясёлую думку. Хлопцы напружана сачылі за ім і стараліся здагадацца, што ён думае рабіць, каб зараз жа дапамагчы. Калі вартаўнік адышоўся ў другі бок, палоннік крыху павярнуў галаву назад. Хлопцы нават не бачылі яго твару, але сцямілі, што гэта знак да іх. Значыцца, зараз нешта будзе. Вось вартаўнік набліжаецца зноў да палонніка. Правая рука з рэвальверам акурат з гэтага боку. Момант, і палоннік ухапіўся за руку з рэвальверам. Бандыт быў так здзіўлены, што некалькі секунд не зварухнуўся, нібы не даваў веры сваім вачам. А ў гэты момант абодва хлопцы былі ўжо каля яго. Мірон у першую чаргу абхапіў рукою рот бандыта акурат у той момант, калі той збіраўся крыкнуць. «Малайчына!» – пахваліў палоннік. Пасля таго ўжо нядоўга было звязаць бандыта такім жа спосабам, як раней быў звязаны палоннік. Зразумела, рот быў запхнуты і завязаны. «Дзякуй, сябры!» – паціснуў хлопцам рукі новы таварыш. «А цяпер трэба адцягнуць яго далей, а самім размясціцца гэтаксама, як і раней». Адцягнулі бандыта за 100 крокаў. Замацавалі так, каб ён ні ў якім разе не мог развязацца, і пакінулі. Вызвалены таварыш зноў прыладзіў сабе жардзіну, хлопцы зноў схаваліся ў кустах, і ўсё было ў парадку. Цяпер ужо хлопцы чакалі наступнай сустрэчы без страху. Якая ўжо тут магла быць небяспека? Але чакаць давялося доўга. Відаць, бандыты шнырылі па ўсім тым востраве. Нарэшце з-за бабровага ручая пачуліся галасы, потым з'явіліся абодва бандыты. «Незразумелая рэч», – пачулі хлопцы. «Няўжо гэта яны? Адкуль жа яны маглі ведаць, што ім трэба сцерагчыся?» Падышоўшы да стаянкі, яны агледзеліся, пакруціліся
і спыталі ў палонніка: «А дзе наш таварыш?» «Не ведаю», – буркнуў той. Яны падазрона зірнулі на яго і падышлі бліжэй. «Зараз!» – мільганула ў галовах у хлопцаў. «А ў які бок ён пайшоў?» Зноў пачулася пытанне. «У той!» – неахвотна кіўнуў галавой палоннік і паказаў наперад. Бандыты глянулі ў той бок. Зараз жа грыбнуў стрэл, і чорны дзядзька храснуўся на зямлю, ухапіўшыся рукамі за жывот. Стрэльба яго пакацілася па зямлі. Другі бандыт азірнуўся, і ў яго не толькі вочы, але і рот раскрыўся на ўсю шырыню ад здзіўлення і жаху. Перад ім ужо стаяў палоннік з нацэленым рэвальверам у руках, а з-за яго спіны выбягалі яшчэ двое хлопцаў, таксама з рэвальверамі. «Рукі ўгору!» – грозна загадаў Мірон. «Рукі ўгору, калі хочаш жыць!» – звонкім голасам крыкнуў Віктар. Трэцяму бандыту нічога не заставалася, як здацца. На зямлі хрыпеў і курчыўся ў перадсмяротных сутаргах ранены бандыт. Глава 23. План новых военных аперацый. Расказ таварыша Саўчука. Яшчэ бандыты. Канец военных дзеянняў. Адказнае даручэнне. Хлопцы блізка падступілі да бандыта і бадай у сутыч наставілі на яго свае рэвальверы. Убачыўшы гэта, іх новы таварыш сказаў: «Даю вам параду. Ніколі не пасоўвайце рэвальвера так блізка, каб яго можна было схапіць рукою. Ад гэтага могуць быць усялякія непрыемнасці». Віктар і Мірон глянулі адзін на аднаго, нібы засаромеўшыся, і адступілі на пару крокаў назад. Таварыш, трымаючы і свой рэвальвер на пагатове, адышоў у бок і падняў вяроўку, якой ён быў звязаны. Бандыты не пашкадавалі на яго вяроўкі. Палова яе хапіла, каб звязаць рукі палоннаму бандыту. «Цяпер нам трэба», – звярнуўся таварыш да хлопцаў, але скончыць не паспеў. «Хлеб!» – закрычалі тыя і кінуліся да бандыцкай торбы з прадуктамі. Вынялі хлеб, сала, соль, ды яшчэ кураціну і накінуліся на ўсё гэта, як звяры. Новы таварыш і сам хацеў есці, але ў такі момант нельга было гэтым займацца. «Таварышы», – казаў ён з дакорам, – «што вы робіце? Пачакайце крыху, мы яшчэ не скончылі. Мы месяц не бачылі чалавечай яды», – азваўся Мірон з поўным ротам. Таварыш здзіўлена паглядзеў на іх. «Мы яшчэ ў часе паводкі ехалі сюды па возеры», – дадаў Віктар. «Лодка перакулілася, і мы апынуліся тут. Гэтак і жылі цэлы месяц. А вы як трапілі да іх? Вы ведаеце, як выйсці? Пойдзем зараз». «Пачакайце, пачакайце», – перапыніў таварыш. «Аб гэтым пасля. А цяпер у нас ёсць справа важнейшая. Трэба падрыхтавацца да сустрэчы новых гасцей». «Такіх самых?» «Акурат такіх самых», – усміхнуўся таварыш. «Але спачатку трэба размясціць гэтых». Другога бандыта адвялі туды, дзе быў першы. Старанна звязалі яго з дапамогай жардзіны, а таксама заткнулі і завязалі рот, каб палонны не мог крыкнуць. Праверылі і падправілі путы першага. Затым пайшлі да раненага. Той ужо быў мёртвы. Яго адцягнулі ў зараснік, дзе толькі што хаваліся хлопцы. Падклалі галя ў агонь, раскладзены бандытамі ля забітага зубра, а самі схаваліся ў бліжэйшых да вогнішча кустах. Тады незнаёмы таварыш сказаў: «Зараз павінна прыйсці яшчэ некалькі чалавек з іхняй кампаніі. Трэба іх прыняць не горш, як гэтых. Вы, мае дарагія таварышы, паказалі сябе храбрымі і свядомымі савецкімі рабятамі. Думаю, і цяпер вы прымеце ўдзел у аперацыі». «А як жа?» – усклікнулі яны з радасцю. Пад кіраўніцтвам такога таварыша новая аперацыя здавалася ім нават прывабнай. Хоць і страшнавата, і сэрца сціскаецца ад хвалявання, але затое адчуваеш, што робіш важную справу. «Я думаю, іх будзе не больш як 2-3 чалавекі», – казаў далей таварыш. «Мы неспадзявана выскачым на іх, і яны, напэўна, здадуцца без бою. Тым больш, што наўрад ці яны ўсе будуць мець зброю.
Для іхняга зборышча яна ім не патрэбная, а насіць так рызыкоўна. А калі іх будзе болей? Спытаў Віктар. Тады пабачым, што трэба будзе рабіць. А цяпер скажыце, як вас зваць? Хлопцы адрэкамендаваліся і ў сваю чаргу спыталіся, як яго зваць і як ён трапіў у рукі гэтых бандытаў. Прозвішча маё Саўчук Андрэй Александрович, пачаў ён свой расказ. Служу я ў пагранатрадзе. Гэты чорны жыве на хутары кіламетраў за 10 адсюль. Той малады часта прыходзіць да яго суседняга мястэчка. Аднаго разу мы атрымалі весткі, што гэты чорны, Становскім завецца, мае сувязь з кантрабандыстамі. Якраз учора трапіў мне на вочы гэты трэці незнаёмы чалавек. Ён накіраваўся на хутар. А хутар гэты знаходзіцца ў глушы, на водшыбе. Я пайшоў за ім. Але, відаць, і гэты чорны дзядзька быў не дурны. Ён, відаць, чакаў гэтага госця і прадбачыў, што за ім могуць сачыць. Калі мы ўжо былі недалёка ад хутара, яны абодва накінуліся на мяне, звязалі і па глухіх сцежках правялі сюды. Мусіць, вы чулі, як яны збіраліся мардаваць мяне, каб даведацца, якім чынам і ад каго мы пра іх даведаліся. Яны думалі забіць мяне, потым таго ці тых, хто сказаў, і гэткім чынам схаваць сляды. Каб не вы, скончыў ён з хваляваным голасам, я б перацярпеў такія пакуты, перад якімі смерць нішто. Дзякую вам. Завошта? Шчыра дзівіўся Віктар. Хто ж гэтага не зрабіў бы на нашым месцы? Всё ж такі вы рызыкавалі. Невялікая рызыка, сказаў Мірон. Вы для нас зрабілі болей, як мы для вас. А вось якім чынам вы прабраліся цераз балота? Мы аніяк не маглі знайсці выхаду і збіраліся сядзець тут да зімы. З таго боку ёсць падрыхтаваныя кладкі, але яны ў балоце, зверху іх не відаць. Я ж казаў, што там пераход, накінуўся Віктар на Мірона, а ты ўсё мудрагеліў. Усё роўна вы не прашлі б, усміхнуўся Саўчук. Там хітра зроблена. Вось такім чынам. Ён начарціў на зямлі план. Калі вы нават знойдзеце адну кладку, дык яна хутка канчаецца і вы трапіце ў багавінне. Другая кладка зусім у баку. Каб трапіць на яе, трэба цягнуць з сабою доўгую дошку і перакінуць яе на тую другую кладку. А праз некалькі крокаў і тая канчаецца. Тады трэба зноў шукаць наступную і зноў перакідаць дошку. Пераход цяжкі, марудны і небяспечны. Ніхто б не здагадаўся, калі не ведаць. Толькі вопытныя кантрабандысты маглі ўзяцца за гэткае мерапрыемства. Мусіць, іхняя справа мае шырокі размах. Нават занадта шырокі, прамовіў Віктар і выняў паперы. Вось, зірніце. А там яшчэ ёсць і пераксілінавыя шашкі, дадаў Мірон. Што вы кажаце? Усхапіўся Саўчук і з напружанай цікавасцю пачаў разглядаць паперы. Гэта ж не толькі кантрабандысты, але і шпіёнская і шкодніцкая арганізацыя. Ды яшчэ з удзелам, як кажуць, нейкай суседняй дзяржавы. Добрую справу вы зрабілі, таварышы. Раскажыце цяпер, як вы тут жылі? Папрасіў Саўчук. Мірон і Віктар, перабіваючы адзін аднаго, расказалі пра сваё падарожжа, крушэнне, пра пакуты і прыгоды, пра бандытаў і іхні склад. Саўчук выслухаў іх з надзвычайнай цікавасцю, а затым сказаў: «Хоць і неабдуманыя, недарэчныя падарожжы выпусціліся, але вас можна пахваліць за тое, што вы добра змагаліся за сваё існаванне, не апусцілі рук і, як відаць, засталіся такімі ж бадзёрымі і вясёлымі. Пасля такой практыкі вам ужо ніякія нягоды не будуць страшнымі». Так у гутарцы прайшло гадзіны са 2. Сонца пачало ўжо схіляцца на захад. «Калі не прыйдуць праз 2 гадзіны, то мы пойдзем дадому», сказаў Саўчук. Словы «пойдзем дадому» прагучалі для нашых хлопцаў як нешта незвычайнае.
казачнае. Няўжо сапраўды так бывае, што можна ўстаць і пайсці дадому? Уверсе на дрэве каркнула варона. Праз хвіліну каркнула на другім. Затым з'явілася варона на ніжняй галіне, потым яна спусцілася на зямлю і бокам пачала набліжацца да зубра. «Эх, шкада гэтай цудоўнай жывёліны», – прамовіў Саўчук. «Затое і забойца загінуў», – заўважыў Мірон. «Ды хіба ён варты зубра?» – горача ўсклікнуў Віктар. «Гэткіх бандытаў вунь колькі знайшлося, а зубр быў адзін, і, можа, больш ужо не будзе». Каля зубра ўжо скакала некалькі варон. Іх збіралася ўсё больш і больш. Яшчэ хвіліна, другая, і яны абляпілі ўсяго зубра. «І адкуль толькі яны ўзяліся?» – дзівіўся Мірон. «Цэлы месяц мы іх тут бадай не бачылі, а цяпер глядзі, колькі сабралася». «Трэба іх разагнаць», – сказаў Саўчук, «а то ствараецца ўражанне, што тут і духу чалавечага няма. А гэта для нас нявыгадна. Новапрыбыўшыя могуць занепакоіцца, куды падзеліся іх таварышы». Віктар і Мірон стрэльнулі з рэвальвераў. Гул ад стрэлаў пакаціўся па лесе і закончыўся нібы новым, далёкім і глухім стрэлам. Што гэта? Рэха ці нечы стрэл? Саўчук упэўнена сказаў: «Гэта яны стралялі ў адказ, бо гук пачуўся тады, калі рэха ўжо заціхла. Цяпер будзьце гатовы». «Заўжды гатовы», – адказалі хлопцы весела, але ў іх галасах выразна адчувалася хваляванне. Тое хваляванне, якое бывае не ад страху, а ад незвычайнасці моманту. Далёка між дрэў замільгалі людзі. 1, 2, 3, 4. Болей як быццам няма. Ну што ж, не страшна. Яны смела накіроўваюцца да вогнішча. Яны добра ведаюць, што там свае. У аднаго ў руках рэвальвер, з якога ён толькі што страляў. У іншых, як відаць, зброі няма. Зусім добра. «Я гэтаму пераб'ю руку ці плячо», – прашаптаў таварыш Саўчук. «А тады усе выскачым». І ён накіраваў на яго стрэльбу. Віктар узяў у рукі свае абодва рэвальверы. Мірон, які раней аддаў свой другі рэвальвер Саўчуку, паглядзеў на Віктара з зайздрасцю. Бандыты падышлі да вогнішча і спыніліся. «Ці не на паляванне пайшлі?» – пачуліся галасы. «Навошта? Вунь якую штуку забілі і яшчэ павалакліся». Грымнуў стрэл. Чалавек з рэвальверам войкнуў і ухапіўся левай рукой за правую. Рэвальвер упаў на траву. Трое іншых не паспелі разабрацца, у чым справа, як убачылі, што да іх падбягаюць трое ўзброеных людзей. Рукі ўгору. Бандыты, азіраючыся навакол, відаць, у чаканні сваіх, трошкі паднялі рукі. Нападаючыя мігам апынуліся каля іх. Рэвальвер бандыта ляжаў каля ног Саўчука. Тады адбыўся нечаканы паварот. Адзін з бандытаў, убачыўшы, што з трох нападаючых двое зусім яшчэ маладыя, хлопцы, кінуўся пад ногі Саўчуку, зваліў яго і ухапіўся за рэвальвер, што ляжаў на зямлі. Двое яго таварышаў апусцілі рукі і нарыхтаваліся кінуцца ў бойку. У гэты самы момант пачуліся 3 стрэлы. 2 разы стрэліў Мірон у бандыта, што схапіў рэвальвер. Той выпусціў зброю. Віктар, не цэлячыся, стрэліў у сваіх бандытаў, і гэта затрымала іх на тую секунду, якая патрэбна была Саўчуку, каб падняцца на ногі. А тады ўжо бандыты шчыра паднялі рукі. «Малайцы, хлопцы», – коротка сказаў Саўчук, і гэтыя словы з вуснаў камандзіра былі для іх самай лепшай пахвалой. 2 здаровым бандытам было загадана перавязаць сваіх раненых таварышаў. У аднаго з іх была перабіта правая рука, другому Мірон прастрэліў плячо і зачапіў бок. На бінты для іх прыйшлося рваць сарочкі. «Вы іх тут пільнуйце», – ціха сказаў Саўчук, «а я прывяду тых 2». Як толькі Саўчук адышоўся, хлопцы адразу адчулі трывожную напружанасць.
Яны пачалі заўважаць, што бандыты, робячы перавязку, больш сачылі за хлопцамі, чым за сваёй работай. Яны паварочваліся і станавіліся не так, каб зручна было перавязваць, а так, каб зручна было кінуцца на вартавых. Памятаючы параду Саўчука, хлопцы трымаліся на такой адлегласці, каб адным махам да іх нельга было даскочыць, а рэвальверы не апускалі ні на адну хвіліну. Апрача таго, трымаліся блізка адзін ля аднаго і ўвесь час мянялі свае пазіцыі, каб было зручна ім, а не бандытам. Ніводнага слова не сказалі хлопцы адзін аднаму, а дзейнічалі так дружна і ўзгоднена, нібы ўсё ў іх было дагаворана. Значыцца, абодва добра навучыліся разумець становішча. Хлопцы ўздыхнулі вальней, калі падышоў Саўчук з двума ранейшымі палоннымі. Раты іх былі ўжо развязаны. «І вы папаліся», – з папрокам сказаў адзін з іх сваім новым таварышам. «Гэтак жа, як і вы», – злосна буркнуў нехта ў адказ. Саўчук падышоў да іх і сказаў: «Дазвольце ўжо і вам звязаць рукі. Мы вымушаны гэта зрабіць». Бліснулі бандыты вачыма, сцялі зубы, сціснулі кулакі, але за спіною стаялі хлопцы з рэвальверамі, і бандыты скарыліся. Каб перавязаць усім рукі і ногі, Саўчук зняў з бандытаў усе паясы і рамяні, якімі яны былі падпярэзаны. Віктар штурхануў пад бок Мірона і шапнуў: «Цяпер яны не ўцякуць, каб нават і ногі былі не звязаныя». Тыя два, якіх звязалі яшчэ раніцай, пачалі прасіцца: «Рукі здранцвелі, развяжыце хоць на некалькі хвілін». «Выбачайце», – адказаў Саўчук, – «цяпер аніяк нельга, прыйдзецца яшчэ трошкі пацярпець. Я таксама цярпеў. Вы тым часам пасядзіце тут ля вогнішча, можаце нават распачаць свой сход. Шкада толькі, што старшыня ваш забіты». «Сам вінаваты», – сказаў адзін з бандытаў. «Не знішчыў гэтых шчанят, калі была магчымасць, дык цяпер і сам загінуў, і нас загубіў». Хлопцы адчулі задавальненне, што бандыты так высока ацанілі іхнюю ролю ў гэтай справе. Пасля таго Саўчук адвёў хлопца ў бок і сказаў: «Баявыя аперацыі мы з вамі скончылі паспяхова. Ёсць і трафеі, і палонныя. А як нам з усім гэтым выбрацца адсюль? Правесці ўсіх са звязанымі рукамі па тых кладках немагчыма. Апрача таго, у нас ёсць яшчэ двое раненых, з якіх аднаго прыйдзецца несці. І забітага трэ было б пахаваць, а няма чым. Адным словам, мы самі з усёй гэтай аперацыі не справімся. Так?» Мірон і Віктар павінны былі згадзіцца, што яно так. Значыцца, трэба ісці па дапамогу. Ісці можа толькі адзін таварыш Саўчук. А хлопцам прыйдзецца заставацца тут і пільнаваць гэтую кампанію. «Гэта вельмі сур'ёзная справа», – казаў Саўчук. «Для вас яна больш сур'ёзная, чым усе сённяшнія ваенныя дзеянні. На працягу ўсёй ночы вы будзеце рызыкаваць жыццём кожную хвіліну, бо яны будуць прыдумваць усялякія штукі. Будьце пільнымі, не спускайце з іх вачэй усю ноч. Калі што якое, страляйце не задумваючыся. Як вам здаецца, справіцеся?» «Справімся», – упэўнена сказаў Віктар. А Мірон трошкі падумаў і тады ўжо сказаў: «Ды нам нічога іншага і не застаецца, як справіцца». «А цяпер пойдзем праверым усе вузлы і вяроўкі», – павярнуўся Саўчук. «Прыгледзьцеся добра, як яны звязаны». Звязаныя злосна бурчалі. «Зноў праверка. Ды вы толькі што звязвалі. Лепш есці далі б». «Ціха, ціха», – лагодна казаў Саўчук. «Усё будзе ў свой час. А цяпер пацярпіце адну толькі ноч. Больш вас ніколі звязваць не будуць». Затым Саўчук дапамог хлопцам назапасіць галля на ноч і пасля таго рушыў у дарогу. Глава 24.
Апошняя ноч на востраве. Кармленне звяроў. Хітрыкі палоннікаў. Смалены бандыт. Зварот дадому. Хлопцы зноў засталіся ў лесе. Але цяпер перад імі сядзела 5 чалавек, ды 6 ляжаў побач. І людзі гэтыя для іх былі больш небяспечныя, чым усе тутэйшыя звяры. Калі бандыты ўбачылі, што старэйшы пайшоў, яны жывіліся і пачалі перагаворвацца. Відаць, яны сцямілі, што той пайшоў па дапамогу і вернецца не хутка, а таму ў іх з'явілася надзея як-небудзь абдурыць гэтых хлопцаў. Калі хлопцы падышлі бліжэй да іх, палонныя змоўклі, толькі скоса пазіралі на сваіх вартаўнікоў. А потым стары знаёмы бандыт спытаў: «Скажыце, чаму вы не адгукаліся, калі мы тыдні 2 назад шукалі вас і нават стралялі? Ці вы не чулі?» «Чулі, ды не хацелі сустракацца з вамі», – адказалі хлопцы. «Чаму? Мы ж маглі вам паказаць дарогу». «Ведаем, якую дарогу вы хацелі нам паказаць». «Адкуль жа вы маглі ведаць?» «Бабры сказалі», – засмяяўся Віктар. «А, дык вы падслухалі. Чуткі такія па лесе пайшлі». Нарэшце хлопцы адчулі, што вельмі хочуць есці. У трафейнай торбе прадуктаў было нямнога, асабліва хлеба. Раніцою хлопцы і Саўчук добра пад'елі, не шкадуючы бандыцкіх запасаў. А вочы палонных прагна накіраваліся на ежу. «Як тут дзяліць?» – казаў Мірон, круцячы ў руках хлеб. «А есці на іх вачах не магу. І схавацца ад іх няма як». Тыя 2, што былі ўзяты раніцой, нарэшце не вытрымалі і папрасілі: «Дайце хоць хлеба кавалачак, мы ўвесь дзень нічога не елі». «Хлеба?» – усклікнуў Віктар. «Мы ж яго цэлы месяц не елі. Лепш мы засмажам вам цудоўнага зубровага мяса». Сваім вострым кінжалам яны лёгка нарэзалі тонкі хлустаў мяса і паклалі ў агонь, а самі са спакойным сумленнем узяліся за хлеб і сала. Палонныя цярпліва чакалі сваёй чаргі, аб нечым перашэптваліся. Пакуль хлопцы павячэралі, мяса сасмажылася. Можна было вячэраць і палонным, але як? «Вы па чарзе, развяжыце рукі аднаму, потым другому», прапанаваў адзін з бандытаў, відаць, абмеркаваны ўжо імі план. «Ну не», – сказаў Віктар. «Лепш вы ўжо пацярпіце да заўтрага без яды. Ніякай бяды з вамі не будзе. Мы тут галадалі больш, і нічога з намі не здарылася». Палонныя паспрабавалі былі яшчэ даводзіць, што баяцца хлопцам няма чаго, што развязаны будзе толькі адзін, а супраць яго будуць 2 ўзброеных. Але хлопцы і слухаць не хацелі. Тады самы галодны, без аніякіх хітрыкаў, папрасіў: «Дайце мне ў рот хоць кавалак». «Гэта іншая рэч», – згадзіліся хлопцы і далі яму ў рот кавалак мяса. Затым па просьбе далі другому, а іншыя адмовіліся. Цяжка раненаму давалі і хлеба, і сала, але ён папрасіў толькі піць. Мірон узяў бляшчанку і пабег да бабровага ручая па ваду. Калі напаіў хворага, папрасілі і здаровыя. Зноў пабег Мірон. «Вы б узялі другую бляшчанку і пабеглі абодва», – параіў адзін. «Дзякуем за параду», – насмешліва адказаў яму Віктар. Потым бегаў яшчэ Віктар 2 разы, пакуль напаілі ўсіх. Тады з'явілася новая просьба: «Дайце пакурыць. Вазьміце ў нашых кішэнях папяросы і запалкі». Віктар дастаў папяросы і пачаў соваць ім у рот. Потым паднёс ім агонь. Мірон занепакоіўся, каб Віктар і сам не закурыў, бо спакуса для яго была надта вялікая. Ён сквапна глядзеў на папяросы, што былі ў яго руках, узяў адну, пачаў круціць яе, разглядаць. Мірон кінуўся ратаваць свайго прыяцеля. Ціхенька ўзяў з яго рук папяросы і сказаў: «Паслухайся мяне, Віця, пацярпі. Столькі часу прайшло, ты ўжо адвык. Ці варта зноў пачынаць?»
Тон Мірона быў такі сяброўскі, такі шчыры, што Віктар усміхнуўся і сказаў: «Добра, не буду». Цяжкаранены вельмі часта прасіў піць, і хлопцы ахвотна насілі яму ваду. Не адмаўлялі яны і здаровым, толькі рабілі гэта неахвотна. Потым трэба было даць пакурыць, а там былі яшчэ просьбы, у якіх нельга было адмовіць. Адным словам, клопату было да самага цямна. А чым цямней станавілася, тым больш трывожыліся хлопцы. Хоць яны і не шкадавалі галля, але ўсё ж такі не кожны рух палоннікаў можна было заўважыць у змроку. Яны памяталі, як таварыш Саўчук сядзеў тады з жэрдкай і зусім вольны. А што калі і цяпер гэтак жа сядзіць хто-небудзь з гэтых бандытаў? Мільгала думка ў абодвух. І яны раз-пораз правяралі палоннікаў. «Чаго вы лезеце кожную хвіліну?» – злавалі тыя. «Паспрабуйце самі вызваліцца з такіх путаў». Праўду кажуць, загадай дурному Богу маліцца, дык ён і лоб разаб'е. Непрыемна было слухаць такія словы, але хлопцы не крыўдзіліся. Можа, яны і сапраўды занадта стараюцца. Але праз некаторы час пераканаліся, што ў такой справе ніякая пільнасць не можа быць залішняй. Самым спакойным палоннікам быў ранены ў руку. У яго замест рук былі звязаны ногі. Ён сядзеў, апусціўшы галаву, і ні на што не звяртаў увагі. Нават не прасіў ні есці, ні піць. Здаровая рука яго была засунута пад сагнутыя калені. Хлопцы нават не правяралі, ці добра звязаны ў яго ногі. Цяпер Віктар неяк звярнуў увагу, што здаровая рука палоннага увесь час уздрыгвае. Падышоў, паглядзеў і крыкнуў: «Эге, гэты нумар не пройдзе!» Аказалася, што за доўгі час ён пальцамі здаровай рукі і трэсачкамі развязаў сабе вяроўкі на нагах. Прыйшлося прыкруціць яму здаровую руку да нагі. Хлопцы яшчэ раней дагаварыліся, што ноччу вартаваць будуць разам, а не па чарзе. Сярод гэтай кампаніі боязна заставацца аднаму нават і тады, калі яны звязаны, казалі яны. І яны абодва заставаліся на варце пасля таго, як усе бандыты паснулі. Утыркнуўшыся галовамі адзін аднаму ў спіну, яны храплі на ўвесь лес. «Піць!» – пачуўся голас раненага. Узялі бляшчанку, вады няма. Няўжо дзеля гэтага бандыта ісці ў цемру па ваду? Але ранены цяжка дыхаў, стагнаў, і хлопцаў не хапіла духу адмовіць яму. Схапіўшы бляшчанку, Віктар пабег па ваду. Мірон застаўся адзін. Жудасна яму зрабілася. Усё навакол стала нібы інакшым. Бандыты ўсе нібы пачалі варушыцца, трэсціся, хоць у той жа час храплі так, што рэха па лесе ішло. Калі Віктар вярнуўся, Мірон прашаптаў: «Больш па ваду не хадзі. Можа, гэтай хопіць, а калі не, хай крыху пацерпяць». Мне пачало здавацца, нібы яны ўсе ўзад і ўперад торгаюцца, а спяць яны нават занадта моцна. Ніхто з іх за ўвесь час не павярнуўся на другі бок. У гэтым няёмкім становішчы дзіва так праляжаць. «Трэба паглядзець», – сказаў Віктар. Падышлі да адной пары, дакрануліся. «А, што? Хто тутака? Пайшоў к чорту!» – пачуўся сонны голас. Памацалі вяроўкі, мокрыя, лахматыя. «А каб на іх ліха!» – ускрыкнуў Віктар. «Гэта ж яны грызуць адзін аднаму вяроўкі. Зараз жа рассуньцеся, ну, а то страляць будзем. Раз, два!» Палоннікі незадаволена пачалі адсоўвацца і бурчаць: «Вось чортавы дзеці!» Прыйшлося праверыць усіх. У двух вяроўкі былі слюнявыя і пагрызеныя. Каб яшчэ гадзіна, другая справа была б дрэнная. Замацавалі зноў і размясцілі іх паасобку. Ноч цягнулася доўга, марудна. Всё здавалася, што бандыты зноў нешта надумалі. Цяпер яны ўжо так не храплі. Не ляжалі спакойна, як раней. Часта варочаліся з боку на бок. Хлопцы пільна сачылі, каб яны не збліжаліся, і ўвесь час пакрыквалі: «Адсуньцеся!
Далей. Праз якую гадзіну зноў усё сцішылася. Было ўжо далёка за поўнач, калі хлопцы пачулі нейкі смурод, нібы ад смаленага адзення. Што гэта? Ці не падсмаліўся хто? Мусіць, той, што бліжэй да вогнішча? Падышлі да яго. Віктар схіліўся, а ў гэты момант адна рука абхапіла яго за шыю, а другая ухапілася за рэвальвер. «Мірон, страляй!» – крыкнуў ён немым голасам. Бандыты заварушыліся, загулі, пачалі куляцца бліжэй. Хлопцам здавалася, што яны ўсе ўжо развязаліся і зараз накінуцца на іх. І вось Віктар адчуў, як жалезная рука адабрала ў яго рэвальвер. «Страляй! Страляй хутчэй!» – крычаў ён у роспачы. Але ў гэты момант пачуўся спакойны голас Мірона. «Палажы рэвальвер на зямлю і адсоўвай руку. Раз, два». Пальцы бандыта расчапіліся, і рэвальвер застаўся на зямлі. Віктар схапіў яго і выпрастаўся. Мірон стаяў за спіной бандыта, засунуўшы рэвальвер за яго каўнер. Халодная сталь прымусіла бандыта пакарыцца. «Звязвай рукі», – сказаў Мірон. Віктар зноў старанна звязаў іх. Рукі былі пасмаленыя, слізкія. Зрабілі новую праверку. Размясцілі ўсіх вакол вогнішча за некалькі крокаў ад агню. Востры момант усхваляваў усіх, але было ціха, нібы нічога не здарылася. Толькі Віктар, адвёўшы Мірона ў бок, з абурэннем казаў: «Чаму ж ты не страляў? За тваёй непатрэбнай літасці мы абодва ледзь не загінулі». «Ніякай літасці тут не было, а разумнае меркаванне», – адказаў Мірон. «Каб я стрэліў адразу, то мог трапіць і ў цябе, бо вы былі сашчапіўшыся. Каб я прыставіў рэвальвер да яго галавы, ён мог бы адхіснуцца і нават выбіць у мяне рэвальвер. А калі я засунуў рэвальвер яму за каўнер, то бандыт ужо нічога не мог зрабіць, а я заўсёды паспеў бы стрэліць». «Але ж і цярплівы гад», – дзівіўся Віктар. «Смаліць руку разам з вяроўкай і ні гу-гу». Нарэшце прыйшоў канец і гэтай страшнай ночы. Сонца яшчэ не вылезла з-за лесу, як між дрэў паказаліся постаці чырвонаармейцаў. Было іх чалавек 12. Наперадзе ішоў, лепш сказаць, бег камандзір з 3 кубікамі ў пятліцах. Гэта быў Саўчук. Ён увесь час хваляваўся больш, чым самі хлопцы. Ён лепш за ўсіх разумеў, у якім сур'ёзным, адказным і небяспечным становішчы засталіся хлопцы ў гэтую ноч. Якая ж была яго радасць, калі ён здалёку бачыў іх жывымі на сваёй варце. Хлопцы радасна махалі рукамі, шапкамі і так гучна крычалі «Ура!», што ўспудзілі зайца з-пад далёкага куста. А для бандытаў гэты радасны крык азначаў канец надзеі. «Малайцы, хлопцы», – сказаў Саўчук, абдымаючы іх. «А цяпер давайце збірацца дадому». Праз 2 гадзіны у лесе было ўжо зусім ціха. Сіратліва курэў пакінуты агонь. Каля яго валяліся непатрэбныя рэшткі разабранага зубра. У баку вяліўся пагорачак свежага пяску, бясслаўная магіла чорнага бандыта. Лясныя жыхары асмялелі. Заліскатала ўверсе вавёрка, аглядаючы пакінутую стаянку. Зноў закаркалі вароны і паступова авалодалі рэшткамі зубра. А да іх ужо накіроўваўся воўк. У палескай пушчы распачыналася нармальнае жыццё, парушанае было чалавекам.